106-й дзень пратэстаў у Беларусі пасля выбараў і грунтоўная змена тактыкі. Ад сёння не будзе маршаў па цэнтральных вуліцах Менску, толькі людзі будуць збірацца ўжо у дварах. Вітаем вас. Сёння 22 лістапада і ў гэтай студыі наступныя 2 гадзіны будуць працаваць Зміцер Ягораў і мой калега Ігор Кулей. Так, і што хочацца сказаць, што гэты эфір мы можам зрабіць разам супольна, таму што мы даем таксама магчымасць нашым гледачам удзельнічаць у стварэнні нашага сённяшняга стрыму. У нашым тэлеграм-канале Белсату ёсць спасылка на зум-канферэнцыю. Калі вы бачыце, што штосьці адбываецца у вашым двары, ці вы сталіся сведкам нейкіх падзеяў, вы можаце таксама далучыцца да гэтай спасылкі, знойдзеце, яшчэ раз нагадаю, у нашым тэлеграме. І таксама мы зможам паказаць гэта усім іншым беларусам, а таксама тым, хто глядзіць нас і за мяжой. Ну што ж, пачнем з таго, што паглядзім, як выглядаў гэты тыдзень у Беларусі, як выглядалі пратэсты. Вашай увазе ўсё самае галоўнае. Суджено на 15 суток на площади Перемен. Я не знаю про эти законы, что сказать на сегодняшний день. Вот правда не знаю. Очень много людей и очень много поддерживают. Именно говорят, что стачка – это тот путь, по которому нам сейчас надо идти. Я не хочу и не могу закрывать глаза на происходящее беззаконие и насилие в стране, а также на предприятии АО «Нафтан». Это очень непоправимое горе, утрата. Я, конечно, не думала, что со мной это может случиться. То есть это все, я переживаю, как в страшном сне. Мне кажется, что я проснусь, и ничего этого не будет. Погиб человек, хороший человек. Человек, который мог сделать нашу страну лучше, и на его месте мог быть любой приличный человек в этой стране. Вось уже навіны з Мінска падыходзяць, што на уваход і выхад закрытыя станцыі метро ў Менску, плошча Леніна, Кастрычніцкая, плошча Перамогі, плошча Кубаколаса, Неміга, Купалаўская і ўсе станцыі трэцяй лініі. Толькі пабудавалі і зноў зачыняюцца на кожны. Так, ну, як бачым, тут тактыка старая, якая ўжо 106-й дзень абкатваецца. А тым часам арганізатары сённяшніх пратэстаў змяняюць тактыку, бо на тэлеграмах можна знайсці інфармацыю пра тое, што людзей заклікаюць збірацца ў асобных пунктах. Я іх налічыў больш за 60, і потым ужо яны будуць каардынавацца ў такія большыя калоны. Так, вось цікава, я нават маю гэты спіс, Дзіма. Тут як мы выходзім, збор у дварах ад 12-й, паведамляецца ў тэлеграм-каналах, з 12:30 до 13-й усе спалучаюцца ў групы з суседнімі дварамі і выходзяць да кропак. І вось пералік, я толькі некаторыя дам, якія падаюцца на гэтым тэлеграм-канале. Напрыклад, Дразды выходзяць на Арэну, Залатая Горка выходзіць на Камароўскі рынак, Кальварыйская на Карону, Лебяжы на Арэну, Лошыца на Гіпа. То бок вялікі такі спіс таго, куды трэба выходзіць. Гэта вельмі цікава. І
Сапраўды, магчыма, гэтым разам сілавікам будзе нашмат складаней нешта з гэтым зрабіць, таму што калі людзі так размеркаваныя і не збіраюцца канцэнтравана ў адным месцы, будзе вельмі цяжка ўсіх іх узяць. Дарэчы, з самай раніцы, як і заўжды ў Менску заўважаная ўжо калоны тэхнікі, і вайсковая, і спецтэхніка заязджае ў горад. Ну, тут што дадаць, як быццам на вайне ўжо 106-й дзень. Так, і мы зможам паглядзець гэтыя кадры проста цяпер, як Менск выглядаў літаральна некалькі гадзінаў таму. За мапам гэтыя крытыя брызентавыя, гэта аўтазакі. Аўтазакі выязджаюць ужо традыцыйна. Ну, тут я бачу вайсковая тэхніка і аўтобусы, магчыма, асабісты склад перавозяць менавіта ў цэнтр, а вось бачым ужо і спецтэхніку у выглядзе службовых машынаў, вось у гэтых прычэпах, напэўна, вязуць калючы дрот, як заўсёды, каб абгарадзіць месцы магчымага збору удзельнікаў пратэсту. І у нас на сувязі наша карэспандэнтка Анна Галёта. Яна знаходзіцца зараз на Пушкінскай. І давайте паслухаем, што адбываецца зараз у гэтым месцы. Ганна, прывітанне, ці чуеш нас? Прывітанне, так, чую вас. Калі ласка, распавядзі, што ты назіраеш зараз на Пушкінскай? На Пушкінскай людзей не вельмі шмат, но я думаю, тых, хто прыйшоў на акцыю, дакладна яшчэ няма. Вось каля мемарыяла Тарайкоўскага таксама няма людзей. Вось прайшла побач па дварах, якія знаходзяцца на станцыі метро Пушкінская. Ну і таксама людзей яшчэ не пабачыла. Ці ў дварах бачна вось тое, што людзі канцэнтруюцца неяк, ці малымі групамі стаяць? Нешта такое ты заўважала, вось гэтую змену тактыкі? Ну, пакуль я яе яшчэ не заўважыла. Скажу, што вось па дварах таксама, я тут некалькі двароў абышла, то людзей пака не пабачыла, не збіраюцца. А што адносна міліцыі і розных іншых сілавых ведамстваў? Бачыш нейкую таксама, не ведаю, можа назіраеш бусікі, назіраеш спецтэхніку? Штосьці такое ёсць на Пушкінскай? Не, таксама няма. Ну, так, як, напрыклад, было ў мінулыя выходныя, калі яны стаялі тут з усіх бакоў, то зараз нічога таксама не бачна. Можа, яны недзе ў дварах, але тут каля метро нікога няма. Дзякуй вялікі, Ганна. Будзем яшчэ сачыць за тым, што адбываецца ў гэтых пунктах. Наколькі я памятаю, менавіта ў мінулыя выходныя Пушкінская была месцам вось першапачатковага збору, і там адбываліся вось гэтыя падзеі. Так, адным з такіх месцаў. Ну і тут відавочна тое, што адбываецца зараз. Напэўна, менчукі пэўныя захады асцярожнасці спрабуюць прытрымлівацца. І, напэўна, як толькі першыя людзі пачнуць з'яўляцца ў двары, я так падазраю, што іншыя, пабачыўшы ў акно альбо прачытаўшы ў дваравых шатах, што актыўна з'яўляецца, таксама выйдуць. Ну і тады ёсць шанец, што сапраўды сённяшні пратэст адбудзецца. Так, вось можаце паглядзець, гэта зноў калючы дрот, ужо сумна вядомы, які адчэпліваюць розныя месцы, на якія патэнцыйна маглі б сабрацца людзі. Паглядзіце, колькі гэтай тэхнікі, можна сказаць, палова дарогі забітая менавіта толькі вось гэтымі аўтамабілямі з ці то ўнутранымі войскамі, ці то за мапам, да канца незразумела. Дарэчы, напярэдадні вось сённяшняга маршу да ўсіх пратэстоўцаў і да людзей, якія могуць выйсці на вуліцы, звярнуўся і былы міністр культуры, а цяпер сябра прэзідыума каардынацыйнай рады Павел Латушка. Ён Я думаю, што зварот спадара Латушкі мы яшчэ паглядзім і пакажам, бо цяпер я ведаю, што у нас ёсць магчымасць злучыцца праз тэлефонную сувязь з нашай каліжанкай Кацярынай Ткачэнка. Каця, прывітанне, ці ты нас чуеш?
Прывітанне, так, я добра чую студыю. Распавядзі, калі ласка, што ты бачыш зараз, дзе ты знаходзішся, ці бачыш нейкую актыўнасць з боку пратэстоўцаў альбо праваахоўнікаў? Так, я знаходжуся ў адным з менскіх дворыкаў, непадалёк ад плошчы Пераменаў. Хочу сказаць, што на плошчы Пераменаў зараз знаходзяцца сілавікі, знаходзяцца з сілавікамі і вось гэты дворык, дзіцячая пляцоўка, там дзяжурыць стала нарад з 2 міліцыянтаў, але падмацаванне ёсць побач з гэтымі дамамі, побач з гэтым дворыкам, і не адзін бусік, некалькі міліцэйскіх машынаў, і не адзін бусік. Я думаю, што сённяшняя задача ўладаў гэта перш за ўсё, каб людзі не прыйшлі на плошчу Пераменаў, чтобы локальные марши, обещанные, не мели своим пунктом, своей кропкой сбор менавіта на плошчы Пераменаў. Что датычыцца іншых мясцін, скажем, таких, які ўвайшлі ў зону патрулявання, напрыклад, жыллёвы комплекс «Аскар», то там все выглядало з паўгадзіны назад спокойно. Не было бачна прысутнасці сілавікоў, але, на жаль, і не было традыцыйных сцягоў, якія мы бачылі кожную нядзелю, да і цягам шмат якіх тыдняў, якія былі нацягнутыя паміж дамамі. Традыцыйнага чырвона-белага сцяга сёння там няма. Ну і нягледзячы на тое, што марш носіць лакальны характар, перш за ўсё ахоўваецца па-ранейшаму. У ачапленні знаходзіцца стэла і палац незалежнасці. І вось асноўныя сілы сканцэнтраваныя менавіта там, вот вуліца сапёраў, якая, ну, скажем так, адразу падыходзіць да палаца незалежнасці, адразу вось на гэтай вуліцы найбольш сканцэнтравана бусаў сілавікоў, аўтазакаў, машыны сістэмы «Рубеж». Той бок, можна нават так сказаць, што асноўны штаб знаходзіцца цяпер менавіта там. Ну, што яшчэ ёсць інфармацыя пра тое, што вельмі патрулюецца плошча Бангалор, ну і, натуральна, вуліца Інтэрнацыянальная, таксама там знаходзіцца ачапленне сілавікоў. Той бок, цэнтр горада взяты, ну, скажем так, пад кантроль. Зразумела, Кацярына, дзякуй табе вялікі за гэтую інфармацыю. А тым часам нам у бот пішуць, на тэлеграм у бот-чат нам пішуць нашы гледачы, што на Казлова 3 заўважаная хуткая дапамога з людзьмі ў чорным. Будьце асцярожныя, цытую паведамленне нашага гледача. Калі вы ў сябе з вакна альбо ў двары пабачыце нешта адметнае, тое, што, на вашу думку, варта агучыць у эфіры альбо паказаць, калі ласка, дасылайце нам у бот-чат, шукайце нашы аккаунты ў тэлеграме ды іншых сацыяльных сетках і далучайцеся. Ось яшчэ інфармацыя адносна тэхнікі сілавікоў. Каля плошчы незалежнасці аўтобусы з сілавікамі, аўтазакі і нават каля фізфака БДУ стаяць вадамёты, паведамляюць чытачы Тутбаю. Яшчэ адна цікавая і даволі сумная навіна. Сёння дзень народзінаў у Вольгі Хіжынковай. Гэта была міс Беларусь, якая таксама выступіла супраць фальсіфікацыі выбараў, супраць гвалту, які адбываўся пасля гэтых выбараў. Яна ўдзельнічала ў маршах пратэста і зараз адбывае яна вось гэтае пакаранне 27 сотняў за ўдзел у несанкцыянаваных акцыях. Так што вось так вось сумна. Лепшыя людзі, можна сказаць, з Беларусі, пераможцы розных конкурсаў, пераможцы розных спартовых спаборніцтваў. У нас у пятніцу было інтэрв'ю з срэбраным прызёрам Алімпіяды ў Пекіне, які таксама прайшоў праз сотні і распавядаў пра тое, што з ім там адбывалася. Гэта ўсё вельмі сумна. Таксама за кратамі знаходзяцца некалькі нашых калегаў. Мы да гэтай тэмы яшчэ будзем вяртацца. Сёння ж у нас галоўная тэма – гэта 106-й дзень пратэстаў і марш супраць фашызму, так названая сённяшняя акцыя.
паглядзім, што менчукі супрацьпаставяць вось гэтай сіле, якая сцягваецца проста цяпер у Менск, сцягнутая. Мы толькі што чулі ад нашай калегі Кацярыны Ткачэнкі сітуацыю, як выглядае ў адным з двароў менскіх, што туды прыслалі міліцыянераў у форме, якія дзежураць і пільнуюць сітуацыю, а таксама побач стаяць мікрааўтобусы з падмацаваннем на выпадак, калі людзі будуць збірацца. Але ж таксама ёсць інфармацыя, што ў іншых дварах пакуль не бачна ані пратэстоўцаў, ані сілавікоў. Ось гэта змена тактыкі, пра якую запавядала Святлана Ціханаўская яшчэ 2 тыдні таму, што будзе змененая тактыка пасля гэтых брутальных разгонаў, пасля таго, як не змаглі сабрацца 2 апошніх тыдні калоны вялікія ў Менску людзей, ўсё ж такі вырашана было рабіць нешта па-іншаму. Цяпер гэта будзе не канцэнтраваны пратэст, не будзе аднаго маршу, ўсё будзе адбывацца спачатку ў дварах, а пазней люди будуць збірацца ў розных кропках гораду. Такіх кропак вельмі шмат. І таму карцінкі такой вось вялікай ўжо, магчыма, і не будзе, як раней гэта атрымлівалася. Для нас гэта таксама пэўная складанасць у тым сэнсе, што немагчыма ва ўсіх месцах адначасова мець карэспандэнтаў нашых, але мы будзем старацца ўсё ж такі асвятляць з розных месцаў. Таксама спадзяюся, што зможам вам паказваць ужывую, што адбываецца у пэўных дварах, паказваць гэтую карцінку. Пакуль яшчэ час 12:15, гэта значыцца, яшчэ людзі застаюцца у месцах, дзе яны жывуць, толькі пасля 12:30 яны будуць збірацца ў групы. Яшчэ ёсць 15 минут, а таму мы можам таксама прабегчыся па тым, што адбывалася перад гэтымі падзеямі. Напрыклад, зварот Паўла Латушкі, пра які я ўжо паспеў сказаць, былы міністр культуры, а таксама сябра прэзідыуму каардынацыйнай рады звярнуўся да беларусаў напярэдадні сённяшняга маршу. Каждое воскресенье белорусы маршируют по улицам городов, демонстрируя режиму, что, несмотря на агрессию и попытки запугать, мы не сдаемся и никогда не сдадимся. Мы не оппозиция, нас большинство. У меня часто спрашивают, какой выход из сложившейся ситуации, как заставить его уйти. Убежден, что наша победа реальна, и мы к ней придем, реализуя 3 важнейших направления. Во-первых, персональные санкции ключевых стран мира в отношении всех тех, кто виновен в репрессиях. И здесь наступили большие подвижки. Второе. Экономический дефолт. Власть тупо и глупо загоняет, как на спринте, в экономическую яму всю страну. Причина – неспособность к здравой экономической политике и падение экономических связей с внешним миром. Каждый из вас видит это по вашим зарплатам. Жестокими репрессиями, убийствами, насилием, пытками режим загоняет себя в мощнейшие за всю историю экономические санкции. Одновременно власть совершает абсурдную ошибку, отказываясь от диалога как внутри страны, так и с внешним миром. Так имеет ли смысл мирный протест? Мой ответ – да, безусловно. Третий важнейший элемент, без которого нам не изменить ситуацию в нашей стране, это марши сильных и смелых, свободных белорусов. От деревень, городов до столицы. У нас нет другого выхода. Белорусы, которые вышли один раз против геноцида и насилия, не смогут повернуть обратно и смириться с открыто совершаемыми преступлениями на наших глазах и на глазах наших детей. Беларусь – мирная страна. И то, что происходит сейчас, для всех нас в новинку. Мы учимся на своих ошибках и понимаем, силовые структуры изо всех сил стараются именно разбивать, рассекать колонны и выхватывать из нее людей по одному. Мы научимся защищать себя и продолжим протест. Продолжим давление. Всеми силами будем избегать жертв. Большинство участников опроса о новом формате уличных протестов на платформе «Голос» поддержало формат марша и сбора от дворов. Что нам необходимо сделать? Агитировать во дворах, звать соседей, расклеивать и раздавать листовки, собираться в локальные группы по дому, выходить во двор и объединяться с группой соседнего дома. Только такое организованное перемещение может уберечь от одиночных арестов. ОМОН не сможет во всем нашем городе поставить у каждого дома своих слабовиков. Власти не смогут закрыть все станции метро, отключить во всем городе интернет. И маленькие ручейки от каждого дома, от каждого двора заполнят город.
Те, кто не может присоединиться к основным долгим маршам, может выйти поддержать соседей во дворе. А в случае нападения слабовиков вы, зная свой двор и зная своих соседей, сможете укрыться лучше, чем в незнакомой части города. Дорогие белорусы, мы уже известны всему миру как нация людей с огромным сердцем и любовью к ближнему. Защищайте и берегите себя. Защищайте и берегите своих друзей, семью, знакомых. К сожалению, белорусам снова приходится защищать свои дома от фашистов и делать все возможное, чтобы остановить геноцид. Мы не можем повернуть назад. Ради нашего будущего и будущего нашей страны наш шлях к свободе только вперед. Ну, вось Павел Латушка кажа про тое, што трэба дэцэнтралізаваць гэтыя 6, і ў Заслаўі, як быццам яго пачулі, там так ужо пачаўся марш, ёсць у тэлеграм-каналах ужо відэа, як людзі там выйшлі. Таксама у Жабінцы бачу, што адбываюцца нейкія падзеі у ваенным гарадку Печы, Барысаве. Вось, так што гэтая стратэгія дэцэнтралізацыі пратэсты, яна пачынае, людзі пачулі, можна так гэта сказаць. Ну, і мы навучымся абараняць сябе, кажа Павел Латушка, заклікае людзей выходзіць, вось менавіта, як ты кажаш, дэцэнтралізавана, і ў нас ужо ёсць новае відэа, як гэта адбываецца. Давайте паглядзім. Вось мы бачым адзін са двароў, гэта відэа даслалі чытачы нашым калегам з Радыё Свабоды. Мы бачым, як людзі пачынаюць паціху збірацца, пакуль што людзей не шмат, але відаць сцягі і відаць, што людзі настроены рашуча, яны ідуць усе разам, і вось гэтая падтрымка, напэўна, дадае упэўненасці ў тым, што сённяшняя акцыя адбудзецца, і калі ва ўсіх дварах пачнуць выходзіць людзі, то сапраўды, як кажа Павел Латушка, ну то ніякіх сілаў мапа не хопіць, каб паставіць па мікрааўтобусу з міліцыянтамі для кожнага дома. Ну, дакладна. Бачна, што... Думаю, што такіх відэа будзе прыходзіць, Дзіма, нашмат больш. Мы зможам паказваць. І, у прынцыпе, таксама ў пэўны момант зможам і паказаць ужывую, што адбываецца ў розных месцах Менску, а таксама ў іншых гарадах. Будзем званіць нашым карэспандэнтам, злучацца з імі і пытацца, што ў абласных цэнтрах, бо на мінулым тыдні, напрыклад, таксама шмат дзе выходзілі людзі, такога даўно ўжо не было, каб абласныя цэнтры выйшлі, але пасля смерці Рамана Бандарэнкі, пасля забойства ягонага, канешне, нават у рэгіёнах людзі не змаглі стрымацца і, рызыкуючы затрыманнямі і брутальнымі разгонамі, усё роўна выходзілі. І вось менавіта гэтая смерць, гэта тое, што адбылося, гэта непапраўнае, і гэта ускалыхнула ўсю краіну, гэта, можна сказаць, без перабольшвання, гэта бачна па кадрах, як людзі прыходзілі развітацца з Раманам, а тым часам усё часцей мы можам пачуць, што такое параўнанне сённяшняга рэжыма з фашыстоўскім. Так пішуць людзі ў сацыяльных сетках, так выказваюцца асобныя дзеячы, і таксама мы запыталіся пра гэта у мінакоў у Менску. Гэтае пытанне мы вам неўзабаве пакажам, што людзі думаюць на гэты конт, ці сапраўды бачаць рысы вось такога фашызму, геноциду у тым, што робяць сілавікі, ці не. Марш так называецца, марш супраць фашызму, а значыцца, ёсць сэнс запытацца ў беларусаў, ці яны згодныя ўвогуле з такой назвай, з такой дэфініцыяй таго, што адбываецца зараз у Беларусі. Паслухаем адказы разам. Абсолютно можно сравнивать эти методы с фашистскими. То, что происходит, это неприемлемо, и сложно характеризовать это какими-то другими словами, кроме как фашизм. Они действуют, силовики, как фашисты настоящие. Я видела вот здесь вот 9 числа, случайно я тут работаю недалеко, видела, как они летели на людей просто так. Люди просто мирно шли на стелу. Я все это видела своими глазами. Поэтому это, я не знаю, у меня такое чувство, что им какие-то дают таблетки для агрессии. Нормальный человек не может быть таким жестоким просто ни за что на ровном месте. Я не вижу смысла сравнивать. Ничего от этого не поменяется. Что поменялось, нужно что-то делать.
А как это называть, большой разницы я не вижу. Все, что происходит в нашей стране, однозначно это то, что происходило в Германии в 30-х годах. Власть не хочет разговаривать с нами, мы не знаем, как достучаться. Может, правительства соседних стран помогут нам в диалоге с текущей властью. Лукашенко узурпировал нашу власть, поэтому я считаю, что как минимум должен уйти. Он избивает людей, убивает людей, и это, мягко говоря, ужасно. Просто поэтому, да, мы сравниваем его с фашистом. Потому что именно так все эти диктаторы приходили к власти. Они убивали своих оппонентов, что делал он в начале своей карьеры. Я считаю, что насилие – это в любом случае фашизм. Ни в каком случае нельзя избивать людей, заставлять их сидеть за их политические взгляды. Нужно уважать мнение каждого человека и не ущемлять его. Сейчас нельзя считать, что это фашизм, потому что данный человек защищает свою власть как хочет. Почему нет? Это его личное право. И я знаю, верю в то, что его выбрало определенное количество людей. Ну, прям фашистскими не знаю ведь, конечно. Но это неправильно, как я думаю. Потому что, во всяком случае, без насилия это всегда лучше, чем убивать тех же самых людей. Это геноцид белорусского народа. От цыган к белорусам не имеет никакого отношения. Он не белорус. И то, что они творят, с белорусским народом, это просто геноцид. Есть такой термин. Другого придумывать не надо. Если фашисты уничтожали другие расы, которые они считали неполноценными, то это уничтожают своих. Они просто выполняют свою работу. То есть люди давали присягу нашему президенту, то, что они будут защищать его. Очень похоже фото с 43-42 года и фото с разгона митинга. Если человек очень сильно боится, он агрессирует. Агрессия – это проявление страха и слабости. Поэтому мы победим. Агрэсія – гэта праяўленне страху і слабасці, гавораць на апытанцы нашы рэспандэнты. А тым часам у нас на сувязі наўпрост з горадні наш калега Алексей Кайрыс. Алексей, прывітанне. Ці чуеш нас? Добра? Вітаю, шановні колеги. Добрий день, шановні колеги. Алексей, ці чуєш нас? Так, чую. Хіба што будзем спрабаваць яшчэ раз дазваніцца да Алексея. Так, тым часам бачу, што ў Менску ідуць невялікімі... Чуе Алексей нас. І мы цяпер чуем Алексея. Прывітанне. Распавядзі, калі ласка, што адбываецца ў горадні? Добрый день, колеги. Вітаю, шановні телеглядачі. Як вядома, на тым тыдні ў горадні адбыліся вельмі масавыя і даволі брутальныя затрыманні. Было затрымана больш за 100 чалавек. Частка была змешчана у гарадзенскім ізалятары і ў укрытай турме, а частка ўвогуле вымушана была праводзіць гэтыя дні у камерах слоніма, таму што папросту не хапала месцаў. З гэтай нагоды гарадзенцы у гэтую нядзелю зладзілі трошкі іншую тактыку прапаноўваюць. Гэта тактыка заключаецца ў тым, каб у 13:30 попросту выйсці на сваіх раёнах на буйныя прыпынкі, сесці ў грамадскі транспорт, праехацца паўгадзіны па горадні на грамадскім транспорце і ў 14 гадзін выйсці на бліжэйшым прыпынку, каб зарганізаваць ланцугі салідарнасці. Так што паглядзім сёння, як гэта тактыка спрацуе і ці будзе яна сапраўды дзейснай. Вельмі крэатыўная ідэя і сапраўды, напэўна, цяжка будзе супрацьпаставіць штосьці сілавікам, но толькі калі хапун усіх і паўсюль. Гарадскія ўлады заўсёды штосьці могуць супрацьпаставіць. Вось у тэлеграм-канале Белсату з'явілася навіна секунду таму. Не толькі метро, але і наземны транспарт. У Менску адмененыя прыпынкі грамадскага транспарту на праспекце Незалежнасці ад вуліцы Купалу да Інстытуту культуры ў абодвух напрамках. Так што спрабуюць блакаваць... Могуць учыніць параліч поўны у цэлым горадзе. Нікога гэта ўжо даўно не хвалюе. Увогуле, улады даўно ўжо зачыняюць метро, блакуюць розныя вуліцы. Заўважна, што нават не пратэстоўцы выходзяць на вуліцы, на праезжую частку, а вельмі часта менавіта сілавікі сваімі бусамі, сваімі аўтамабілямі перакрываюць гэтыя вуліцы, ставяць вось гэтыя бар'еркі металёвыя, каб немагчыма было прайсці. Так што гэта ўжо не ў навінку, наколькі я ведаю.
Ну і пакуль што працягваецца такая тактыка, якая паволі становіцца стратэгіяй для ўладаў, гэта нейтралізацыі журналістаў, праваабаронцаў і увогуле ўсіх, хто актыўны. Зараз можна даведаліся мы, што 20 сябраў валанцёраў праваабарончага цэнтру «Вясна» падвергліся пераследу і рэпрэсіям. А праваабаронцы, нагадаю, гэта па сутнасці людзі, якія таксама выконваюць сваю працу. Яны прыходзяць на гэтыя акцыі дзеля таго, каб фіксаваць магчымыя правапарушэнні. Яны таксама абараняюць інтарэсы простых людзей, якія трапілі у, вось, скажем так, пад каток рэпрэсіяў. Так, яны, конечно, занатоўваюць гэта ўсё для будучыні. І менавіта праваабаронцы сёння сталіся тымі людзьмі, якія будуць рабіць гэты летапіс рэпрэсіяў. І калі-небудзь будзе нейкі суд, ці адбудзецца вось гэтае разбіральніцтва па фактах, сапраўднае разбіральніцтва па фактах катавання, забойстваў людзей, то менавіта дзякуючы праваабаронцам будуць вядомыя прозвішчы гэтых суддзяў, якія судзілі, гэтых міліцыянтаў, амапаўцаў, якіх удалося зарэгістраваць. Менавіта таму ўлады іх атакуюць, таксама як журналістаў, каб немагчыма было нічога паказваць. У мінулую нядзелю, вы памятаеце, можа, быў бліскучы стрым Кацярыны Андрэевай, мы паказвалі плошчу пераменаў. У пэўны момант на Ютубе нас глядзела адначасова 53 тысячы чалавек. Мне здаецца, для беларускага інтэрнэту гэта, магчыма, нават і рэкорд, а для беларускамоўнага каналу так дакладна. І мяркуючы па агульных выніковых лічбах гэтага стрыму, кожны 10-ы дарослы беларус пабачыў вось тое, што там адбывалася. А што адбылося пазней, гэта было за кадрам, магчыма, не ўсе ведаюць гэта, нашыя сталыя гледачы, канешне, на гэтым тыдні гэта ўжо чулі, але Кацярыну Андрэеву і нашу іншую калегу-аператарку Дар'ю Чульцову проста ўзламалі дзверы ў памяшканні, дзе яны знаходзіліся, іх забралі, асудзілі на 7 сотняў. А цяпер завялі крымінальную справу. Так, нашы калегі знаходзяцца зараз у зняволенні і падобна, што бліжэйшыя месяцы таксама там будуць. Спадзяюся, што удасца зрабіць так, каб і Каця, і Даша, і ўсе іншыя журналісты выйшлі на свабоду як мага раней. Мы ўсе прыкладаем для гэтага ўсе намаганні, і таксама салідарнасць тут гэта такі важны аспект, які... Кацю арыштавалі на 2 месяцы цяпер вось па гэтай крымінальнай справе. І гэта, канешне, вельмі беспрэцэдэнтная, можна нават сказаць, справа, таму што супраць журналістаў у Беларусі апошні раз такое рабілі 10 гадоў таму, калі па крымінальнай справе арыштоўвалі. Таксама журналістка Тутбаю зараз пад пагрозай крыміналкі, яна знаходзіцца ў СІЗА КДБ. Вось, агулам 20 журналістаў зараз сядзяць у беларускіх турмах за тое, што проста працавалі і хацелі паказваць, данасіць інфармацыю. У нас сёння адметны дзень не толькі дзякуючы вось гэтай акцыі маршу супраць фашызма. Сёння гадавіна, як адбылося ў Вільні перапахаванне Каліноўскага і паўстанцаў. Нашых герояў, так. Урачыстасць на дзяржаўным узроўні, куды прыехалі проста тысячы беларусаў, столькі сцягоў, столькі людзей. Я памятаю, я там быў на месцы, Белсат адтуль таксама рабіў вялікі стрым. Ну і гэта шмат хто называе вось такім пачаткам уздыму, які, магчыма, пік назіраем мы цяпер. Так, менавіта гэта хіба была самая вялікая колькасць чырвона-белых сцягоў ад часоў, не ведаю, нейкіх пратэстаў на пачатку 2000-х, магчыма. Увогуле, калі ў адным месцы. Шкада, канешне, што гэта было не ў Менску, а гэта было ў Вільні, але ўсё ж, тым не менш, сапраўды выйшла вялікая колькасць людзей. Я вам раю вельмі моцна, калі у вас будзе час, на Ютубе Белсату можна пераглядзець гэтае спецвыданне. Сапраўды ўся рэдакцыя рыхтавалася да гэтага некалькі месяцаў і выйшла, атрымалася вельмі цікава. Давайте проста зараз узгадаем некалькі момантаў, як гэта адбывалася роўна год таму. Глыбока сімвалічным тое, што гэтае перапахаванне Кастуся Каліноўскага і ягоных паплечнікаў супала з абуджэннем
белорусского народа. Год назад это было явление, когда, наверное, наши белорусы впервые начали самоорганизовываться. Вот они потом уже в марте себя сами спасали, потом сами пошли на выборы, и сейчас сами стоят за свою власть и за свою свободу. Пожалуй, это был очень большой толчок перезахоронения Калиновского, когда действительно весь город утопал во флагах. Вельмі спадзяюся, што вось як перапахаванне Каліноўскага было фактычна штуршком да многіх падзеяў, которые да гэтага часу працягваюцца, што хутка мы ўсё ж такі пабачым свабодную, незалежную, дэмакратычную Беларусь. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Невелічкая памылачка у нас выйшла. Гэта ўсё ж такі было ўшанаванне вось гэтай гадавіны перапахавання, а не кадры з таго, як это было год таму. І гэта вельмі важна, што беларусы памятаюць, прыходзяць і ўшаноўваюць памяць нашых герояў. Вось, бачна, што і зараз таксама памятаюць пра нашых герояў, хаця б пахаванне Рамана Бандарэнкі, магіла, дзе яго пахавалі, яна проста патанула ў бела-чырвона-белых кветках. Там могілкі проста заставілі гэтымі кветкамі, а тысячы беларусаў прыйшлі ўшанаваць ягоную памяць забітага сілавікамі чалавека. Дарэчы, калі ўжо Вільня, то паказваем Вільню, то хочацца яшчэ на хвіліначку затрымацца. Усе памятаюць сітуацыю з каталіцкім біскупам, з кіраўніком беларускага касцёла Тадеушам Кандрусевічам, якога не ўпусцілі напрыканцы жніўня, не ўпусцілі ў Беларусі. Ён ад гэтага моманту не ўязны ў нашу краіну і ва ўласную краіну, таму што ў яго пашпарт, ён грамадзянін Беларусі, ніякага іншага грамадзянства у яго няма, яго не пускаюць. Гэта абсалютна супрацьзаконна, але беларускія ўлады, канешне ж, не цікавяцца ніякім законам, закон для іх ужо даўно нічога не азначае. Дык вось, Тадеуш Кандрусевіч служыў учора імшу, на якой таксама казаў пра сваю сітуацыю і ўзгадваў Беларусі. Давайте паглядзім, як гэта было. Я ўжо 3 месяцы па-за межамі своей батьківщины и не могу споткаться непосредственно с своими верниками. Некоторые казания было, теперь рихтую. Реколлекции адвантовые на белорусской мове, которые будут так само транслироваться там, в Беларуси. Однако непосредственно контакту не было. Я дякую вам за это, что вы пришли, но это так само великая подтримка и для меня. Як бачым, расшуліўся вельмі моцна каталіцкі біскуп, потому што сапраўды, калі ты не можаш уехаць на радзіму, калі ты з'яўляешься, а тым больш, што такі чалавек не можа вярнуцца, не можа займацца той справай, дзеля якой прысвяціў усё сваё жыццё, гэта, канешне, вельмі складана. Але мяне таксама здзіўляе гэтая сітуацыя, но ўсё ж такі уявіць сабе, што ў нейкую краіну не ўпускаюць кіраўніка другой паводле велічыні рэлігіі, ўсё ж такі пад 20%, калі я не памыляюся, 15-17, хіба што беларусы каталікі. Гэта скандал, просто абсалютны скандал. Абсалютна, якое мае прычыны палітычныя выключна і выключна гэты. А іншых тлумачэнняў, у прынцыпе, ніякіх мы і не пачулі. Беларускі касцёл, як мы ведаем, стаў на баку вось закону, можна нават сказаць, таму што яны асудзілі гвалт з боку сілавікоў, які адбываўся пасля выбараў, і таксама асуджалі вельмі моцна вось гэтыя фальсіфікацыі, якія адбываліся на выбарах, і гэтыя сведчанні фальсіфікацыяў былі занатаваныя і рознымі платформамі, і валанцёрамі. Была таксама кампанія, памятаеш, каталік не фальсіфікуе. Так, і улады помсцяць. Гэта абсалютна проста выразная помста за пазіцыю беларускага касцёла, за пазіцыю
каталікоў за тое, што вось так яны паставіліся да беларускіх уладаў. Дарэчы, каб ужо быць аб'ектыўным, таксама праваслаўнай іерархіі шмат хто, напрыклад, прэс-сакратар беларускай царквы, прабачце, таксама вельмі востра выказваўся пра тое, што адбываецца ў Беларусі. Так што, я думаю, тут абедзве вялікія канфесіі, яны у гэтым даволі салідарны. Тым часам паведамляецца, што ў Менску пачаліся першыя затрыманні, ёсць сведчанні, неўзабаве мы зможам вам паказаць гэтыя затрыманні. І ў Бабруйску ёсць яшчэ інфармацыя, што на цэнтральнай плошчы Леніна, дзе знаходзіцца гарадская адміністрацыя, пад казырком будынку стаіць бежавы аўтобус МАЗ, які звычайна выкарыстоўваецца для дастаўкі амапу. Пара міліцыянтаў у аўтазак знаходзіцца на плошчы бліжэй да фонтану. Бачыце, у Менску тым часам нагадаю, што сёння абвешчаны марш супраць фашызму. Арганізатары і удзельнікі змяняюць тактыку, людзі збіраюцца ў сваіх дварах малымі групамі, каб потым далучыцца, з'яднацца з іншымі групамі і такім чынам зрабіць масавай гэтую акцыю. У нас ёсць відэа першае, як у дварах людзі выходзяць і ідуць разам, але таксама ёсць інфармацыя пра затрыманне. Мы можам цяпер паглядзець, як гэта выглядае, дзякуючы відэа, якое даслаеце вы, нашы гледачы, нам праз Тэлеграм. Давайте паглядзім. Яшчэ, можа, секундачку, я хачу, пакуль мы гэтае відэо ўключаем, хацеў распавесці яшчэ пра нашу ініцыятыву Белсату «Зробім эфір разам». Калі ласка, у тэлеграм-каналах, у нашым тэлеграм-канале Белсату вы можаце знайсці спасылку на Zoom-канферэнцыю, падключыцца да яе, і калі вы бачыце, што ў вашым двары штосьці адбываецца, ці вы сталіся сведкам нейкіх падзеяў, вось зараз у гэтую хвіліну вы іх бачыце, вы можаце перайсці па гэтай Zoom-спасылцы, далучыцца да канферэнцыі, мы пабачым гэта і таксама зможам даць гэта ў эфіру, ў прамым, наўпроставым проста эфіры. І уся Беларусь, таксама ўсе, хто глядзяць нашы стрымы, усе, хто глядзіць нас праз спадарожнікаву антэну, а такіх людзей таксама вельмі шмат, змогуць гэта ўсё пабачыць, так што вы можаце дапамагчы паказаць беларусам, што адбываецца сёння ў нашай краіне. Ну вось бачым зараз відэа знятае з вокнаў аднаго з дамоў жылых, як людзі выйшлі са двара, гэта там каля 15-20 асобаў, ідуць па ходніку, а іх суправаджае машына міліцыі, і адтуль выскокваюць людзі, і падобна, што гэта скончылася ўсё затрыманнямі. Так выглядае цяпер сітуацыя ў Менску, Хапун. Людзі разбягаюцца, але таксама гэта і вялікая складанасць для сілавікоў. Да кожнага дома не паставіш па 2-3 машыны міліцыянтаў, каля кожнага двара не паставіш аўтазак, бо проста не хопіць гэтых аўтазаках і не хопіць міліцыянтаў. Ну і вось такім чынам міліцыя і сілавікі проста вымушаныя ездзіць па розных кропках гораду. Я нагадаю, што пунктаў збору ў дварах як мінімум 60, гэта тое, што пішуць у тэлеграм-каналах, але падобна, што іх можа быць і больш, бо людзі самаарганізоўваюцца, дзякуючы дваравым чатам, людзі маюць кантакты з самымі блізкімі сваімі суседзямі, ёсць з кім паразмаўляць, з кім сустрэцца ў двары і далучыцца да акцыяў, а таксама ёсць, калі што, у каго схавацца ў выпадку аблогі альбо ў выпадку хапуна. Цяпер мы бачым на нашых экранах, як забірае міліцыя людзей. 2 чалавек, по-моему, затрымалі, 2 асобаў, у тым ліку асобу з бела-чырвоным парасонам. Вось такія прычыны для затрымання. А тым часам з іншага двара маем відэа ад нашых гледачоў, як збіраюцца людзі, выходзяць. Пакуль што гэта толькі такія невялікія групы па 10-2 десяткі чалавек. Калі яны бачаць міліцыянтаў, то звычайна разыходзяцца. Ну, але падобна, што такая тактыка можа мець свой плён, бо сапраўды цяжка будзе міліцыянтам абставіць сваімі сіламі абсалютна кожны двор.
Так, бачна, што цяжка будзе, бо машына ў іх на ўсе двары абсалютна не хопіць. Канешне ж, гэта ўсё ж такі вымагае ад іх вельмі вялікага высілку. У кожным двары паставіць па міліцыянце, а пазней бегаць і ездзіць. Гэта ўсё таксама каштуе вялікіх грошай. Ну і людзі, якія служаць і затрымліваюць беларусаў, ці вось зараз назіраюць за тым, як збіраюцца беларусы, спрабуюць гэта ўсё перасекчы. Яны таксама стамляюцца, бо яны таксама звычайныя людзі, і да іх таксама прыходзіць і расчараванне таго, што адбываецца. І столькі часу працаваць немагчыма. Яны таксама 106 дзён працуюць, ужо можна сказаць, у такім турбарэжыме, і заўсёды прыходзіць пэўны канец нейкім магчымасцям чалавечым. Калі ласка, не публікуйце відэа, фото ідущих колон, вы же здаёце іх ОМОНу, пішаце вы нам у бот. Ну, могу сказаць вам вось што, калегі, шановныя гледачы, гэта не адбываецца так, што як толькі людзей знялі, мы адразу паказалі гэта ў эфіры, таксама патрэбны час на перасылку, нам патрэбны час тут пэўны тэхнічны. Тут яшчэ што вы не ведаеце, у якім гэта двары адбываецца, паглядзіце, калі ласка. Вы ведаеце, пазнаеце свой двор, але калі нават пасадзілі нейкага таварыша майора, які, альбо 5 таварышаў майораў, які сядзяць, глядзяць эфір Белсата, распазнаць, які гэта двор, дзе гэта адбылося 10 хвілін, 15 хвілін таму, дзе гэтыя людзі цяпер вельмі складана, а мы не кажам, не адрасоў, мы не паказваем таксама твараў жа гэтых людзей, гэта вельмі істотна, якія выходзяць зараз. Але ўсё гэта застаецца для сілавікоў, канешне ж, патаемным, і яны не могуць разгадаць, які гэта двор. Вось пазнайце, калі ласка, па вось гэтым кадрам, якія мы паказвалі толькі што, шэрыя звычайныя дамы, вызначыць гэта, канешне, абсалютна немагчыма. Дарэчы, да абсурдаў даходзіць тое, што робіць міліцыя і робяць камунальныя службы па іх загадзе. У Менску сёння раніцай пілавалі такую маленькую эйфелеву вежу на дзіцячай пляцоўцы. Яна пафарбаваная была ў бел-чырвона-белыя колеры, яе проста спілавалі. Можам паказаць вам гэтае відэо. Вось паглядзіце, калі ласка, на што ідуць падаткі беларусаў, як да якіх увогуле ўжо абсурдаў даходзіць улада ў сваім жаданні знішчыць усё звязанае з пратэстам, ці нават пафарбаванае ў пратэставыя колеры. Дзіўна, што яны яшчэ не падпалілі вось гэтую машыну пажарную, таму што яна ж таксама бел-чырвона-белая. Не кажы. Ну, бачым, мы толькі што бачылі, як цэлая машына МНС прыехала, і вось яны пілуюць гэтую вежу, якая была мясцовай такой цікавінкай. Там, я ведаю, збіраліся дзеці, я ведаю, што туды меншукі прыводзілі гасцей горада, каб зрабіць такое забаўнае фото, што у нас таксама ёсць эйфелева вежа. Ну, а вось яны ўжо з балгаркамі яе спільваюць. Ну, гэта ўсё, канешне, вельмі смешна, выклікае толькі смех. І яшчэ раз хочу падкрэсліць, на гэта ідуць падаткі. Уявіце сабе, што цэлую пажарную машыну трэба выгнаць сюды, прывезці. Колькі МНСнікаў стаіць, прывезці балгаркі, гэта ўсё падключыць за галаву. З іншага боку, ведаеш, канешне, смешна, як гэта робіцца. З іншага боку, людзям, якія ставілі гэтую вежу, якія фарбавалі, якія прыклалі высілкі, для якіх яна стала чымсьці вельмі сваім, ну, гэта проста крыўдна, это выклікае злосць, абурэнне. Ну, вось людзі не адчуваюць сябе гаспадарамі ў сваім двары, ў сваім раёне, і гэта можа толькі злаваць, па-моему. Мне здаецца, што людзі не адчуваюць сябе гаспадарамі ў Беларусі ўжо вельмі даўно, і у нас знішчана сістэма адчування сябе гаспадарамі, таму што немагчыма ўплываць на тое, што адбываецца ў нашых гарадах. Усё ж такі вось гэты інстытут выбараў мэраў, кіраўнікоў сваіх уласных, напрыклад, гарадоў, паселішчаў, ён у нас абсалютна знішчаны. А цяпер цікавая яшчэ інфармацыя. Усцяж на пратэсты выходзяць усё новыя і новыя людзі, і з кожнай новай падзеі, якая адбываецца ў Беларусі, вось становіцца для кагосьці вось гэтым званочкам, пасля якога ён вырашае, што трэба выйсці. Для пенсіянера Мікалая Ерша з горадні вось такім званочкам сталася з забойства Рамана Бандарэнкі. Ён
Толькі пасля гэтага наважыўся выйсці на вуліцу і нейкім чынам паказаць публічна вось сваю нязгоду з тым, што адбываецца у Беларусі. Таксама ягоная жонка разам з ім выходзіла. У нас ёсць сведчанні гэтых людзей. Давайте паслухаем. Раньше рыцари открывали забрала. Это что, рыцари порядка? У него нет лица. То, что уже я убедился на своей персоне, у него нет лица авторитета, гордости, достоинства представителя государства. Одно единственное, что вы его кормите, поете, обуваете, одеваете, учите его детей, даете ему жилье, обогреваете. Короче говоря, помните, есть такое стихотворение? Братья, вы наши плоды пожираете, а отдача какая? Кто тебе дал, правнучек ты мой, толкая меня за шиворот и разорвал куртку по замку, оскорблять меня и кричать: «Иди, старик! Ты какого там?» Простите, извините, не та аудитория. Я бы мог бы вам констатировать факты. Кто тебе дал? Ты кормилец, ты поилец, ты А вот ко двору он пришелся. Только чьему двору? Не его превосходительство господина рабочего класса, а какому-то другому. А вы возьмите государственную структуру. У меня забрали телефон. Да, мне влепили, образно выражаясь, 270 рублей страху. Я подчеркиваю, не штрафу, а страху. Я же говорю, он не революционер, как он себя позиционирует, а он Дон Кихот. Он всю жизнь борется с ветряными мельницами. Понимаете, ему хочется... нет такого совершенства в этой жизни. Понимаешь, как? Вот мне его отчасти жалко где-то. Понимаете, как человек. Он трудяга по жизни. Он старается. Он противник всему такому нехорошему. Он не пил, он не курил. Он заботился. Он ездил в Венгрию, работал там. Он о нас заботился, понимаете, о детях. Вот такой он человек, понимаете, как. Я расплачусь. Миколай Йорш, Дон Кіхот з Городні, тільки що ми бачили ягоне виказування ягоної жонки Миколая, спадара Миколая в Городні затримали, калі ён выйшаў разам з іншымі пратэставаць, а дакладней ушанаваць памяць забітага Романа Бандарэнкі. І вось такім вельмі эмацыйным зваротам ён выступіў у нас на Белсаце. Рэчы, да пахавання Романа Бандарэнкі мы яшчэ праз хвіліначку вернемся, а пакуль свежая порцыя інфармацыі з розных гарадоў. У Берасці, напрыклад, на пешаходнай вуліцы Савецкай міліцыянтаў больш, чым людзей. У нас на тэлеграм-канале Белсату можна паглядзець здымачак, як гэта выглядае. Таксама з'явіліся новыя сведчанні таго, што у Менску адключаюць інтэрнэт, афіцыйна пра гэта не паведамляецца, нават дзіўна, таму што кожную нядзелю звычайна інтэрнэт у Менску адключалі. Таксама больш і больш усё людзей выходзяць на вуліцы. У нас ёсць пэўныя кадры, неўзабаве таксама іх пакажам. Каменная горка выходзіць, людзі збіраюцца маленечкімі пакуль што калонамі, але, як вядома, ўсё гэта будзе аб'ядноўвацца ў нейкія вялікія адныя зборы у выбраных кропках.
але гэтыя калоны ўжо заўважальныя, то бок мы можам казаць пра тое, што іх вельмі шмат. Ну і ў Каскадзе, у жыллёвым цэнтры, вось гэтым таксама вядомым у Менску па сваім супраціве, паветраныя шарыкі бел-чырвона-белыя вісяць з вакон. І вось гэтыя кадры бачым невялікіх калонаў пад бел-чырвона-белымі сцягамі збіраюцца. І міліцэйская патрульная машына тут как тут. Так, адразу прыехалі, там потым з'явіцца зараз і другая. Але вось такія калоны фармуюцца, яны збіраюцца, яны размеркаваны па ўсім горадзе. І сілавікам будзе не проста ўсіх злавіць, усіх знайсці, ну але робяць, як гаворыцца, што могуць, а могуць яны, на шчасце, не так і шмат. Ну, все роўна першыя затрыманні адбыліся, і гэта сумна, таму што, канешне, хацелася б, каб ўсё ж такі ўсё гэта праходзіла ў спакойнай атмасферы, і ніякіх затрыманых не было, але, на жаль, вось з раніцы ўжо інфармацыя такая пра затрыманні паведамляецца, з'яўляецца. Тым часам нам у наш Viber прыходзяць таксама сведчанні ад вас, шаноўныя гледачы. Бабруйску зараз на галоўнай плошчы стаіць бус з сілавікамі, сілавікі ў масках, таксама дасылаеце нам відэа. Дзякую вам за гэта вялікія. Вы бачыце на сваіх экранах нумар тэлефону, на які вы можаце высылаць Viber ці SMS-паведамленні, ці Viber, можаце дасылаць таксама здымкі. Мы будзем гэта паказваць у эфіры, зачытваць таксама гэтыя паведамленні выбраныя будзем. А тым часам у Каменнай Горцы сабралася каля 250 пратэстоўцаў, паведамляе наш карэспандэнт. Людзі чакаюць падыходу іншых калонаў. Вось такая апошняя інфармацыя. Так, зараз без 5 гадзіна дня, гэта значыцца, што якраз на гэты час было анансаваны збор вось гэтых маленечкіх групаў у нейкія большыя калоны, і будзем за гэтым сачыць. Тым больш, што з'яўляецца ўжо відэа, як у Бараўлянах таксама вось ідуць такія калоны людзей. Будзем вам паказваць гэта ўсё. Ну, як вы бачыце, гэта невялікія такія пакуль што калоны, хаця 250 асобаў на Каменнай Горцы гэта ўжо становіцца шмат. Магчыма, туды як ручаі будуць сцякацца іншыя невялічкія групы, і такім чынам марш супраць фашызму, які сёння прызначаны, ён будзе дастаткова масава. Адбудзецца ўсё ж такі так. І вось зараз масава проста на тэлеграме Белсату з'яўляецца паведамленні. Акрамя бараўлянаў Менск-Усход людзі збіраюцца ля нацыянальнай бібліятэкі, некаторыя сталі ў карагод вакол ялінкі. Дасылаеце вы нам, чытачы, вось гэтыя паведамленні. А тым часам у горадні таксама сёння адбудзецца акцыя, і досыць такі крэатыўны падыход знайшлі арганізатары. Яны заклікаюць гарадзенцаў, здаецца, о 13:30 яны заклікаюць гарадзенцаў сесці ў грамадскі транспарт, каб потым праз некаторы час ім разам выйсці на прыпынках і сфармаваць ланцугі салідарнасці. Вось таксама цікава, што сілавікі змогуць зрабіць такой акцыі, которая будзе фактычна па ўсім горадзе. Так, як абяцаў, на хвіліначку вернемся яшчэ да пахавання Рамана Бандарэнкі. Гэта адбылося на гэтым тыдні. Яго пахавалі, і мора людзей проста прыйшло на гэтае пахаванне, тысячы людзей. Білі званы, машыны, якія праязджалі, сігналілі, людзі крычалі «Рома, ты герой». А пазней могілкі патанулі ў бел-чырвона-белых кветках. Давайте паглядзім, як гэта ўсё выглядала. Рома, ты герой! Рома, ты герой! Прощание с символом, с героем нашей страны, с человеком, который принес себя в жертву. Серце моє позвало мене сюди, я не мог не прийти, просто як святар, як християнин помолиться за душу святой памяти Романа. Это трагедия всех людей, всех белорусов, которые стали родными за эти месяцы.
Погиб человек, хороший человек. Человек, который мог сделать нашу страну лучше, и на его месте мог быть любой приличный человек в этой стране. И мы здесь все в каком-то смысле Роман. Так же, как Роман, я выхожу за свободу, за права за свои, против произвола. Романа открывали в храме в воскресенье. Так и Беларусь воскресает. Сегодня солнце зелень. Пришли. Ахвяра Ісуса Христа не була даремною, і ахвяра Романа вона не даремна. І вона свідчить сьогодні у Білорусі кожному, де добро, де зло, де правда, а де хлусня. Очень много теплых слов от совершенно незнакомых людей. То есть для меня это, конечно, дорогого стоит. Я потеряла единственного сына. Пришли сюда попрощаться с настоящим героем Беларуси, который сражался за нашу свободу. Треба у собі годувати пам'ять про тих героїв, хто загинув за нашу свободу. Кожний чоловік, кожний білорус, кожний сумленний білорус може сказати тільки одно. Боже могутний, Боже літостивий, заступися за Білорусь, заступися за народ білоруський, покарай гэтых катов. Ось так, некаторых сілавікі забіваюць, вельмі шмат таксама на мінулым тыдні было звязанае з гэтым забойствам, злівы тэлефонных размоваў людзей, магчыма, датычных да гэтага забойства. Гэта кіраўнік Беларускай федэрацыі хакею Дмітрий Баскаў, так, які быў на гэтым месцы, ёсць сведчанні розныя, імаверна, ён там быў, канешне, злітыя размовы кажуць пра тое, што яны перадалі яго яшчэ ў свядомасці АМАПу, а там далей што з ім адбывалася, карацей, показываюць стрэлкамі адзін на аднаго, пераводзяць, але па факце справу можна было вельмі хутка расследаваць, вельмі хутка ў ёй разабрацца. Яна была нібыта нават узята на кантроль Лукашэнкі, але не азначае гэта ў такім выпадку, што калі на кантроль Лукашэнкі, то акурат справе не дадуць ніякай хады, бо яна там і знікне. Бо можа быць замешана вельмі блізкае акружэнне самого Лукашэнкі, так што... Так, але тут сэнс у тым, што вось мы бачым, што такія справы можна вельмі хутка расследаваць па гарачых слядах. Лукашенко калісьці абяцаў, што сённяшнія сродкі тэхнічныя дазваляюць вылічыць кожнага, але, як бачым, вось не кожнага яны могуць вылічыць, калі гэта тычыцца іх саміх, калі нітачка вядзе да іх, то трэба як мага даўжэй цягнуць гэта ўсё. А тым часам на БТ не пакажуць нам пра расследаванне гэтага забойства, не пакажуць беларусам, не дадуць паслухаць гэтыя злітыя размовы. Зато падобна, што ведаем, што пакажуць неўзабаве, бо наша карэспандэнтка паведамляе, на Немізе адбываецца дзіўная рэч. Проста на відавоку, не хаваючыся, людзі са знешнасцю алказалежных бяздомнікаў п'юць гарэлку. 8 чалавек, потым да іх падышлі яшчэ 4. Іх не чапае міліцыя, яны просто стаяць і п'юць гарэлку. Падобна робяць карцінку для БТ. Фоткі ёсць, ну, магчыма, мы вам таксама іх пакажам. Калі гэта сапраўды правакацыя, то не выключана, што на БТ вось пакажуць, што гэта вось так выглядаў марш. Вось, дарэчы, нам гледачы, дзякуй вам вялікі, спадарня Інна, шлюць нам відэа, як збіраюцца калоны са сваіх вакон, гэтае відэа. Дзякуй вялікі, будзем паказваць гэта ў эфіры. Спадар Александр піша нам, вось нават хочацца зачытаць, таму што цікава. Кожную нядзелю уладам даводзіцца мяняць таварыша маёра для прагляду эфіра Белсата. Ну, вядома, нашыя стрымы, канешне ж, таксама глядзяць і тыя, каму гэта па службе выпадае. А чаму мяняць прыходзіцца таварыша маёра? Таму што папярэдні маёр пераходзіць на бок народу. Вось так піша нам спадар Александр, дзякуй, пасмешылі. Добра, калі так.
Так, добра, калі б так было сапраўды. Так, а мы крочым далей з нашымі у нашым эфіры, і зараз сведчанні беларусаў, якія на вялікі жаль вымушаныя з'язджаць таксама з Беларусі. Супраць людзей заводзяць крымінальныя справы, людзей катуюць, іх пераследуюць. Не кожны можа вытрымаць такое, не кожны таксама хоча, і нема сэнсу ісці ў вязніцу і сядзець там некалькі гадоў. І з'язджаюць, на жаль, таксама з'язджаюць з Беларусі зараз вельмі шмат таленавітых, цікавых, лепшых людзей, можна сказаць, з'язджае. І вось з некаторымі з іх нам удаецца размаўляць, і нашыя карэспандэнты могуць з імі паразмаўляць. У Вільні Ганна Русінава змагла сустрэцца з Мікітам Тамашэўскім. Гэты чалавек у першыя дні патрапіў пад рэпрэсіі яшчэ пратэстаў і вымушаны быў з'ехаць у Вільню. Давайце паслухаем ягонае сведчанне. Вітаю, шановне господарство. Сьогодні ми розмовляємо з Нікітою Тамашевським, якого спинили супрацовники ДАІ в ніч з 11 на 12 жнівня, коли він їхав на власній машині з сябрами, а потім жорстко збили супрацовники АМАПу. Добрий день, розповідіть вашу історію, що з вами здарилося у Білорусі, чому ви були вимушені покинути країну? З своїми сябрами 9 жнівня я був на мирних мітингах, які проходили у центрі нашого міста. І ось, калі мы дакладна нічога не рабілі, мы тады у ту ноч планавалі проста з'ехаць к нам домой. Нас затрымалі сотруднікі ДАІ. Гэта было у Мехмата БДУ, каля вакзала. Там ніякіх мітынгаў не было, нічога не было. Мы як звычайна ехалі домой. Вось. Супынілі мою машину, потым адразу падбеглі некалькі супрацоўнікаў АМАП, акружылі мою машину. І з гэтага моманту я зразумеў, што нічога добрага ўжо не будзе, бо нам адразу казалі, каб мы выйшлі з машины. Ніхто ніяк не прадставіўся, не паказаў службовае удаставеренне. І попросили выйсці з машины, адразу руки на капот, скрутили, провели обыск моей власной машины. Знайшлі там речі, які вони вирішили, що я екстреміст. Вони знайшли ключ, каб колеса відкручувати, знайшли домкрат, знайшли масло на доливку у двигатель. Сказали, що це все для коктейля Молотова і каб збивати сотрудників АМАПа. Тады было не смешна, але вот зараз як-то гэта з гумарам успрымаю, бо інакш ніяк. Адразу цягнулі нас да буса, да стенкі, там як обыск нейкі. Білі, потым загрузілі ў бус, там быў таксама нейкі, як допрос праходзіў, пытались вызначыць, хто мы, з якой мэтай тут. Говорили, что экстремисты, и грозилися жорстко побити, коли не будемо відказувати на їх питання. У кожного з нас була, як я зрозумів, своя правда, бо вони требували, щоб ми призналися тим, чим ми ніяк не були замішані. Потім нас везли у Фрунзенське РУВД, РУС, де самые сумные успомины мои. Бо там супрацоўнікі з намі ніяк не размаўлялі, нас проста білі. Гэта былі нейкія пыткі, але не ведаю, як гэта даже назваць. Мабыць, як нейкая гестапа, бо у меня ў машыны былі знойдзеныя две невялічкія рацыі. Ну, звычайныя, гэта обычныя гражданскія былі. Вось. І гэта было вельмі з майго гумара вельмі цікава, бо требували назваць усе паролі, усе пазыўныя. Ну, неяк у 44-м годзе, не ведаю. Ну, але, конечно, жорстка нас білі. За мной быў мой сябар, яму не было 18 гадоў. І вось за яго найбольш душа баліць, бо за што так гэтага маладога чалавека я не ведаю. Звычайны рабёнак нават ехаў домой, і вось такой падарунак ягонай мацері.
Вось. Потым нас цягнулі ў спортзал, дзе мы былі всю ноч без еды, без вады, з гэтымі, як правильно казаць, сцяжкі. Вось. У гэтым спортзале мне давялося спаць стоя, бо інакш было нельзя. Потым нас звезлі ў Октябрьскі РУС, дзе мы даведаліся, што на нас заведзена крымінальная справа. Нас подозреваюць по 293 часть 3 КРБ. Гэта фінансаванне і арганізацыя масавых беспорядкаў. З таго моманту я зразумеў, што гэта ўсё. Потым быў суд па адміністратыўнай справе, дзе нам далі 12 сутак. Але тады у жніўні прыехала Еўракамісія на ЦП акрэслены, і нас пусцілі на 3 суткі. Вось мой сябра папаў на Еўраньюз, і потым на BBC, яго зовут Александр Вілкс. Вельмі вядомая персона, як я даведаўся. І з таго моманту шлі 3 месяцы, калі нас выцягвалі на допросы і пыталіся даведаць гэтую праўду. І ўсё было добра, я вельмі не хацеў выязджаць з краіны. Я думаў, што гэта справа закрыецца, бо няма ні улік, няма ні доказаў, бо я не віновен. Але вось у кастрычніку быў допрос, на якім я зразумеў, што гэта ўсё, бо рыторыка следователя змянілася, і нам ўжо пачалі шыць гэтую справу. Тады я зразумеў, што трэба бегчы. І вось я вымушаны быў пераехаць у Літву, хаця да апошняга моманту я спадзяваўся і хацеў астацца на сваёй радзіме. Ці плануеце вы вярнуцца назад у Беларусі, калі бачыце такую магчымасць? Так, абавязкова, бо Беларусь гэта моя радзіма. І я спадзяюся, што, мабыць, у гэтым году я вярнусь на сваю радзіму, калі ўсё зменіцца. Бо калі не зменіцца, мне туды нельга. Дзякуй за размову. А я нагадаю, сёння мы размаўлялі з Нікітай Тамашэўскім, пацярпеўшым ад дзеянняў сілавікоў. Ганна Русінова, Белсат, Вільня. Вось пакуль ішла размова, да нас у студыі далучыўся Павел Усаў, доктар палітычных навук. Прывітанне. Добрый дзень. Я толькі кароткую інфармацыю яшчэ абвешу, а пазней перайдзем да размовы. У Мінску ўжо пачаўся разгон таксама людзей, якія збіраюцца ў пэўных месцах. У некаторых, вось зараз давайте гэтыя кадры паглядзім, невялікая група, і адразу людзі гэтыя ў форме, без апазнавальных знакаў, пачынаюць атакаваць. Калона невялікая, тым часам у некаторых месцах у Мінску паведамляецца, што ўжо больш за 2000 асобаў сабраліся. То бок, ўсё ж такі гэтая тактыка ў пэўных месцах спрацоўвае. І, дарэчы, адносна тактыкі накірую пытанне да вас. Скажыце, вось мы разумеем, чаму яны былі вымушаныя змяніць тактыку. Вось не ведаю, хто ўсё ж такі арганізоўвае, ніхто ніколі не прызнаецца, хто прыдумвае гэтыя новыя маршы, хто прыдумвае для іх назвы. Але ці вось гэта можа спрацаваць? Вось гэтая новая такая сістэма, калі людзі не выходзяць вялікімі калонамі, а ў сябе ў дварах сустракаюцца? Пытанне, што праз гэтую арганізацыю намагаюцца дасягнуць, умоўна кажучы, лідары. Бо калі мы кажам пра масавыя пратэсты, масавыя дэманстрацыі, калоны, то асноўная мэта была, калі не ціснуць на ўладу, то прынамсі мабілізаваць грамадства, паказаць, што пратэстуючых вельмі шмат, што яны не баяцца, замацоўваць за сабою прастору вулічную, перш за ўсё. І гэта былі асноўныя мэты такога мірнага супраціву, мірнай дэманстрацыі таго, што грамадства працягвае змагацца. Мы бачым, што у пэўным сэнсе такая тактыка не спрацавала, бо ўсё ж такі
асноўная мэта любой рэвалюцыі гэта зрынуць уладу ці прымусіць яе да саступак, тым не менш самі па сабе мірныя маршы яны да гэтага не прывядуць. Тут трэба альбо было першае ствараць моцны майдан у Менску па прыкладзе Украіны, ну альбо пачаць там, скажем, блакаду нейкіх адміністрацыйных будынкаў, што таксама гэта сумяшчаецца з майданам. Ну, людзі летам мы памятаем, яны спадзяваліся на тое, што штодзённыя амаль што нядзельныя пратэсты яны вымусяць уладу проста па часцях развальвацца, падарвуць сістэму, яны яе напружвалі даволі моцна, і мы бачылі гістэрыку з боку і Лукашенка, ягонага атачэння. Мінімальныя мэты былі дасягнуты. Што мы маем зараз, калі мы кажам пра нейкія лакальныя зборы ў дварах, якая мэта гэтых лакальных збораў? Проста прадэманстраваць, што людзі недзе збіраюцца, штосьці робяць, але такой высокай другаснай мэты, ну, на жаль, гэтыя пратэсты не дасягаюць, ці гэтыя зборы у лакальных месцах, бо мы бачым, што ўлады не даюць магчымасці нават сабрацца ў межах двароў, робяць гетта, заціскаюць пратэст на перыферыю і потым зачышчаюць. І такім чынам у людзей нават не ствараецца ўражанне, што іх шмат, што яны сіла, што яны могуць нейкім чынам супрацьстаяць гэтай сістэме. Але ці такія вось дваравыя пратэсты, яны не працягваюць вось гэтую ідэю як бы развалу павольнага сістэмы? Ці сістэма вось праз гэта яна таксама не працягвае рассыпацца? Я маю на ўвазе, што вось гэтая тэорыя, так, што ёсць сцяна, і з гэтай сцяны па цагліначцы выпадае, па адной цэгле выпадаюць гэтыя людзі. І як бы мур у пэўны момант ён усё ж такі разваліцца. На жаль, не. На маю думку, бо ўсё ж такі перамога ў атакі, перамога ў сталым штурханні гэтай сістэмы, і толькі моцны кансалідаваны пратэст можа прывесці да вось гэтай распаду сістэмы, да такога псіхалагічнага і фізічнага напружання, што у сэнсе нават сілавыя структуры будуць вымушаны у пэўным сэнсе саступаць. Ну, можна нават прыгадаць тыя здымкі, калі прыязджалі гэтыя вайсковыя машыны, і там нават з ложкамі мусілі ночыць ці там спаць гэтыя омонаўцы ці спецназаўцы. А зараз, калі, разумееце, якая загодна тактыка вам скажа, чым менш кансалідацыя ў адным месцы, тым легчэй падавіць гэты супраціў. Бо, напрыклад, што адбылося нават з ушанаваннем памяці Романа Бандарэнка, калі сабраліся людзі ў двары перамен, але туды прыгналі амаль там палову менскага спецназу, каб зачысціць гэтую прастору. Потым мелі новую баравую, якую проста адключылі ад вады, ад цяпла, і такім чынам проста, як я кажу, разбіваюць на сегменты і зачышчаюць. І ў гэтым кантэксце уладам патрэбна значна менш энергіі, бо, па-першае, людзі не даходзяць да цэнтральнага месца збору, ну а па-другое, пакуль яны дойдуць пад такім ціскам, то проста ўжо стомленыя і няма энергіі. Калі ўсё ж такі збіраюцца адначасова ў адным месцы даволі шмат людзей, там 50 000, 100 000, то для ўлады заўсёды існуе пагроза, што гэтыя 100 000 раптоўна могуць змяніць стратэгію з мірнага пратэсту, калі пачуюць, што ўлада дала слабіну, і пачаць ужо рэалізоўваць нейкія актыўныя дзеянні. Калі аналізаваць, хто пераможа ў вось гэтай змене тактыцы, то, на жаль, мушу канстатаваць, што пераможа ў дадзеным кантэксце ўлада. І гэта якраз сегментацыя пратэста, перанос яе на лакальныя месцы ў двары, гэта ўжо першая частка сканчэння пратэсту. Але тым не менш, ўсё ж такі мабілізацыя пры гэтым усіх сілавых ведомстваў максімальная. Яны не толькі ў нядзелі. У нас жа у панядзелкі маршы пенсіянераў, у аўторкі студэнты выходзяць далей, медыкі выходзяць далей. Адбываецца ўсё роўна вось гэтыя лакальныя стужкі вешаюць,
раёны, кварталы, двары. Увесь час гэтая сістэма мусіць быць максімальна змабілізаваная. Напрыклад, у пятніцу адбылося пахаванне Романа Бондарьке, а зноў трэба прывесці увесь гэты склад АМАПу, так паставіць, ачапіць, таму што невядома, колькі людзей збярэцца. Гэта ж таксама напружвае, яны працуюць усе ў турбарэжыме. Пытанне, на якім узроўні гэта напружвае, бо калі ёсць фактычна проста становіцца пратэст для пратэста ці лакалізацыя гэтага пратэсту, каб ён нейкім чынам дэманстраваўся, то патрэбна меншая мабілізацыя, чым калі гэта насамрэч масавы сістэмны пратэст. Ну, напрыклад, вось мы бачым калоны. Так, гэтыя калоны на дадзены момант, яны пагрозы для ўладаў не ствараюць. Калі б гэта былі калоны збору у цэнтры горада, фактычна, ну, мы бачым, што ўлады так ці інакш дэманструюць і рэалізуюць сістэму прэвентыўнага тэрору і зачысткі, тым больш, калі мы кажам псіхалагічна, нягледзячы на тое, што пратэсты працягваюцца, псіхалагічная перавага пакуль што на баку ўлады. Па якой прычыне? Па прычыне таго, што, напрыклад, 2-3 цітушніка ці, скажам так, пераапранутых там спецназаўца могуць фактычна кантраляваць цэлы двор. Бо пакуль мы не бачым і, напэўна, не ведаюць і пабачым радыкалізацыю пратэста. Бо толькі радыкалізацыя можа нейкім чынам спыніць той гвалт, які працягваецца, ці той фізічны ціск, які аказвае ўлада не толькі агульна на пратэст, але нават на тыя двары пратэстныя, з якімі мы маем зараз дачыненне. Можна ж паглядзець, што нават з Новай Баравой, калі гэтыя цітушнікі знову ціхары, неважна, як іх называць, не прапускалі людзей з вадой. Фактычна там не было взводу, там не было батальёну гэтых сілавікоў. І пакуль што, прабачце, пакуль што слабасць пратэста – гэта ягоная мірная формула. Прабачце, калі ласка, вось апошняя інфармацыя. Чытачы нашыя паведамляюць, што ў Менску каля гандлёвага цэнтру Грін-Сіці бачна дым і чутно стрэлы і выбухі. Неўзабаве пакажам вам гэтае відэа. А пакуль што звяжемся з нашай карэспандэнткай Кацярынай Ткачэнка. Яна знаходзіцца ў цэнтры сталіцы. Кацярына, ці чуеш нас? Прывітанне, чую. Прывітанне. Распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся і што адбываецца ў гэтым месцы? Я знаходжуся, скажем так, у раёне Камароўскага рынка. Паміж Камароўскім рынкам і універсамам Рыга утварылася акурат калона. Я б сказала, што яна, каля 1000 чалавек, але людзі сабраліся і вырашылі ісці маршам, перш за ўсё па дварах. То есть той бок, што гэта сапраўды лакальны марш атрымліваецца. Ідуць па дварах, да людзей далучаюцца суседзі, далучаюцца з розных двароў невялічкія групкі. Нема сімволікі, пакуль ніякой нема, але людзі скандуюць «Жыве Беларусь», ідуць і спрабуюць яшчэ спалучыцца з іншымі калонамі, якія мусяць быць таксама недзе паблізу. Так што пакуль я назіраю адну з калонаў, якая рухаецца па менскіх дварах у раёне Камароўскага рынка. Канкрэтную лакацыю не называю, але проста вось кажу, да, і весь час маленечкі такія ручайкі далучаюцца людзі. Калі на пачатку гэта было, можа быць, некалькі сотень, то цяпер гэта, 1000 ўжо чалавек ёсць. Вось мы маем таксама інфармацыю, што ва ўручы вось такімі маленькімі ручайкамі злілася калона ўжо ў 4000 чалавек. Да яе далучаюцца яшчэ меншыя калоны з іншых раёнаў горада. Людзі выйшлі на дарогу, але прапускаюць грамадскі транспарт. Вось такая інфармацыя. Дзякуй вялікі, Каця. А ў нас тым часам з'явілася відэа таксама таго, як у розных раёнах Менску адбываюцца выбухі і стральба ідзе. Давайце паглядзім.
выстрелы возле Грин-Сити. Или что это? Только что были слышны взрывы. Можна паглядзець, як адбываюцца гэтыя выбухі і страляніна. Ўсё ж такі напружвае гэта ўлады. Бачна, што людзей не так і шмат, але ўсё роўна прымяняюцца спецсродкі, абсалютна, мне здаецца, непрапарцыйныя той нават небяспецы, якую гэтыя пратэстоўцы ўяўляюць для гэтых уладаў. Для ўладаў сам па сабе пратэст ужо небяспека. І яны імкнуцца, перш за ўсё, зачысціць вулічную прастору, пра тое, што я казаў. Перанесці пратэст на перыферыю, фактычна, ў гэтыя двары і зрабіць з двароў гетта, што мы назіраем зараз. І фактычна Мінгарвыканкам выдаў гэты, мы бачылі загад, 15 асобых тэрыторыяў, дзе патрэбна навесці асобы парядак, як там у рэзалюцыі гэтай напісана. Што гэта азначае? Гэта фактычна зачыстка вось гэтых лакальных прастораў. Безумоўна, для ўладаў гэта сітуацыя да самага канца будзе напружваць. Яна будзе да самага апошняга моманту з'яўляцца непрадказальнай, бо як толькі ціск і рэпрэсіі спадуць, то ізноў хваля пратэсту. Ён жа нікуды не дзяецца, энергія пратэсту. Яна будзе выбухаць у тым ці іншым месцу. Таму для ўладаў задача мінімум гэта фарміраванне атмасферы тэрору, вось гэтага непрапарцыйнага, бо тэрор ёсць непрапарцыйны адказ на пагрозы. І тая сітуацыя гэта пагроза, агульная сітуацыя пратэста, агульная сітуацыя маршаў, гэта пагроза, неважна, мірны ён, не мірны. І таму нават калі б ён быў бы самы мірны, гэта бы не спыніла і не спыніць тэрору. Для Лукашенка на сённяшні момант задача нумар 1 – гэта усялякім коштам замацаваць свае пазіцыі палітычныя, захаваць уладу, як мінімум праправіць 5 гадоў. Я думаю, што ягоны падыход да уласнага месца, да сваёй улады не змяніўся, і мы бачым, што гэта фактычна ўплывае на ўсе ўзроўні улады, і вось гэтыя злівы размоваў ад прэс-сакратара для кіраўніка федэрацыі хакею, яны паказваюць, што ўся сістэма зараз працуе на, першае, на тэрор і зачыстку прасторы пратэсту, і другое, на узмацненне, на захаванне ўлады Лукашенка, бо яны вельмі добра разумеюць, што іх далейшы лёс і жыццё у тым ліку залежыць ад таго, як доўга Лукашенка зможа заставацца пры ўладзе, і ад таго, ці можна будзе захаваць вось гэтую аўтакратычную сістэму пасля Лукашенка. Таксама зноў на секундачку пераключымся, таму што маем злучэнне тэлефоннае з Галінай Абакунчык, якая знаходзіцца ў Каменнай Горцы. Галя, чуеш нас? Распавядзі, калі ласка, што вакол цябе. Вітаю вас, так, добра чую. Зараз я сапраўды знаходжуся ў мікрараёне Каменная Горка, гэта ўскраіна Менску, станцыя метро. Тут стаіць некалькі сотняў чалавек. Наколькі мне бачна, тут дастаткова шмат людзей па дарозе рухалася сюды з цэнтра Менску. І тут некалькі хвілінаў таму яшчэ заставаліся мікрааўтобусы, якія з супрацоўнікамі спецслужбаў, якія некалькі разоў выбухалі светла-шумавыя гранаты. Людзі збіраліся тут на прыступках крамаў буйных гандлёвых цэнтраў, разбегаліся ў розныя бакі. Яны з паўгадзіны стаялі і выхоплівалі людзей, якіх маглі дастаць, вось так кропкава, як гаворыцца. Але літаральна некалькі хвілінаў, як яны з'ехалі, людзі зноў вяртаюцца на сваё месца. Але перад гэтым мы вярталіся з цэнтра горада і, напэўна, ўжо ведаеце, нашы гледачы таксама ведаюць, што цэнтр горада цалкам блакаваны, усе пратэсныя двары пад пільным кантролем, мікрааўтобусы, дзяжурныя нарады міліцыі, пешаходныя нарады. Тое ж самае адбываецца каля Прытыцкага, каля Пушкінскай, каля двора Перамен и также Новой Боровой. Там, где резиденция, докладнее Палац Республики, там находится отщепление, там находится
пожарные машины, там знаходяцца броневики с кулеметами на версиях. Каля десятка таких машин убачили у дворцы Палаца Республики. Таксама отчеплена стэла вайскоўцамі, і таксама стаяць пожарные машины з лодками, відаць, у спадзяванні вылоўліваць людзей, якія будуць спрабаваць уцячы праз раку. І вось адтуль з Пушкінскай люди колоннами выходили з дворов, 12:30 выходили из дворов и рушили сюда, не в центр города, а сюда на окраины, на ускраину. И довольно такие великие сотни людей, сотни, можно говорить, там тысячи людей, которые вот концентруются тут на ускраине. Пока что люди стоят, никаких подій не отбывается, але занимают бело-червоно-белой стяги и погони. И так само вот с боку города, с центру города сюда еще протягиваются люди. Галіна, дзякуй вялікі за тое, што сочыш за падзеямі распавядаеш нам. Будзем яшчэ вяртацца і звязвацца з табой, каб даведацца, што ў гэтым раёне адбываецца крышачку пазней, будзе адбывацца крышачку пазней. Мы вяртаемся да размовы з Паўлам Мусавым, доктарам палітычных навук. Вось вельмі шмат крытыкі, таксама ў каментарах тут бачу, што не ўсім падабаецца тое, што вы кажаце. Дарэчы, вось толькі што наша карэспандэнтка казала пра ачапленне ўсяго цэнтру і пра тое, што мабілізацыя ўсё ж такі ў горадзе з боку сілавых ведомстваў вельмі высокая, і ім прыходзіцца прэвентыўна рабіць больш, чым як бы пратэстоўцы сённяшнія ў стане як бы паказаць. Вось ці гэта не ёсць пярэчанне таму, пра што вы казалі ў самым пачатку, што цяпер яны могуць расслабіцца, калі ў дварах гэты пратэст адбываецца? Ну, мы таксама бачым, што яны ізалююць двары, і не так фактычна жывой сілы патрэбна даволі, не патрэбна столькі шмат, колькі, напрыклад, падчас такіх грунтоўных маршаў. І тут, ну, скажем так, даволі цяжка сказаць такія аптымістычныя рэчы, якія б усім падабаліся. Тая сітуацыя, якая... Эксперты часта кажуць рэчы, якія могуць не ўсім падабацца. Тая сітуацыя, якая зараз адбываецца, мне вельмі моцна прыгадвае 2011 год, калі менавіта з цэнтру паступова гэтыя маўклівыя акцыі, яны, канешне, не былі такія масавыя, такія энергічныя, як, безумоўна, гэтыя маршы, але тым не менш мы памятаем, што з цэнтру паступова гэтыя маршы пераносіліся на перыферыю, дзе фактычна лёгка зачышчаліся і у сутнасці потым і скончыліся. Таму вось гэта асноўная праблема, асноўная праблема ўсіх маршаў. Калі яны пераносяцца на перыферыю, то фактычна яны пачынаюць аслабляць свой ціск. І, безумоўна, не трэба думаць, што ўлада там зменіць тактыку, падыход да аховы цэнтра, да ізаляцыі цэнтра, але так ці інакш менавіта канцэнтрацыя пратэсту вакол цэнтра і галоўны план или галоўная мэта рушэнне менавіта ў цэнтр стварае найбольшую пагрозу для ўлады, бо цэнтр гэта канцэнтрацыя і сімвал любой улады. Таму цэнтр будзе заўсёды выглядаць як крэпасць, а сыход пратэсту на перыферыю гэта зменшэнне ціску на цэнтр, на сістэму ўлады. Але вось мы бачым, калі праводзіць паралелі з 11-м, заходзілі тады людзі як бы на ўскрайкі Менску, так, з цэнтру пераносілі гэтыя акцыі. Але тады не было такога палітычнага крызісу, як сёння ў Беларусі. То бок сёння мы можам казаць пра зусім іншы стан абсалютна рэчаў. Ці гэта азначае, што вось з гэтым пераносам, з гэтым здрабненнем гэтых маршаў будзе развязаны і палітычны крызіс у Беларусі, і ўсё будзе па-ранейшаму? Калі мы кажам пра тактыку, гэта адно, то бок мы параўноўваем тактыку. Калі мы кажам пра агульную сітуацыю, гэта, безумоўна, іншае. І таму тыя сродкі, якія зараз, і той тэрор, які зараз задзейснены ўладамі, ён, безумоўна, у разы, у тысячы разоў большы, чым гэта было ў 2011, 2010 і 2006 годзе. Але мы знову сыходзім да пытання, якую мэту ставіць улада, якую мэту ставіць пратэст.
Пратэст ставіць, безумоўна, мэту першае, гэта утрыманне сітуацыі ў Беларусі на вельмі высокім узроўні палітычнага, эканамічнага, сацыяльнага крызісу і пераход улады, змена ўлады. Якую мэту ставіць перад сабой стратэгічную і тактычную ўлада? Гэта спыніць пратэсты, заціснуць, задавіць іх і стварыць у краіне фактычна вайсковы рэжым з атмасферай агульнага тэрору. Фактычна вось гэтыя мэты, яны з аднаго боку тэрор і з іншага боку памкненне захаваць прэсінг, яны супадаюць, яны прыводзяць да крызісу. І з гэтага, фактычна з гэтай патавай сітуацыі не выйсці, пакуль не будзе задаўлены пратэст на скажем, узроўні ўсёй краіны. І ўлады імкнуцца да таго, каб гэты пратэст задавіць, каб у краіне фактычна стварыць атмасферу страха. І ці ўдасца гэта зрабіць уладам, ці не, фактычна вырашыцца на працягу гэтых 2-3 тыдняў да святаў. Безумоўна, можна фактычна канстатаваць, што да святаў сітуацыя не зменіцца, што Лукашенко да Новага году не сыдзець з пасады, якую ён захапіў фактычна сілай, што ён не пойдзе ні на якія дыялогі, што фактычна сістэма будзе працаваць у тым рэжыме, у якім яна працуе зараз, то бок тэрор, рэпрэсіі, ціск, збіцці, гвалт і гэтак далей, бо фактычна інакш ужо зараз яна існаваць не можа. Пытанне зараз такое, ці змена тактыкі, ці змена падыходу да пратэсту захавае энергію пратэста на тым узроўні, каб працягваць аказваць ціск на ўладу ці не. І я яшчэ раз кажу, бо, безумоўна, такая наша сітуацыя сённяшні дзень такая, што прадказаць на 100%, што будзе там праз тыдзень, праз 2, праз 3 даволі цяжка. Але калі пратэст на высокім узроўні, каб падтрымліваць крызіс, каб дэмаралізаваць сістэму, каб трымаць яе ў напружанні, не здолее пратрымацца там 3 тыдні ці месяц, безумоўна, гэта будзе значная палёгка для сістэмы. Але мы зараз разглядаем усю гэтую сістэму, і вы распавядаеце, як замкнёную, як быццам няма яшчэ вонкавых нейкіх гульцоў пры гэтым. Але мы бачым, што ёсць і вонкавыя таксама гульцы. Гэта, умоўна, Расія, краіны заходняй Еўропы, магчыма, ЗША, якія таксама прынялі зараз у першым чытанні гэты акт дэмакратыі ў Беларусі. Усё ж такі Святлана Ціхановская спрабуе запусціла гэты працэс таго, каб Губазік і АМАП прызналі тэрарыстычнымі арганізацыямі, што таксама можа паўздзейнічаць. Заўтра умоўны такі амапавец паедзе на адпачынак у Турцыю, так, а яго затрымаюць. Умоўна, я проста хачу прадбачыць, што можа быць далей, што можа адбывацца. Тыя ж краіны заходняй Еўропы могуць здзеяць на эканоміку Беларусі і даволі даткліва, балюча могуць вельмі параніць беларускую эканоміку. Зараз ідзе гаворка пра тое, каб пераносіць усе нашы патокі экспартныя Беларусі з літоўскіх портаў у Расію. Расія супраціўляецца таму, што яны хочуць вышэйшы тарыф, Беларусь кажа, нам тады гэта невыгадна і так далей. То бок застаюцца вось гэтыя Галандыя, Вялікая Брытанія, якія набываюць вельмі шмат нашых нафтапрадуктаў, краіны захаду, якія купляюць нашы таксама калійныя ўгнаенні. То бок ёсць вось гэтыя кропкі, на якія можна націснуць. Неўзабаве, магчыма, будзе прыняты таксама пакет санкцыяў супраць бізнэсоўцаў Лукашэнкі, якія таксама могуць пачаць ціснуць на яго ў пэўнай ступені. Гэта той жа Александр Машэнскі, якому вельмі не хацелася б патрапіць пад санкцыі, хаця б таму, што яго бізнес часткова звязаны з краінамі. Ён ўсё ж такі імпартуе пэўныя тавары, перарабляе на сваіх там заводах умоўна. І таксама ёсць іншыя бізнэсоўцы. То бок, акрамя гэтага пратэсту ёсць яшчэ фактары, якія могуць вельмі моцна ціснуць на ўлады. Як вы прадбачыце, будзе там развівацца? Па-першае, хацелася б дачакацца, калі насамрэч такія сістэмныя санкцыі будуць прынятыя, перш за ўсё еўрапейскім звязам, бо фактычна санкцыі з боку Злучаных Штатаў Амерыкі, улічваючы той факт, што Беларусь не вельмі моцна арыентаваная на эканамічныя адносіны з ЗША, там тавараабарот там недзе там 500 мільёнаў даляраў, гэта не будзе вельмі моцнай стратай. Тым больш, што мы ведаем, што акт пра дэмакратыю быў уведзены
у 2004 годзе, там яшчэ за часоў прэзідэнта Джорджа Буша малодшага. А што тычыцца еўразвязу, то хацелася б спадзявацца, што насамрэч тая сістэма санкцыяў і не толькі эканамічных, але палітычных, напрыклад, уключэнне МАП ці Губазіка ў спіс экстрэмістаў будзе рэалізаваны. Я у дадзеным кантэксце пакуль што сумняюся, што нават дойдзе да разгляду гэтага пытання, бо там даволі шмат пэўных юрыдычных аспектаў. Варта прыгадаць нават той факт, што Януковіча выключылі са спісу Інтэрпола ягонае атачэнне. Хаця на Ўкраіне мы ведаем, ідзе вайна, і людзі гінуць. Там канкрэтная адказнасць канкрэтных палітычных кіраўнікоў і вядомыя ліцы. А пра арганізацыі то нават і не кажу. Гэта першы момант. Эканамічныя санкцыі, так, было б добра, калі б уведзены быў такі шырокі спіс менавіта эканамічных санкцый у дачыненні да прадстаўнікоў бізнес-элітаў, умоўна кажучы, атачэння Лукашенка, але мы таксама памятаем, як марудна гэта ўсё рэалізавалася ў 2011 годзе, канечне. І зноў сітуацыя іншая. Ці будзе у еўрапейскіх палітыкаў воля і палітычнае жаданне рэалізоўваць гэтую палітыку, таксама велізарнае пытанне, улічваючы, як доўга яны ўводзілі спіс і прымалі спіс 40 асобаў, якія былі непасрэдна задзейснены ў рэпрэсіях. Таму давайте перад тым, як аналізаваць, да чаго гэта можа прывесці, пачакаем, калі гэта будзе рэалізавана. Безумоўна, для уладаў гэта будзе даволі моцная, жорсткая палітычная, эканамічная ізаляцыя. Тым не менш, з іншага боку, мы маем таксама Расію, якая не зацікаўлена ў калапсе, перш за ўсё, аўтарытарнай сістэмы. І гэта трэба разумець, што Расія, нават калі яна пагодзіцца на тое, каб ад улады адціснуць Лукашенка праз там канстытуцыйную рэформу, знову нават гэтае слово ўжываць, канстытуцыйная і рэформа у дадзеным кантэксце неяк не мэтазгодна, але калі будуць прынятыя новыя папраўкі ў канстытуцыю, праз гэта можа Расія нейкім чынам паўплываць на адыход Лукашенка, хаця асабіста я таксама ў гэтым сумняюся, бо Лукашенка гарант аўтарытарнай стабільнасці менавіта палітычнай і арыентаванасці на Расію. Але нават калі дапусціць, што Расія зацікаўлена ў хуткім сыходзе Лукашенка з пасады кіраўніка краіны, трэба разумець, што Расія абсалютна не зацікаўлена ў тым, каб у Беларусі змянілася сістэма з аўтарытарнай, аўтакратычнай на дэмакратычную, на такую сістэму, пры якой магчымы адыход Беларусі ад стратэгічных геапалітычных праектаў Расіі. Ведаеце, вось зноў кажу, расчароўваеце вельмі нашых гледашоў, тых людзей, якія чытаюць вельмі песімістычна, кажуць усе. Я вам задам одно пытанне, вы на яго падумаеце зараз, як адказаць. Гэта што рабіць тады ў гэтай сітуацыі, як можна выйсці, якія могуць прыняць крокі, я не ведаю, каардынацыйная рада, на каго трэба ўплываць, да каго трэба грукацца, каб магчыма развязаць гэты палітычны крызіс з найбольшай выгадай для беларускага народу, перш за ўсё, каб у нашай краіне была магчымасць уплываць на тыя рашэнні, якія адбываюцца вось сёння гэтымі людзьмі, якія, па сутнасці, захапілі гэтую ўладу. А пакуль што, на секундачку, яшчэ раз перанесемся ў Менск. Мы маем кадры таксама чарговыя вось гэтых выбухаў, разгонаў таго, што там адбываецца. Давайте іх паглядзім, а пазней наш карэспандэнтка раскажа пра тое, што адбываецца там на вуліцах.
Ну, вось як бачым такія кадры, натоўп проста людзей выціскае з гэтых людзей у форме, з месцаў, дзе яны выходзяць пратэставаць, ды страляюць у адказ светлошумовымі гранатамі, але што таксама характэрна, людзі ўжо нават не рэагуюць, гэтыя гранаты выбухаюць, а людзі нават не ўцякаюць. На сувязі з намі Ганна Галёта, яна гатовая распавесці пра тое, што адбываецца зараз у адным з такіх месцаў, дзе збіраюцца пратэстоўцы. Ганна, ці чуеш нас? Так, я чую вас. Калі ласка, распавядзі, у якой кропцы ты знаходзішся? Я зараз знаходжуся каля метро «Спартыўная». Справа ў тым, што хвілін 10-15 таму калона на Пушкінскай рушыла ў бок «Спартыўнай». Калона, ну, з двух бакоў калона дайшла да станцыі метро «Спартыўная». Спачатку прыехалі два аўтазакі, потым прыехала з дзесятак бусаў і разагнала калону, і таксама былі затрыманні. Ці шмат было затрыманых людзей? Не, я думаю, што не шмат, но некалькі затрыманняў я бачыла. Людзі спрабавалі нейкім чынам перашкаджаць сілавікам вось у гэтым затрыманнях, таму што мы бачылі неаднаразова спробы адбіваць затрыманых. Ці гэтым разам штось такое назіралася? Не назіралася, людзі уцікалі, вось калона разбеглася ў розныя бакі, ну і некалькі чалавек затрымалі. Дзякуй вялікі. Ганна Галёта была на сувязі. Вось так, тое, што зараз адбываецца на вуліцах Менску, вы бачыце, гэтыя светлашумовыя гранаты ўжываюць нават супраць групаў, ну, у сотню, можа, пратэстоўцаў. То бок ужо не патрэбна нават некалькіх тысячаў. Па сутнасці, тэрор проста, ну, зашкальвае. Хаця сілавікі, моя тэорыя такая, што проста не ў стане прывесці шмат людзей, вымушаныя маленькімі групамі вось сачыць за тым, што адбываецца, таму што трэба перакрыць, па сутнасці, увесь горад сіламі, невялікімі, абмежаванымі сіламі. І таму нашмат хутчэй ідуць у ход вось гэтыя спецсродкі. Вяртаюся яшчэ да гэтага пытання. Павел Усаў, доктар палітычных навук. Апошняе пытанне, якое я вас прасіў падумаць, што рабіць у такой сітуацыі, калі такі песімістычны прагноз па тым, што адбываецца ў Беларусі, і няма надзеі на нейкіх вонкавых гульцоў, якія б маглі б нейкім чынам дапамагчы ці змяніць вось гэты баланс сілаў, што рабіць? Навогуле спадзявацца на знешнепалітычных гульцоў гэта памылка, трэба спадзявацца выключна на свае уласныя сілы. На жаль, прыклад Украіны паказаў, што фактычна знешнепалітычны ўплыў, на жаль, не заўсёды эфектыўны, тым больш, што калі мы кажам пра захад, заходні знешні ўплыў, ён абмежаваны ў пэўных сродкаў, і тут усё ж такі трэба таксама разумець, што ёсць пэўнае супрацьстаянне Захад і Расія, калі мы кажам і пра Украіну, і пра Беларусь. Што рабіць у дадзеных умовах? Ну, трэба разумець, што зараз рэвалюцыя з хуткага працэсу, які мог бы змяніць сітуацыю ў Беларусі на пачатку жніўня, пераходзіць у працэс пазіцыйнай барацьбы, пазіцыйнага супрацьстаяння. І тут асноўнае пытанне, ці зможа пратэст абараніць сваю прастору, ці змогуць прадстаўнікі вось гэтага пратэснага, альтэрнатыўнага, апазіцыйнага руху абараніць сваіх прыхільнікаў, сваіх сябраў у школах, у універсітэтах, на заводах, у іншых пляцоўках, у шпіталях, калі лекараў звальняюць, ці здольны калектыў лекараў таго ці іншага шпіталю абараніць сваіх сябраў, не дапусціць да іх звальнення. Але мы бачылі прыклады, напрыклад, аднаўленні студэнтаў загадам Александра Лукашэнкі. Аднаўленне студэнтаў гэта маніпуляцыя чыстай вады, гэта нічога супольнага да фактычна абароны уласна студэнтамі ці выкладоўцамі гэтых студэнтаў няма. Мы бачым, як гэта аднаўляецца. Студэнтаў фактычна змушаюць прыняць умовы гульні уладаў, якія навязваюцца там рэктарам ці яго намеснікам па бяспекі ўжо ёсць такі. А гэта, безумоўна, КГБ, там можа змушаюць нейкія падпісаць лаялькі, гэтак далей. Гэта не тое. Гэта недапушчэнне звальненняў. Гэта калі б, напрыклад,
з БДУ там 3-5 студэнтаў звальняюць, весь БДУ перастае вучыцца, і выкладоўцы, і студэнты. Гэта тое, што называецца агульная салідарнасць і самаабарона на ўзроўні палітычным, на ўзроўні псіхалагічным, калі адміністрацыя фактычна, каб дасягнуць мэты, павінна альбо зачыніць увогуле універсітэт, разагнаць, як гэта было з тэатрам Янкі Купала, альбо зачыніць шпіталь, альбо ввогуле зачыніць там завод, калі б усе там на тым жа Белазе, на тым жа БМЗ. Так, выйшлі бы ўсе. А на жаль, вось звольнілі 50 чалавек, але Беларусь-Калі там 20 000 чалавек. 20 000. І што яны робяць? Яны працуюць. Самае цікавае, што першыя дні спыняліся нават цэлыя руднікі і не працавалі, але зараз мы гэтага зусім не назіраем. Вось гэта тое, што называецца велізарны ўзровень салідарнасці. І без гэтай мабілізацыі менавіта лакальных супольнасцяў, універсітэтаў, прадпрыемстваў ці шпіталёў, на жаль, улады змогуць проста павыціскаць найбольш актыўных людзей і праз гэта усталяваць у гэтых лакальных супольнасцяў атмасферу страха, атмасферу тэрора, калі прыватная асоба, проста асоба будзе баяцца за свой заўтрашні дзень. Гэта абсалютна нармальная чалавечая рэакцыя, але калі яны будуць дамінаваць, пакуль не будзе пачуцця ўнутранай салідарнасці і ўнутранага. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Павел Усаў, доктар палітычных навук, і рэцэпт больш салідарнасці. І калі людзі змогуць аб'ядноўвацца, адстойваць сваіх звольненых, сваіх выключаных з універсітэта, толькі тады пратэст далейшы зможа вымушаць улады ісці на нейкія саступкі, і сітуацыя будзе мяняцца. Тым часам у Менску маем зноў новыя кадры таго, што там адбываецца. Давайте паглядзім вось гэтыя жахлівыя відэакадры. Класс! Ух ты! Блин, так волнительно, да? Такого у нас вообще. Вось бачым, калоны ўсё ж такі людзей збіраюцца, даволі вялікія, але людзі гэтыя ў форме без апазнавальных знакаў вельмі часта яны ўсё ж такі прымяняюць гэтыя светлашумовыя гранаты, спрабуюць разагнаць, так як і казалі, хутчэй за ўсё парог вось гэты ужыванне гэтых спецсродкаў ён панізіўся, таму што у гэтых сілавых ведомстваў проста не хапае людзей, каб кантраляваць вось гэты пратэст у раёнах і дварах, і яны ўжываюць, не вагаючыся, гэтыя светлашумовыя гранаты. На сувязі з намі з Сухарова Алесь Баразенко. Алесь, прывітанне, распавядзі, калі ласка, што адбываецца вакол цябе? Вітаю, студыя. Я зараз не ў раёне Сухарова ўжо, а ў раёне метро Каменная Горка. Гэта адна з тропак, дзе было анансавана вялікае скапленне людзей, вялікая кропка для збору людзей. Недзе о 13-й я стаў сведкам таго, як пачаліся тут затрыманні, яны працягваюцца і зараз. Пры затрыманнях супрацоўнікі сілавых структур без апазнавальных знакаў паводзілі сябе даволі брутальна, ужываліся светлашумовыя гранаты чарговы раз, былі стрэлы ў паветра з вогнестрэльнай зброі. Зараз затрыманні працягваюцца на кожным з выхадаў перыядычна, на кожным з выхадаў станцыі метро Каменная Горка. Подъезжает такая колонна с
ўжо класічных мікрааўтобусаў, да іх далучаюцца аўтазакі і машыны ДАІ, якія перакрываюць рух у гэтым раёне вуліцы Прытыцкага. Пачынаюцца затрыманні, потым затрыманых перавозяць у аўтазакі, і гэтае кола пачынаецца чарговы раз. То бок на кожным з выхадаў перыядычна прыязджае такая групоўка сілавікоў і пачынаюць затрымліваць людзей. Колькі тут зараз пратэстоўцаў, сказаць цяжка насамрэч, таму што, па-першае, яны разгрупаваныя на кожным з выхадаў таксама. Калі пачынаюцца затрыманні, людзі разбегаюцца па дварах. Вось. Ну, але так, на першы погляд, тут, у раёне Каменнай Горкі, агулам каля некалькіх тысячаў можна было налічыць. І вось зараз я стаў сведкам, як некалькі чалавек выйшлі ўжо на праезжую частку на вуліцы Прытыцкага. У аднаго з іх у руках бел-чырвона-белы сцяг, побач супрацоўнікі ДАІ. Вось гэта хіба першая папытка, першая спроба зараз выйсці пратэстоўцам на праезжую частку. Ці шмат затрыманых, Алесю? Можаш сказаць, колькі гэта? Гэта дзесяткі людзей, гэта сотні людзей? Ну, менавіта ў гэтым раёне і лічба ідзе на дзесяткі дакладна, бо толькі пры мне каля 10 чалавек з аднаго з выхадаў станцыі метро затрымалі, пасля затрыманні працягваліся ў розных кропках. Зараз мікрааўтобусы з'ехалі кудысьці ў двары, хіба будуць устраивать поляванне там, але дакладна лічба ідзе вось менавіта ў гэтай кропцы на дзесяткі затрыманых. Алесю, вось на кадрах у нас, якія зараз бачаць нашы гледачы, людзі не ўцякаюць ад светла-шумавых гранатаў. Частка, канешне, там можа развярнуцца, але большасць нават ужо не пужаецца гэтага ўсяго, а працягваюць ісці. Ці ты назіраеш вось падобнае нешта ў сябе? Так, я стаў сведкам такой сітуацыі, калі пачаліся затрыманні, група з некалькіх дзесяткаў чалавек проста не спынілася і пайшла на сілавікоў. Ім было, ну, па адчуваннях даволі страшна, яны пачалі пяціцца, і, ну, менавіта ў гэты момант затрыманні спыніліся. Група сілавікоў стала бліжэй друг да друга і пачалі пяціцца проста да свайго службовага транспарту. Так, падобныя кадры мы таксама бачылі. Вось гэтыя жанчыны, якія падыходзілі да сілавікоў, яны адыходзілі, менавіта ў гэты момант яны пачалі страляць, але рэціраваліся. Дзякую, Алесю, вялікі. Працягвай сачыць, калі можаш, у бяспецы за тым, што адбываецца. Будзем таксама яшчэ выходзіць з табой на злучэнні. Тым часам вось паведамляюць пра тое, што дзесяткі затрыманых, пэўна, сёння па горадзе, па ўсім гэта будзе значна большая лічба. На жаль, сумная лічба, як і ў кожную нядзелю. Вельмі шмат людзей трапляе ў турмы, пазней праходзяць праз гэтыя сотні. І вось мае калегі кожны раз не стамляюцца інфармаваць вас пра тое, што рабіць у такіх выпадках, калі вас затрымалі, як сябе паводзіць. Гэта вельмі важная інфармацыя для тых, хто выходзіць на вуліцы. Яна можа вам вельмі моцна дапамагчы. І моя калега Аліна Скрабунова паразмаўляла з праваабаронцам з Магілёўскага праваабарончага цэнтру «Вясна» Алесем Райканам. І такая інфармацыя пра тое, як сябе паводзіць пры затрыманні, зараз вашай увазе. На наступныя 2 гадзіны мяне заменяць мае калегі Сергей Пацасон і Юля Лабанова ў гэтай студыі, а я вярнуся з Дзімам Ягоравым яшчэ праз 2 гадзіны. Працягвайце нас, калі ласка, глядзець. Будзем асвятляць сённяшні марш супраць фашызму да апошняй падзеі. Вітаю, шановныя гледачы. Мы запрасілі праваабаронцу з каманды Магілёўскай вясны Алеся Райкана адказаць на пытанні, як сябе паводзіць у стасунках з міліцыяй. Прывітанне, Алесь. Прывітанне. Скажы, што рабіць чалавеку, калі яго затрымліваюць падчас акцыі? Пажадана пракрычаць хаця бы сваё імя і прозвішча дзеля таго, каб праваабаронцы, знаёмыя і сваякі пазней даведаліся пра тое, што ўвогуле затрыманы. Гэта асноўная рэкамендацыя. І па-другое, заўсёды быць пажадана ў нейкай групцы людзей, якая таксама можа быць сведкамі, можа зафіксаваць гэта ўсё на тэлефон. І калі, напрыклад, затрыманне было брутальным, каб пасля гэта відэа ці фота лягло, напрыклад, там у нейкую крымінальную справу ў дачыненні да сілавікоў. А што можа быць расцэнена як непадпарадкаванне пры затрыманні?
Самае галоўнае у гэтым выпадку не вырывацца. Калі вас ужо цягнуць, калі вы ўжо адчуваеце вельмі крэпкае мужское рукапажаце, не вырывацца, ні ў якім разе не лаяцца з міліцыянтамі, проста ціха ісці. Бо калі вы будзеце вырывацца, гэта ў лепшым выпадку будзе расцэнена менавіта як непадпарадкаванне, у дрэнным выпадку гэта ўвогуле як супраціў супрацоўніку міліцыі, а гэта ўжо крымінальны артыкул. Вас чалавека затрымалі, вязуць у аддзел міліцыі. Што яго чакае далей? То можа быць усякае. Па-першае, чалавека могуць проста падтрымаць там 5 гадзінаў просто так. Па-другое, з ім могуць правесці нейкую ідэалагічную гутарку, напрыклад, там замначальніка РАУС. Па-трэцяе, самае непажаданае, яго могуць проста ў мікрааўтобусе збіць. Кожны такі выпадак гэта штосьці асабістае і нікога не затрымліваюць аднолькава, што называецца. Як весці дыялог з супрацоўнікамі міліцыі? Пажадана, каб вы не злаваліся на супрацоўнікаў міліцыі, каб вы не абражвалі іх, каб не лаяліся з імі, проста спакойна весці гутарку і ведаць пра свае правы. Вы маеце права не сведчыць супраць сябе. Гэта гарантавана нам як артыкулам 27 Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, так і працэсуальна-выканаўчым кодэксам аб адміністрацыйных правапарушэннях. Больш за тое, любую гутарку трэба весці пасля таго, як вас азнаёмілі з вашымі правамі і абавязкамі. Увогуле размаўляць з міліцыянтамі проста так не пажадана. Ўсё ж такі вы не да сяброў прыйшлі на каву, ўсё ж такі вы затрыманы. Супрацоўнікі міліцыі часта задаюць пытанні не пра канкрэтнага чалавека, а пра іншых, трэціх асобаў. Што рабіць з гэтымі пытаннямі? У якасці сведкі вы павінны адказваць на пытанні і павінны адказваць шчыра і сумленна. Калі менавіта на вас вядзецца адміністрацыйны працэс, вы можете, па-першае, ізноў-такі не сведчыць, і проста адмаўляцца ад любой размовы. І па-другое, ніхто ж вам не замінае не пазнаваць тых людзей, якія былі побач з вамі. Нашы гледачы запытваюць, ці варта падпісваць пратакол? Да, абавязкова. І гэта таксама вялікая просьба. Калі вы адмаўляецеся ад подпісу пратакола, гэта нішто не мяняе. Таму лепш падпісваць. Больш за тое, пратакол – гэта ваш сродак абароны. Калі вы прачыталі пратакол і вам штосьці там не спадабалася, вы уважліва глядзіце, штосьці там выкрэсліваеце, падкрэсліваеце, там, пішаце тое, з чым вы не згодны, і пасля гэтага толькі падпісваеце. А што наконт права на абаронцу, на адваката? Абаронцам з самага пачатку адміністрацыйнага працэсу, то бок з моманту затрымання, можа выступіць альбо адвакат, альбо ваш бліжэйшы сваяк. Можна, па-першае, зараз у нашыя часы ўсё ж такі мець нейкую папярэднюю дамоўленасць з нейкім адвакатам, што калі вас затрымліваюць, вы там адразу называеце, што вось Іванов Іван Іванович, мой адвакат, калі ласка, выклікайце яго. Тады яго павінны будуць пусціць, але, як паказвае практыка, ізноў-такі гэта не на 100%. У пратаколе ёсць такое пытанне. Ці прызнаеце вы сваю віну? Вось як правільна на яго адказаць? Тое, што вы выйшлі там на нейкі менавіта мірны, я гэта падкрэсліваю, менавіта мірны мітынг ці мірную акцыю, нічога там дрэннага не рабілі, а проста там, я не ведаю, прайшліся, гэта не робіць вас у нечым вінаватым. Канстытуцыя нам гарантуе права свабоды мірных сходаў, міжнародны пакт аб грамадзянскіх палітычных правах. Тое, што вы там удзельнічалі, не дае вам цалкам сказаць, што мяне там не было, я таму не прызнаю віну. Самым лепшым на дадзены момант выхадам, напэўна, ёсць тое, што можна прызнаць удзел у акцыі, але не прызнаваць сваю віну, бо нічога дрэннага вы не рабілі. Калі ў раўсці чалавек адчувае, што справу на яго фальсіфікуюць, як яму рэагаваць? Абавязкова уважліва чытаць пратаколы, бо калі у вас не супадае там час ці месца вашага затрымання, напрыклад, ці час ці месца там правапарушэння, гэта добрая нагода дзеля таго, каб пазней гэтая справа была альбо адменена, альбо была хаця б суда напраўлена на дапрацоўку. А што датычыцца сітуацыі, калі чалавека выклікаюць праз позву, напрыклад, ці праз тэлефонную гутарку? Хтосьці кажа, што і дагэтуль трэба ісці толькі вось па папяровай позве, якая там падпісана, каб яна была патрэбным чынам аформленая. Але справа ў тым, што зараз, калі чалавеку тэліць на тэлефон і кажуць, а падайдзіце, калі ласка, сёння, а чалавек кажа, ашліце мне, калі ласка, пісьмовую позву, вельмі часта бывае так, што пасля гэтых словаў міліцыянты проста заяўляюцца альбо на працу, альбо да хат, і чалавека проста забіраюць. Гэта самы не лепшы выпадак, бо ўсё ж такі чалавеку перад паходам у той жа РАУС лепш, канешне, падрыхтавацца. Як маральна і псіхалагічна, так і фізічна. Взяць з сабой там пасту зубную, шчотку зубную, там нейкія цёплыя рэчы, на всялякі выпадак.
Бо вельмі шмат хто так вось адмаўляецца, грае ў прынцыповасць, потым аказваецца без нічога на ічу. А што калі позва прыходзіць сваяку ці ў размове тэлефоннай цябе шукаюць праз сваяка? Калі ў позве ваше імя, менавіта вам позва і павінна быць уручана. Таму сваякі маюць права не падпісваць і не перадаваць гэтыя позвы. То бок, калі да іх прыходзіць міліцыянт, ваша маці ці бацька ці сестра, ці брат, ці хто заўгодна, могуць сказаць, што калі ласка, шукайце самі, хлопцы, напэўна, вы добрыя хлопцы, але вось самі, без мяне. А што рабіць, калі твой сваяк знік, напрыклад, пасля акцыі пратэсту? Усе раусы, якія ёсць у вашых гарадах, трэба іх абтэльваць і запытваць. Іван Іванович Іванов, у вас такі ёсць? Хутчэй за ўсё, вам ва ўсіх раусах скажуць не. Пасля гэтага вы тэліце ў ічу. Запытвайцеся ў іх. Трэці момант, ён можа быць дзе-небудзь у абласной управе. Напрыклад, зараз такое таксама практыкуецца, і гэта значыць, што з ім хутчэй за ўсё працуе альбо губазік, альбо крымінальны вышук. Калі яго нідзе няма, мы робім самае лагічнае, што можна ў гэтай сітуацыі зрабіць. Калі чалавек знік, мы пішам заяву аб тым, што чалавек прапаў. Гэта можна зрабіць альбо вусна праз 102, праз тэлефон, альбо ехаць у раус і пісаць. Каб пісалі заяву, што чалавек вось такі-такі-то знік. Хутчэй за ўсё, прыкладна праз гадзіну чалавек раптам знойдзецца. Калі чалавека ўсё ж такі затрымалі на 72 гадзіны да суду, ці ўжо арыштавалі пасля суду, то што рабіць сваякам? Зараз, наколькі я разумею, палітыка ўжо такая, што чалавек, які сядзіць менавіта ў статусе затрыманага, для яго перадачы могуць не прыняць. У любым выпадку трэба намагацца перадаць хаця б нейкія гігіенічныя сродкі і нейкае цёплае адзенне, бо ўсё ж такі зараз не лета. Дзякую вялікі за гэтую размову. А я нагадаю, што пра правы чалавека нам распавёў праваабаронца з каманды магілёўскай вясны Алесь Райкан. Ведайце свае правы і патрабуйце іх выканання. Аліна Скрабунова, Белсат. 106-й дзень супрацьстаяння ў Беларусі, марш супраць фашызму. Менавіта так называецца сённяшняя нядзельная акцыя пратэсту. І паводле плану людзі збіраюцца ў сваіх раёнах. Аднак у некаторых частках Менска ўдалося ўтварыць нават калоны на некалькі тысяч чалавек, на што сілавікі адказалі зноў жа гвалтам. І за развіццём падзеяў працягнем сачыць мы, Сергей Падсасонны. Юлія Лабанова, гаспадарства, цягам наступных 2 гадзінаў будзем разам з вами. Ужытыя спецсродкі, вядома, пра Каменную горку, таксама паўднёвы захад, гэта Малінаўка і праспект Дзяржынскага. Чуваць былі стрэлы ў Масюкоўшчыне, і гэта вуліца Альшэўскага і скрыжавання з Глебкі. Вось такія апошнія дадзеныя, тое, што адбываецца на дадзены момант у сталіцы, але новая тактыка гэтага 106-га дня пратэсту і маршу супраць фашызму, калі людзі не збіраюцца ў адной вялікай калоніі, а па сваіх раёнах, яна працуе. Вось такія кадры са сталіцы гаспадарства. Каменная горка, спецсродкі, паўднёвы захад, спецсродкі таксама адчуваць
Стрэлы, на жаль, марш супраць фашызму у дзеянні, хаця вы ў сваіх каментарах нам пішаце, што гэта дзеянні НКВД. НКВД фашызм хіба адно і тое ж злачынства. Так, ну і ўжо ад самай раніцы, канешне ж, спрабавалі рыхтавацца сілавікі да пратэстаў, звозілі па традыцыі спецтэхніку і ў цэнтр, і двары, якія адзначаліся сваёй актыўнасцю, пільнавалі таксама людзі ў балаклавах. Ну, вось такім чынам спрабуюць аказваць даўленне, гвалт на людзей, ужываць спецсродкі, тым не менш, як ужо адзначалася табою ў эфірах, што значна складаней дзейнічаць, калі няма такога вядомага плану, калі людзі хаатычна збіраюцца і ўтвараюць групы лакальныя. Групы лакальныя, і гэтыя групы не толькі ў сталіцы спадарства, Ваўкавыск, Жодзіна, Дзяржынск, Заслаўе, Бараўляны. Гэта далёка не поўны спіс, дзе вялікія, невялічкія ручаі, рачулкі збіраюцца ў цэлае мора пратэстаў у Беларусі. Ну і паспрабуем звязацца з Гордняй, даведаемся, што ж адбываецца там. Алексей Кайрыс, наш гарадзенскі калега, ўжо на сувязі. Алексей, вітаем. Што сёння адбываецца ў горадзе? Ці спакойна і ці таксама выйшлі людзі на сваіх раёнах? Ці як гэта выглядае? Добрый день, коллеги. Витаю, шановное господарство. Хочу отзначить, что тыдзень тому, калі вся Беларусь развітвалася с загінулым Романом, у горадні былі вельмі брутальныя затрыманні. Затрымана было больш за 100 чалавек, і таму у гэтыя выходныя тактыка была змененая. Прапанова была наступная. 13:30 жыхары раёнаў выходзяць на прыпынкі, сядаюць у грамадскі транспорт, паўгадзіны праязджаюць і о 14 гадзіне выходзяць на бліжэйшым прыпынку, становіцца ланцуг салідарнасці і з'язджаюць далей. На дадзены момант я мяркую, што акцыя толькі распачалася, і ці актыўна людзі удзельнічаюць яшчэ, цяжка сказаць. Нема, так скажем, зафіксаваных такіх пэўных кропак з ланцугамі салідарнасці на дадзены момант. Ну, да таго ж плюс хочу адзначыць праблемы з інтэрнэтам. Але горад у цэнтры ачэплены, некалькі аўтазакаў, таксама некалькі аўтамабіляў з міліцыяй. Ну і па раёнах, па асноўных кропках, дзе былі раней заўважаны такія больш-менш частыя сустрэчы жыхароў раёнаў, ланцугі салідарнасці і так далей, таксама дзежураць па мікрааўтобусу з сілавікамі. Так што пакуль працягваю назіраць за сітуацыяй. Дзякуем, Алексей, за гэтую інфармацыю. Гэта спадарства Алексей Кайрыс з Горадні. Ведаем, што там таксама людзі не прамаўчалі і не прамаўчаць. Меркавана, што акцыі таксама змяняюць тактыку і будуць адбываюцца і будуць яшчэ адбывацца па раёнах у гэтым абласным цэнтры таксама. І пакуль вядома пра ўжо прынамсі 20 затрыманых, і сярод іх вядомы лекар, рэаніматолаг Зміцер Салошкін. Такую інфармацыю маем са сталіцы. Адбываюцца выбухі святлошумавых гранатаў былі ўжо ў Мосюкоўшчыне, паўднёвым захадзе, на станцыі метро Каменная Горка. Перакрываюць вуліцы, перашкаджаюць руху транспарту, нават грамадскага, каб людзі не змаглі хіба сабрацца і даехаць да нейкіх кропак агульных збору людзей. І зноў пераслед медыкаў, які не спыняецца, прычым у інтэрв'ю тыя медыкі, якія прайшлі затрыманні, яны казалі пра тое, што калі не хочаце, каб вас затрымлівалі, проста перастаньце выходзіць. Гэта галоўная задача гэтак званых уладаў, слабавікоў, таксама, толькі гэтак можна іх называць. 4-й месяц пратэстаў, тым не менш, працягваецца, і хіба спыніць гэтыя пратэсты можа толькі адно — адстаўка былога кіраўніка і узурпатара, які утрымлівае ўладу сілай. І вернемся ў Менск, зірнем, як жа выглядаюць гэтыя самыя затрыманні. Сергей, иди смол. Иди смолой, пожалуйста. Почему подъезды закрыты? Это наш двор! Это наш двор! Это
наш двор! Это наш двор! Это наш двор! Это наш двор! Надо становиться вот так около бусов и не пускать их, чтобы они ходили и всех собирали. Чуваць стрэлы, выбухі, вось такім брутальным чынам зноў дзейнічаюць сілавікі, зноў затрымліваюць людзей, людзі скандуюць гэта наш двор. Ну, вядома, што абурае пра тое, што ў той месца, дзе ты жывеш, прыходзяць невядомыя з закрытымі тварамі і ўжываюць гвалт. Спадарства, вы таксама пішаце свае паведамленні, высылаеце здымкі і кароткія відэафайлы. Калі ласка, пазначайце, дзе, адкуль, з якога месца, дзе гэтыя фотаздымкі, каб мы маглі таксама ў нашым эфіры паведаміць, у якім раёне альбо сталіцы, альбо іншых беларускіх гарадоў, мясцовасцей адбываюцца тыя ці іншыя пратэсты, бо такіх паведамленняў вельмі шмат, і вы гаворыце пра тое, што вось людзі выйшлі, людзі гуляюць, спацыруюць, але мы б хацелі ведаць, дзе гэта адбываецца дакладна. Ну і за супрацьстаяннем у нашай краіне уважліва сочаць са спадзевамі. Таксама ў Расіі вось напярэдадні нядзельнага маршу да беларусаў звярнуўся вядомы расійскі публіцыст Віктор Шендерович. Давайте паглядзім, што ж ён сказаў у сваім звароце. У меня есть счастливая возможность сказать слова поддержки белорусам. Счастливая, потому что нас на самом деле очень много, я думаю, что десятки миллионов россиян с сочувствием и тревогой наблюдают за вашей борьбой, за вашим потрясающим, свободным, ненасильственным выбором. К сожалению, он ненасильственный только с вашей стороны. К сожалению, платить за свободу приходится дорого. Станислав Ежелец говорил, цена, которую приходится платить за свободу, падает, когда растет спрос. Чем больше вас выходит, чем настойчивее вы в своем требовании свободы, тем больше шансов, что удастся избегнуть большой настоящей крови. Тревожно за вас, но нас десятки миллионов, поверьте, тех, кто сочувствует вам и с надеждой смотрит на вас. Живи Беларусь! Это быў зварот Віктора Шендеровича, вядомага расійскага публіцыста. Усюдах сочаць, але таксама гучыць меркаванне экспертаў наконт Расіі пра тое, што Расія, якую большасць беларусаў паводле пытанняў раней лічыла братэрскай краінай, цяпер вельмі скептычна і з расчараваннем падыходзіць асабліва да той палітыкі Владзіміра Пуціна, палітыкі Крамля, якую ў дачыненні беларусаў праз дапамогу Александру Лукашэнку мы ўсе перажываем. Так, безумоўна, ёсць там неабыякавыя людзі, якія таксама нам спачуваюць і не падзяляюць палітыку, у тым ліку Владзіміра Пуціна. Ну і цяпер звернемся да нашага карэспандэнта ў Пінску Віктора Ярушука і даведаемся, як выглядае сітуацыя з пратэстамі там. Віктор, прывітанне. Добрый день, шановные. Ну, у Пінску, як заўсёды, неделя пачынаецца з таго, што па гораду пачинают ездить много милицейских машин. Ну, так само по часе этой недели. Люди сегодня сбираются в основном по разных районах. Я проехал, бачил невеличкие группы людей. Покуль про затримання ніякі я не чув. Зараз я знаходжуся в центрі города. Людей тут мало, максимум за того, что идет дождь. Покуль относно спокойно. Ну, люди ходят, поглядим, что будет далі. Звичайно, у Пінську это все починається після 14-14:30, люди починають збиратися. От, ну, міліціянти ходять,
Ну, пакуль все ціха і спакойна. Але ці шмат, Віктор, міліцыянтаў у Пінску на дадзены момант бачна, ці гэта шараговая міліцыя, ці гэта нейкія іншыя сілавыя структуры, як гэта выглядае? Не, я думаю, что это шараговая милиция, просто сапинская милиция в эти дни поднята на ноги. И тому такое выражение, что их вельми много. Тем больше они пересовываются много на машинах. Так само бачу некоторых людей у штатских, так званых тихарев. А леши, ну, не бачу, как были некие додатковые силы притягнуты. Дзякуем, Віктор. Віктор Ярашук з Пінску, наш калега, і пра тое, што адбываецца ў гэтым горадзе, але пераважна, канешне ж, галоўная падзея сёння ізноў у сталіцы, як традыцыйна апошнімі нядзелямі 106-й дзень пратэстаў, марш супраць фашызму і таксама ўжо вядома пра затрыманне, вядома пра ўжыванне спецсродкаў. Ну і вядома ж, што ўжываюць спецсродкі, затрымліваюць не проста грамадзянаў, але і журналістаў. З пачатку пратэстаў увогуле людзі ў камізэльках прэса ператварыліся ў такую, так бы мовіць, мішень для сілавікоў. На іх распачалося пальнаванне фактычна. І калі раней іх затрымлівалі, іх арыштоўвалі паводле адміністратыўных справаў, то цяпер спрабуюць падвесці і пад крымінальныя. Сярод такіх асобаў Кацярына Андрэева, наша журналістка, якая вяла стрым з плошчы пераменаў, пасля чаго... На минулым тыдні, у мінулую нядзелю ў нашым эфіры, які сабраў рэкордную колькасць гледачоў, але гэты рэкорд нас абсалютна цяпер не радуе, бо нашай калезе і ўсяму Белсату помсцяць цяпер. Кацярына Андрэева змешчаная за краты на 2 месяцы. Прынамсі, яна там будзе. І мы, спадарства, выйшлі на вуліцы сталіцы, запытались, чаму адбываецца ціск на незалежных журналістаў. Меркаванне жыхароў мы хацелі пачуць. І таксама... Пакуль ўсё ж такі пільна перанесемся ў Менск. У нас там працуе наша журналістка. Так, Кацярына Ткаченко. Катя, прывітанне, распавядзі, калі ласка, дзе ты знаходзішся і што адбываецца? Прывітанне. Вот у гэты момант я знаходжуся на пераскрыжаванні Богдановича і Машэрава, праспекта Машэрава. Калі мы спалучаліся з вами апошні раз, я распавядала, як фармавалася калона, якая ішла па дварах і да якой далучаліся маленечкія ручайкі. Вось гэта калона выйшла на Богдановича ў раёне, скажем, крамы Матрошка. Гэта такой вось арыентыр. І да яе далучылася значная колькасць людей, то есть яшчэ одна колонна, якая йшла з боку Бангалор. Гэта колонна, у гэтай колонне былі людзі, якія ішлі з акадэміі навук. Гэта была вялікая такая колонна. Я могу сказаць, што 1003 на той момант ужо было. І гэту колонна не выходзіла на праезжую частку, яна шла в подходниках. І трэба сказаць, што адразу прыехалі аўтазакі. І вийшла невеличка, очапили вулицю Богдановича, і вийшли амаповці, які просто розогнали людей. Люди побігли по дворах і розбігалися. Був хапун у районі вулиці Віри Харужий. Був хапун у районі проспекта Машерова, насупроть былої крами Пресс-маркет. Значит, бусики с силовиками заезжали во дворы. І відавочцы распавядалі, што некалькі чалавек было затрымана на праспекце Машэрава. Сама я гэты момант затрымання не бачыла, але людзі распавядалі, што затрыманні былі. Вось цяпер на вуліцы амаль пуста. Ёсць невялічкія групы людзей, па 2-3 чалавекі, і гэта людзі стэлефаноўваюцца і хіба шукаюць сваіх, таму што людзі прыходзілі з розных канцоў Менску, з розных районаў. Магчыма, у гэтай калоніі, якую разагналі, быў таксама і зялёны луг. І людзі шукаюць цяпер магчымасці альбо спалучыцца са сваімі суседзямі і вярнуцца да хаты. Наўрад ці атрымаецца яшчэ раз сабрацца, таму што калона аўтазакаў паехала в бок Рыгі, і такім чынам, хутчэй за ўсё, ёсць верагоднасць, што там, во дварах, працягваецца хапун. Кацярына, а тыя затрыманні, якія, магчыма, на твае вочы прыпалі, як яны адбываліся, ці жорстка паводзілі сябе сілавікі? Конкретно
на проспект, на вулицу, на Богдановича конкретно не было бачно, чтобы люди просто разбегались, люди бегали у дворы. Конкретно на самой вулице Богдановича и Веры Харузы не было бачно, каб былі затрыманні. Хутчэй за все, затрыманні адбываюцца во дворах. Катя, вось таксама мы говорим про тое, што новая тактыка гэтых пратэстаў, так, гэта пераход у двары, збіранне такімі невялікімі калонамі. Як на твае вочы, ці гэта працуе, ці ўсё ж таки лепш збірацца вялікай калонай, як гэта выглядае на месцы? На месцы першапачаткова падавалася, што гэта нават неблагі план, таму што людзі збіраліся по таких кропках у районе Камаровскага рынка, у районе Кірмаша люди збіраліся, люди стварылі калоны, люди прайшліся па дварах, і гэта з аднаго боку добра, бо люди скандавалі: глядзі в окно, а не глядзі ў тэлевізор. Як бы, скажем, продемонстраваць, што нас шмат у сваім раёне, што нас шмат у сваім раёне, гэта падавалася бы добрая тактыка. Але я хочу сказаць, што ўжо не першы марш мы назіраем, што сілавікі робяць засады менавіта во дворах, менавіта ў пад'ездах. І вось з гэтага пункту гледжання выглядае на небяспечным, як бы гэта сказаць, гуляць па дворах, таму што людзей могуць схапаць менавіта во дворах. Таму мне цяжка сказаць. З аднаго боку, я лічу так, добра, што па всему гораду людзі сабраліся, людзі прадэманстравалі сябе, але тое, што сілавікі выбралі на ўзбраенне тактыку хапаць па дворах, гэта все ж таки, конечно, велізарны мінус таких прогулок по дворах. Ну вот такое могу такое зрабіць заключэнне. Такое высновы такія. Дякуем, Катя. Кацярына Ткаченко, якая працуе ў гэтыя хвіліны ў Менску. Вы, спадарства, таксама пішыце нам, што лепш не называць сапраўдныя імёны журналістаў і увогуле не паказваць іх твараў, калі існуе такая небяспека, калі ў кожны момант нашых калегаў могуць затрымаць, кінуць за краты, пераследаваць і гэтак далей. Але ўсё ж такі трэба памятаць, што нашыя калегі, нягледзячы ні на што, працуюць. І нашыя калегі гэта не тыя асобы, якія хаваюцца за маскамі, з зброяй і выходзяць да людзей цалкам схаваныя, пры гэтым называюць сябе сілавікамі і пры гэтым кажуць, што яны нікога не баяцца і нічога, але чамусьці менавіта яны хаваюць свае твары. Нашым калегам баяцца няма чаго, бо яны распавядаюць толькі тое, што адбываюцца, толькі тое, што яны самі бачаць, не выдумляючы і не дадаючы ніякіх фактаў. І менавіта з-за гэтага і пацярпела Кацярына Андрэева, якая цяпер будзе 2 месяцы, прынамсі, калі сітуацыя не зменіцца хутчэй, знаходзіцца за кратамі. І вернемся да апытання. Так, вернемся, власне, да апытання. Чаму ж, на думку Менчукоў, так ціснуць на незалежных журналістаў? Да это просто запугивание обычное. Чтобы сразу всех в первых рядах убрать, а остальным уже было неповадно, они не хотели дальше бы делать ничего. У них нет разницы, журналист, не журналист. Это беззаконие, это беспредел, потому что пресса должна быть, и если человек пресса, она должна освещать, иметь возможность осветить события и не быть задержанной за это, потому что люди просто делают свою работу. Комусь не потрібна правда. Хтось не хоче її чути, усприймати. Комусь она перешкоджает. Власть пытается спрятать правду. Она считает, что если правду не будет показывать по телевизору, то ее как бы не будет. Но, во-первых, на сегодняшний день телевизор уже ушел в прошлое. То есть большинство людей, если хотят, всю информацию узнают. Кто-то скрывает что-то. А в основном боятся просто все. Основной прием – это запретить, замолчать, не дать говорить, чтобы был один источник информации, а это, в принципе, и противоречит открытости и свободе слова. Мне кажется, просто хотят запугать всех людей, запугать, чтобы, если будут видеть, что журналисты всех задерживают, то, может, люди испугаются, и все это перестанет, и все будет тихо, мирно, и все будут сидеть и молчать по домам. Единственное средство вообще, которое осталось,
в арсенале у некоторых людей это, в принципе, страх. Вот поэтому и пытаются так его использовать по максимуму, то, что осталось. Журналисты освещают не так события, как надо власти. Вот. Ну и поэтому власть хочет пресечь это, и поэтому как бы пугает. Так называемая власть хочет, чтобы просто все было тихо в стране и чтобы ничего не выходило наружу. Держитесь, держитесь, смагайтесь, но может быть правда все-таки победит. В сказках всегда правда побеждает зло, может победит. У Менскі раён уручыў. Гэтыя хвіліны едуць калоны аўтазакаў, вадамётаў і машын з калючым дротам, бо там людзям удалося ўтварыць калону. Раней яе спрабавалі разбіць, нічога не атрымалася. Вось як бачым, туды накіроўваецца спецтэхніка ў гэтыя хвіліны. Таксама вы пішаце, спадарства, пра тое, што збіраюцца людзі ў Лошыцы, і як пацверджанне мы таксама атрымліваем у вашых паведамленнях. Гаворка ідзе пра аўтазакі на вуліцы Голубева, таксама у сталіцы. Вы пішаце нам, спадарства, што хапун адбываўся на вуліцы Богдановича, і высылаеце таксама нам свае доказы у выглядзе фотаздымкаў. А наша глядачка спадарня Валентина піша: ганьба Расеі, бо краіна, якая падтрымлівае тэрарыстычныя ўлады, не мае права на павагу. Я не хачу, каб Лука з'ехаў, бо я маю права плюнуць яму ў твар. Ну і спадарства, да калоны ў паўднёвым захадзе далучыліся музыкі. Тым не менш, у розных раёнаў дагэтуль чуваць выбухі і адбываюцца разгоны, і ўласнае відэа прапаную вам зірнуць. Мама, мне страшно. Ой, уже людей вон. А майки не ваши. Молодец, клоун. Вы, спадарства, пишете нам, на журналистов открыли охоту для того, чтобы они не показывали, что происходит на улицах, а также забрать готовые отснятые материалы для скрытия своих преступлений, а также выявить новых протестующих для оказания на них давления. А также, мол, протест сдулся, тактика должна быть смешанная, общая колонна и во дворах чередоваться так само. А вот глядач з Украины пишет нам про то, что найлепшым шляхам была б усё ж таки забастоўка, бо ў нядзелю усе папратэстуюць, таксама будуць збітыя і затрыманыя, а заўтра ізноў усе возьмуць і пойдуць на працу. Таксама адзін з нашых глядачоў піша пра тое, што паўгадзіны таму калона ішла па вуліцы Казінца. Ну і ў гэтыя хвіліны акурат адбываюцца разгоны хапун у парку Паўлова ў Менску і ля метро Пушкінская адбываецца хапун, а каля Дана Мол вельмі шмат аўтобусаў, і там таксама туды прывезлі калючы дрот, людзі былі вымушаныя сысці. Давай звернемся ў Берасці і даведаемся, як выглядае сітуацыя там. Наш карэспандэнт Алесь Ляўчук меўся сачыць за развіццём падзеяў. Олесь. Привитание, Олесь, коли ласка, тебе слово, что отбывается у Берасти. Добрый день. Значит, еще 2 тижні тому місцеві влади і їх пропагандисти означили, що протест у Берасті переможний. Це вже все, вони справились, вирішили для їх цю проблему. Але, як оказалося, в минулу неділю майже 1000 чоловік вийшли на вулиці міста. Потім ще в шмат таких районах люди просто гуляли, и для сотрудников милиции, для влады это стало нечеканностью. Тому сегодня просто
у Бересті на всіх місцях, де можуть зібратися люди, дежурять МАГи, дежурять автозаки, буси. А якая была тактыка ў Берасці? Людзі таксама меліся збірацца ў раёнах, ці вызначаліся, не веду, галоўныя плошчы гораду? Люди хотели збирацца у своих районах и потом идти в центр города. В вынику во всех районах, крупных великих супермаркетов, стоять автозаки, стоять бусы с АМАПом по центральной улице Советской, гуляют массу pracowników милиции, но вот некоторые улицы перекрыты. Але сегодня реально людей менее, чем pracowników милиции. Терминаково подходят милиционты, снимают их на камеру, на что их пытают. Але Берест — это такий город, який може вийти в будь-який момент, коли вже здається, що ніхто нічого не буде, а коли з'являється 1000 чоловік і гуляє по городу. То бок выглядае на тое, што людзі пакуль чакаюць, калі сілавікі сыдуць, так, калі стане больш бяспечна дзеля таго, каб выйсці. Ці правільна я цябе зразумела? Я так разумею, так, і в чатах пишуть, що таку тактику роблять. Пишуть, що ми ось гуляємо тут 30 місць, але ніхто туди не йде. Тут приїжджають одразу силовики, а там нікого немає. Ось така ось тактика на змотування йде. То бок атрымліваецца, што больш міліцыянтаў, чым пратэстоўцаў. Гэта вось такая карціна ў рэгіёнах, калі мы гаворым пра абласныя цэнтры. Міліцыя вельмі рыхтуецца, вельмі непакоіцца гэтымі пратэстамі. Безумоўна, для іх гэта вялікая праблема. Яны вымушаны ўжэ больш 3 месяца выходныя праводзіць не сваімі сем'ямі, а на улицах. И вот я думаю, что это такая тактика правильная. Но вот коли люди не вышли, все равно протест есть. Але, Алесь, што датычыць сілавікоў, як гэта выглядае? Ці іх дастаткова ў горадзе? Бо гаворка ідзе пра тое, што часта ў нядзелю сілавікоў скідваюць з абласных цэнтраў у сталіцу, бо там найбольш масавыя пратэсты адбываюцца, і па гэтаму яны едуць туды, каб разганяць гэтых пратэстоўцаў. Ну, мы ведаем, што на мінулым тыдні ў Менске ездзілі вайскоўцы 38-й Берестейскай бригады. І на мінулым тыдні реально было міліцантаў мало. Сёння мы бачым, што іх вельмі шмат. Просто я давно не бачыў столькі бусаў, столькі аўтазакаў, каб яны стаялі просто праз кіламетр. Напрыклад, побач з маім домам мінімум 4 автозаки стоит, хотя я живу далеко от центра. Дзякуем, Алесь, за гэтую інфармацыю. Алесь Ляўчук на тэлефоннай сувязі з Берасці, дзе сілавікі вельмі рыхтаваліся і вельмі непакоіліся тым, што там могуць адбывацца сёння таксама пратэсты. Так, а тым часам, пакуль у Беларусі адбываюцца пратэсты, то вось у Киеве да беларускай амбасады прынеслі кветкі, знічы і памятныя знакі на памяць Романа Бандарэнкі, які загінуў у выніку невядомай сутычкі ў двары пераменаў. Хіба хутчэй вядомай ужо сутычкі ў двары пераменаў, датычныя, як паказваюць кадры ў шматлікіх медыях і ў сацыяльных сетках, датычныя людзі, якія супрацоўнічаюць у атачэнні Александра Лукашэнкі знаходзіцца, што тут казаць. Гэтае прозвішча таксама агучанае. Прынамсі пра гэта сведчаць тыя самыя тэлефонныя злівы і галасы вельмі падобныя. І галасы, і фотаздымкі, якія людзі знаёмыя з гэтымі асобамі, са спадаром Шакутам, напрыклад, гавораць пра тое, што гэта менавіта тыя самыя асобы. Крыж таксама усталявалі памятны пад гэтай беларускай амбасадай у Киеве. І як вось гэтая салідарнасць ідзе да нас з украінскай сталіцы, давайце паглядзім. Была акція на памяці нашага Романа.
Мы приходим раніцай і бачимо, що немає ні свічок, ні квіток і нічого. Ми питаємо у Нацгвардії, ми питаємо уже каховців, де ділися наші свічки і квітки. Вони кажуть, що це случилось все, це працівники посольства вийшли ночі і прибрали все. Ми почали нести варту безперепинну, яку несем зараз уже сьогодні 9 сутки. Это нужно для нас, нужно хотя бы показать вот этим людям, которые там за забором, где развивается этот флаг, чтобы они видели, смотрели в это как в зеркало, кто они, кого представляют, какой режим. Вось такі кранальны мемарыял мы таксама пабачылі ў Кіеве ля беларускай амбасады, якія актывісты пільнуюць дзеля таго, каб гэтую памяць не разбурылі і не забралі. Не разбурылі, бо такія разбурэнні здараюцца рэгулярна. Сёння людзі таксама пайшлі да аднаго з такіх народных мемарыялаў, месца гібелі Александра Тарайкоўскага, станцыя метро Пушкінская. І вядома, што там адбываецца разгон, а на месцы працуе наша калега Ганна Галёта. Ганна, вітаем, што цяпер адбываецца на Пушкінскай у сталіцы. Вітаю. Зараз людзі вяртаюцца на Пушкінскую. Нагадаю, што раней яны рушылі ў бок станцыі метро спартыўная, там быў разгон, яны дайшлі да царквы, якая знаходзіцца побач са спартыўнай, потым рушылі назад у бок Пушкінская, каля Лядовага зноў адбыўся разгон і былі затрыманні. Вось, і зараз людзі ўжо дайшлі да Пушкінскай, яшчэ ідуць, але ўжо пераважна большасць людзей дайшла да станцыі метро Пушкінскай. Вось, пакуль усё ціха, але людзі казалі, што за Цівалі ёсць самапаўцы, таму не ведаю, што будзе далей. А як ты ацэньваеш колькасць людзей прыблізна, вось колькі чалавек у гэтай калоне, якая ўтварылася на Пушкінскай? Спачатку я спрабавала лічыць, і гэта было каля 300 чалавек, зараз іх засталося менш з-за разгонаў. Я думаю, што яны патрошку збіраюцца. Я думаю, калі палічыць з усіх бакоў, то чалавек 200 будзе. Трошку нават больш. Дзякуем, Ганна, за гэтую інфармацыю. Будзем чакаць на падрабязнасці, таксама сачыць за тым, што адбываецца. Дзякуем спадарству, што вы застаецеся з намі і пішыце свае паведамленні. Спадар Виктор піша: «Наблюдаю каждый день, как в районном городе Бобруйске движется нескончаемый поток машин на работу, а после окончания рабочего дня в обратном направлении. Понимаю, что сложно будет победить узурпатора. Люди, вы его и команду кормите, покупая бензин и заправляя свой автомобиль, и это даже хуже, чем не покупать алкоголь и сигареты. Одумайтесь». А вось спадарыня Данута піша, каб мы больш аптымістычна вялі свой эфир. На вас посмотришь, выть хочется, везде хапун, всех убили и так далее. А где лучшие моменты? Весь город же вышел. А где моменты, как люди не испугались и не разбежались? Где поддержка духа для людей? Такое чувство, что вы на поминках. Шановная спадарыня Данута, там, где есть момент для радости, безумоўна, перажываем гэтую радасць з вами, а калі будзе перамога, то не поверыце, як будзем весяліцца усе разам. Але складана ўсё ж таки назіраць за тым, што адбываецца ў Беларусі, калі збіваюць і забіваюць літаральна людзей, то адчуваеш сябе менавіта, як вы пішаце на гэтых памінках. Літаральна, бо вось не так даўно развіталіся з Романам Бандарэнкам, і гэта былі тысячы людзей.
І гэта таксама дзеянні, якія паказваюць вось гэтых невінных ахвяраў абсалютна узурпатара, які трымаецца ўсімі сіламі за ўладу. Ну і ці ўласна гэта выкраданне і забойства Романа Бандарэнка паўплывала на тое, што людзі аб'ядналіся, гэта ці сталася зноў такім штуршком для таго, каб народнае негадаванне з новай моцай успыхнула ў людзях. Пра гэта мы запыталіся у жыхароў Берасця. Давайце паглядзім гэтае пытанне. Да худшую сторону. Убили человека ни за что, ни про что. Конечно, это не может повлиять хорошо, только плохо. Сейчас мы находимся в концлагере, в котором, в общем-то, одни сплошные границы и ограничения. Да, полное безвластие. О чем еще говорить? Когда невозможно спокойно выйти на улицу, вот, и тебя могут в любой момент схватить и потом ищи ветра в поле. Неприятна вся эта ситуация, то, что действительно произошла. Смотрим тоже, как бы, любой там интернет открываем всегда, вот открывается эта страница, где там, что там. Ну и вранье вот это, которое происходит на ровном месте. То, что обвиняют его, то, что он там пьяный был, там, как бы такие все дела. Неприятная ситуация очень даже. Как бы мы не поддерживаем. Это получается не один он, как бы много столько людей, ну просто остальные выживали. А вот его сильнее избили, как бы он не выжил. Как бы, ну, многие могли умереть, да и многие умерли, как бы, ну, не все про это знают. Лукашенко сказал, типа, я проконтролирую это, ну, как он проконтролирует? Ну, возьмет, к примеру, вас, посадит, скажет, что вы виноваты и все. Ну, наверное, люди больше уже будут друг за друга, восстанут как-то. Судя по тому, как у нас это все расследоваться будет, вернее сказать, не будет расследоваться, то мы не дождемся, скажем так, нахождения виновных до тех пор, пока не изменится наша власть. По-другому, ну, никак. Я рада, что даже высказались наконец-то церкви, которые до этого молчали. Если еще как-то католические церкви говорили, ну, бесстрашно, то местные церкви молчали. Сейчас начали высказываться об этом хотя бы даже священники. Это страшно, что допускают у нас власти. У нас вообще безвластие. Я даже не знаю, как пережить матери, которая осталась без сына. И что это может случиться с каждым из нас, с каждым человеком, который выйдет погулять вечером не только на улицу, но и во двор. Это, конечно, грубо выражаясь, черти что. ОМОНовцы, и это все у нас творится, это, конечно, неправда и нехорошо. Мы, как пенсионеры, конечно, против этого. И молодежь неправильно делает, ну и власти неправильно делают. Измены уже отбылись, и это, ну, гэта спрашацца уже довольно, ну, няма сэнс спрашацца, але ж, ну, неяк актывізавала ўсе гэтыя працэсы, што адбываюцца. Вось. І, ну, кшталту людзі просто яшчэ раз зразумелі, што у іх ёсць одна мэта, і што яны адзін за аднаго, і тое, што, ну, яны ўжо аб'яднаны. Кшталту яны просто канстатавалі гэта як факт. Людзі спачуваюць і людзі абураюцца. Гэта бачна не толькі за пытання. Таксама мы маглі назіраць кадры з пахавання ўласна Романа Бандарэнкі, калі тысячы людзей прыйшлі папросту развітацца з ім, прынеслі кветкі, прынеслі знічы. Тысячы людзей прыйшлі ў пятніцу спадарства, і была рэдкая з'ява, калі ў гэты пахмурны дзень з'явілася сонца. Сонца надзеі для кожнага беларуса, а ўжо ўвечары многія таксама рабілі фотаздымкі, такі вялізны на ўсё неба бела-чырвона-белы сцяг на заходзе сонца таксама сімвалічна узняўся над Беларусю спадарства. Многія пісалі ў сваіх каментарах пра тое, што падаецца і неверуючы чалавек, але пры гэтым атрымліваецца, што пачынаеш верыць у нейкія знакі і сімвалы. Як адбывалася гэтае развітанне, давайце паглядзім ужо цяпер.
символом, с героем нашей страны, с человеком, который принес себя в жертву. Сердце мое позвало меня сюда, я не мог не прийти, как просто как святарь, как христианин помолиться за душу святой памяти Романа. Это трагедия всех людей, всех белорусов, которые стали родными за эти месяцы. Погиб человек, хороший человек. Человек, который мог сделать нашу страну лучше, и на его месте мог быть любой приличный человек в этой стране. И мы здесь все в каком-то смысле Роман. Так же, как Роман, я выхожу за свободу, за права, за свои, против произвола. Романа открывали в храме Воскресения. Так и Беларусь воскресает. Сегодня солнце Сергеевич пришел. Ахвяра Ісуса Христа не була даремною, і ахвяра Романа яна не даремная. І яна свідчить сьогодні у Білорусі кожному, де добро, де зло, де правда, а де хлусня. Очень много теплых слов от совершенно незнакомых людей. То есть для меня это, конечно, дорогого стоит. Я потеряла единственного сына. Пришли сюда попрощаться с настоящим героем Беларуси, который сражался за нашу свободу. Треба у себе гадаваць памяць про тых герояў, хто загінуў за нашу свабоду. Кожны чалавек, кожны беларус, кожны сумленны беларус можа сказаць толькі адно. Боже магутны, Боже літасцівы, заступіся за Беларусь, заступіся за народ беларускі, пакарай гэтых катаў. Уласна супраць фашызму людзі лакальна збіраюцца ў розных частках Менску і не толькі сталіцы, у іншых гарадах Беларусі. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» ўжо 34 асобы. Гэта тыя людзі, імёны затрыманых, якіх імёны затрыманых вядомыя, так? Таксама спадарства, вы пішаце свае паведамленні з кароткім відэа і фотаздымкамі з акцыяў, якія адбываюцца ў розных кутках нашай краіны. Калі ласка, ізноў жа вельмі просім падпісваць месца, каб мы маглі таксама пра гэта паведамляць, што людзі збіраюцца. Хаця таксама з'яўляліся такія каментары, што не трэба называць імёны журналістаў, таксама не трэба казаць месцы, каб не здраджваць іх сілавікам. Ну, але мы таксама дзеля таго, каб падаваць нейкую інфармацыю, каб тыя, хто сядзіць перад экранамі і таксама хоча ведаць, выйсці, магчыма, далучыцца да гэтых калонаў, таксама павінны ведаць. Бо вось цяпер, прынамсі, наш YouTube стрым глядзіць каля 27 000 чалавек, і вы, спадарства, пішыце свае каментары. Таксама часам я так гляджу на гэтыя каментары і гучаць абвінавачванні, што вось калі Роман Бандаренко быў затрыманы, калі яго білі ў двары, то жанчына крычала: «Людзі, выходзьце», ніхто не выйшаў, а цяпер пайшлі ўсе на пахаванне. Гэта дрэннае абвінавачванне ў тым сэнсе, што можна тады да кожнага мець прэтэнзіі, што вось гэтыя 27 000 чалавек сядзяць таксама перад тэлевізарамі і нібыта нічога не робяць. Але самае галоўнае, што робіцца і адбываецца цяпер, гэта вялікае нараджэнне і абуджэнне беларускай нацыі. Безумоўна. І да такіх пазітыўных навінаў, пра якія вы нас таксама прасілі, Зміцер Салошкін, вядомы рэаніматолаг, яго ўсё ж такі выпусцілі пасля складання пратаколу, то бок ён цяпер не ў спісе затрыманых асобаў.
Лекараў пераследуюць спадарства, і ўсё часцей мы чуем пра тое, што іх адпускаюць, але даюць велічэзныя штрафы. Вось гэта таксама такі момант пошуку хіба сродкаў. І зноў жа нас б'юць, нас затрымліваюць, і яшчэ мы павінны заплаціць за гэтыя паслугі вось так званым сілавікам-слабавікам. А спадарыня Данута актыўная ўдзельніца не толькі нашага эфіру, але і маршу відавочна, і гэта таксама той момант, калі чалавек, напэўна, нас глядзіць з пратэсту альбо вярнуўшыся з яго. На вуліцы Гарадзецкай таксама ёсць калона людзей. Ну і давайте паглядзім тыя кадры, якія мы цяпер маем супрацьстаяння сілавікоў і пратэстоўцаў у Менску. Смотри, в окно! Вот, смотри, смотри. Вот под машину упал, видишь? Смотри, какая жесть. Отвоевали. Кого валят? Короче, ходил чувак между тачек, просто тупо, да? Короче, назалялся вот этому Менты, ОМОН. Уручча, Новая Баравая, Масюкоўшчына, бульвар Шаўчэнка. Там людзі
упэўнена маршыруюць, утвараюць калоны, а вось таксама вельмі атмасферна і вельмі шмат людзей на станцыі метро Партызанская, гэта не гледзячы на лакальныя такія перашкоды сілавікоў, на спробы разгонаў. Перашкоды тут таксама выглядаюць такім чынам, што закрытыя станцыі метро адна за другой іх зачыняюць, калі там пачынаюцца вось гэтыя зборы людзей. Таксама не працуе інтэрнэт у сталіцы, фактычна людзі не могуць перадаваць гэтую інфармацыю, дзяліцца ёй, але спадарства тое, што выглядае сапраўдным аптымізмам, пра які вы гаворыце і пра які мы таксама гатовыя гаварыць, гэта тое, што вось гэтыя лакальныя, можа невялічкія пратэсты, але яны вельмі абнадзейваюць, бо яны адбываюцца па ўсёй сталіцы і сапраўды сілавікі не ведаюць, як на гэта да канца рэагаваць, бо едуць туды... таксама хаатычна, што немагчыма... Гэты пратэст адбываецца ў іншым раёне, едуць туды, ён пачынае адбывацца ў трэцім раёне, і калі паглядзець на сталіцу, вось на тыя паведамленні, таксама, якія даходзяць да нас на вашыя каментары, то спадарства гэта фактычна бурліць уся сталіца цяпер. Абсалютна. І за падзеямі таксама назірае Франак Вячорка, дарадца Святланы Ціхановскай у міжнародных пытаннях. Франак, вітаем цябе. Распавядзі, як ты... Пакуль кажуць, што няма Франка на сувязі, будзем спрабаваць яшчэ ім звязацца, бо ўжо ёсць Франак Вячорка і звязваемся, калі ласка, Юля. Франак, вітаем цябе. Распавядзі, як ты ацэньваеш сённяшнія пратэсты, вось змена тактыкі збірацца ў раёнах, ці яна паспяховая, на твой погляд? Не чуе нас пакуль. Франак, ці чуваць нас, калі ласка? Прывітанне, Франак. Вось твая, можа, першая рэакцыя на тое, што ты сёння назіраеш у сталіцы і ў іншых беларускіх мясцовасцях. Новая тактыка, як і ацэньваеш, ці яна працуе, калі ласка? Новая тактыка працуе. Як мы бачым, што ўлады не гатовыя да новых формаў, да змены маршрутаў, да змены месцаў збора. Яны могуць папрацаваць стэлу, як у Баколаса, плошчу Перамогі, але як толькі людзі змяняюць нейкія традыцыйныя схемы, адразу міліцыя, АМОН, сілавікі буксуюць. Сёння яны спрабуюць бегаць за пратэстоўцамі, але заўжды спазняюцца. Нават калі калёну ва ўруччы, як вы бачылі, разагналі, яна потым сабралася зноў і зноў. І я думаю, менавіта такім павінен быць беларускі пратэст. Ён павінен быць самааднаўляльны, эластычны, жывы. І самае галоўнае, людзі павінны умець бараніць сябе і умець змяняць маршруты і браць на сябе адказнасць. Бараніць сябе, што гэта азначае? Ну, трэба самаабараняцца, разумееце. Тут выглядае, што супрацьстаяць бандыты, і калі гэтыя бандыты нападаюць, людзі павінны самаабараняцца, павінны абараняць сваіх там бабуляў, дзяцей, таму што паводле закону ў Беларусі самаабарона не з'яўляецца злачынствам. Адзінае, што бараніцца зброяй нельга, ужываць сілу нельга. Наш пратэст выключна павінен быць мірны, але не дазваляць сілавікам, напрыклад, разбураць калёну, калі тая ідзе. Альбо, напрыклад, ствараць нейкія раённыя дружыны ў сябе на раёнах, якія будуць інфармаваць пра прыбліжэнне бусікаў сілавікамі ці вадамётамі. Ну, ўжо прыйшоў час, гэта неабходна рабіць, проста мы бачым, што людзі і так самаарганізаваліся, але трэба гэтую самаарганізацыю яшчэ ўзмацніць. Але, Франак, ці не будзе гэта эскалаваць канфлікт, бо заўсёды мы падкрэслівалі ўвесь час, што беларусы мірныя, што ў Беларусі працуюць мірныя пратэсты. Ты гаворыш таксама пра заканадаўства, але пры гэтым мы ведаем усе, што заканадаўства ў Беларусі абсалютна не працуе. Так, каб гэта не ператварылася ў крымінальныя справы супраць удзельнікаў пратэстаў. І гэта пераўтвараецца ўжо ў такія справы, іх каля 1000, калі я не памыляюсь. Безумоўна, пераўтвараецца і, на жаль, будзе працягваць пераўтварацца. Але людзі павінны прадумляць нейкія спосабы бараніць свае раёны і бараніць адно аднога. Тут жа не гаворка пра нападзенне на супрацоўнікаў і ні ў якім разе нельга ўжываць сілу, нельга нападаць, нельга ўжываць зброю, нельга ўжываць палкі, але проста ўмець там стаць у шчэпку, напрыклад. Абараніць хвост калёны вельмі важна. Вельмі важна таксама захаваць цэласнасць, калі ідзе нейкая акцыя, каб яна не разрывалася лёгка бусікамі ці міліцыянтамі.
Ну ўсё гэта як бы частка арганізацыі вулічных акцыяў, гэта было заўжды. Вось вы сёння бачылі, што некалькі разоў людзі здолелі адбіць сваіх там хлопцаў ці дзяўчат. І гэта нармальна. Франак, калі змяніць крышачку ракурс, пра апошнія паездкі Святланы Ціхановскай, іх было дастаткова шмат, яны зрэшты ўвесь час адбываюцца. Якія з іх высновы самыя галоўныя, бо вось у апошнім спісе гэта скандынаўскія краіны, Галандыя былі, як гэта выглядае? Усе сустрэчы Святланы, яны скіраваны на тое, каб дапамагчы людзям, якія ў Беларусі, таму што менавіта ад беларускага пратэсту, ад тых нашых герояў, якія выходзяць на плошчы па нядзелях, якія збіраюцца ў дворыках, смела вывешваюць сцягі, і залежыць поспех нашага паўстання. Задача Святланы гэта вось па ўсіх сустрэчах абазначыць і прадставіць інтарэсы беларусаў, якія пратэстуюць цяпер кожны дзень. Таму асноўная размова была пра тое, як пакараць вінаватых, унесці у спісы тэрарыстычных арганізацый ГУБОПІК і ОМОН. Пра гэта гаварылася і ў Латвіі, і ў Нідерландах. Пра міжнародныя расследаванні ў межах Еўрапейскага суда, ў межах міжнароднага крымінальнага суда. Міжнародная расследавальная група Еўрапарламенту павінна быць утвораная. Святлана ездзіць, сустракаецца, распавядае пра Романа Бондаренку, пра апошнія ініцыятывы людзей, якія з'явіліся, пра падтрымку, якая не патрэбная. Вельмі шмат падтрымкі аказваецца беларускім медыям. Ну і гэта заўжды пункт 1. Таму што мы бачым, што ўлады мэтанакіравана арыштоўваюць. Там Кацю Андрэеву з Белсата павязалі. Гэта ж усё помста за актыўную медыйную працу. І задача Святланы гэта проста нікога не забыцца, нікога не упусціць і кожнаму еўрапейскаму лідару нагадаць, што беларусам патрэбная падтрымка цяпер. Не заўтра, не праз 3 месяцы, а цяпер прымусіць іх дзейнічаць хутка. І Святлана гэта адзіны чалавек, якая мае легітымнасць прадстаўляць інтарэсы беларускага народу, паколькі яна, хутчэй за ўсё, мяркуючы па пытаннях, выйграла выбары. Франак, таксама апошнімі днямі, вось апошні тыдзень дастаткова актыўна ідзе гаворка пра супрацу з Расіяй. І Павел Латушка гаворыць пра тое, што перамовы настолькі актыўныя, настолькі эфектыўныя, што ўжо нават магчыма будзе нейкі тэрмін вось агучаны гэтых спатканняў, сустрэчаў. Як гэты вектар супрацы выглядае? Ці сапраўды Еўропа, Масква сядуць за стол перамоваў са Святланай Ціхановскай ці з іншымі прадстаўнікамі каардынацыйнай рады і будуць размаўляць пра Беларусь? Калі пачнуцца перамовы, то ў якасці медыятараў там могуць быць і нашы суседзі, суседнія краіны, і еўрапейскія краіны, еўрапейскі звяз і, безумоўна, Расія. Тут галоўна нельга дапусціць, каб адбываўся дыялог без удзелу беларускага народу. Таму што тое, што мы бачылі апошнія 3 месяцы, калі Крэмль наўпрост вырашаў пытанне з Лукашэнкам, так быць не павінна. Я думаю, што адносіны паміж Масквой і Лукашэнкам будуць ахалоджвацца. Нашы інсайты паказваюць, што там ёсць сур'ёзныя канфлікты. Дэдлайн, які, верагодна, Крэмль выстаўляў Лукашэнку на разгон пратэстаў, ён ужо заканчваецца. Ну і таму Расія проста пераходзіць до новай стадыі. Цяпер яна будзе спрабаваць вырашыць гэтае пытанне па сваіх сцэнарах. А наша задача зрабіць так, каб гэты сцэнар быў выгадны беларускаму народу і менавіта беларускі народ фармаваў парадак дня, а не Масква ці нейкія іншыя дзяржавы. Ці будзе там Масква мяняць там Лукашэнку нейкага свайго чалавека, зноў жа гэта не яе рашэнне. Гэта рашэнне беларускага народу. Наша задача зрабіць такім чынам гэты транзіт улады, каб толькі беларускі народ меў апошняе слова. А ці можна ўсё ж такі спадзявацца на дыялог з каардынацыйнай рады прадстаўнікоў Крамля? Я думаю, што непазбежна, проста няма іншага варыянту. Калі ўжо казаць пра сцэнары, то, я думаю, будзе так. Пратэст павінен працягвацца. З часам мы пабачым, што сістэма пачне ўсё больш і больш барахліць. Давер з боку Крамля да Лукашэнкі будзе падаць. І Крэмль проста пачне ўцягваць новых актараў. Новых актараў з каардынацыйнай рады, сама каардынацыйная рада, Святлана Ціхановская, шукаць нейкія дадатковыя прарасійскія сілы ў Беларусі. У Маскве не атрымаецца, іх проста няма. І яны проста захочуць
такі выхад з сітуацыі, каб захаваць пры гэтым палітычны і эканамічны кантроль над Беларусю. Бо самы вялікі страх у Крамля і у Пуціна тое, што калі зараз гэтая рэвалюцыя будзе паспяховая, то Беларусь хутка паплыве у бок захаду, а Масква згубіць кантроль, як яна згубіла над Украінай ці Грузіяй калісьці. Вось таму, а тут у кожнага свае інтарэсы. Фрэнак, таксама вядома, што тыя дзеянні, якія робіць Масква па падтрыманні рэжыму, гэта вядзе да страты сімпатыі беларусаў і да Крамля, і да Расіі ў цэлым. Але ўсё ж такі, калі адказваць менш дыпламатычна, а наўпрост, ці вы, як каардынацыйная рада, вядзеце нейкія перамовы з Масквой, ці не хочаш адказаць на гэтае пытанне? Святлана Ціхановская наўпрост не вядзе перамовы з Масквой. Былі кантакты публічныя з прадстаўнікамі Масквы паміж Максімам Баграцовым і Іван Краўцоў ездзіў у Маскву. Кантакты Святланы былі толькі на пляцоўцы Рады бяспекі ААН, скліканай у АРІА-фармаце 2 месяцы таму назад, і мы зараз просім Эстонію склікаць яшчэ раз Раду бяспекі менавіта на тэму Беларусі. І гэта, ў прынцыпе, наколькі мы разумеем, гэта адзінае месца, дзе цяпер адбываюцца публічныя перамовы з Масквой. Нашыя спробы ўвайсці ў нейкі кантакт з прадстаўнікамі Расіі, яны нічога не далі. Кремль размаўляе толькі з Лукашэнкам, прынамсі размаўляў да гэтай пары. Але зноў жа, гэта ўсё вельмі хутка памяняецца. Незаўважна, імкліва. Я думаю, у бліжэйшыя тыдні мы ўжо пабачым перамены, таму што паміж Лукашэнкам і Масквой ўжо мядовыя месяцы, хімія скончыліся даўным-даўно. Вось таксама мае адбыцца візіт міністра Лаўрова ў Беларусь. Ці гэты візіт можа зрабіцца нейкім рэвалюцыйным для Беларусі і нечаканым для Лукашэнкі? Можа быць, все залежыць ад таго, колькі Лукашенко будзе гатовы аддаць Маскве. Бо тут і сцэнароў вельмі шмат. Тое, што Лукашенко сыдзе, пытанняў няма. Тое, што будуць новыя выбары, у любым разе, на якіх умовах Лукашенко сыдзе, якія умовы Лукашенко прапануе Маскве, мы не ведаем. Я думаю, што Масква можа выстаўляць у тым ліку эканамічныя патрабаванні Лукашэнку пра аддачу ці продаж беларускіх прадпрыемстваў, частку суверэнітэту. З нашымі спінамі, магчыма, яны гандлююцца у тым ліку што да канстытуцыйнай рэформы і замацаванай ёй ролі Расіі. Таму давайце пільна сачыць і працягваць пратэст, працягваць ствараць умовы, пры якіх паміж Масквой і Лукашэнкам будуць узнікаць канфлікты і толькі раскол у іхнім партнерстве дапаможа беларускаму народу і голасу беларускага народа быць больш пачутым. Франак, вось вяртаючыся да пратэстаў, гаворка пра тое, што адбываецца і ў сталіцы, і ў іншых гарадах, і часта можна такое прачытаць песімізм, што пратэсты нібыта здуліся, але калі глядзіш на тысячы людзей і ў розных абсалютна раёнах, у розных мясцовасцях, то хіба гэты аптымізм акрыляе, што ёсць надзея і пратэсты не спыняцца так лёгка? Пратэсты не спыняцца так лёгка. Мала таго, пратэсты павінны працягвацца ў любым разе, таму што вуліца – гэта аснова паўстання, гэта аснова рэвалюцыі. Усё астатняе – санкцыі, сабатаж, эканамічны ціск, зняцце рахункаў, грошай з рахункаў у банках, вывешванне сцягоў – гэта ўсё надбудова над пратэстамі. Выхады на вуліцу павінны працягвацца, таму што яны візуальныя, і гэта абазначэнне прасторы. Колькасць людзей, яна будзе вагацца ад розных фактараў, ад тэмпературы, ад палітычнага кантэксту, ад настрояў людзей. Безумоўна, адныя стамляюцца, іншых садзяць у турму. Але ні ў якім разе нельга расчароўвацца. Гэтая тактыка мірнага пратэсту, калі кожны тыдзень выходзяць маршы сотні тысяч людзей, яна дае плён. І проста ў пэўны момант, калі мы будзем паслядоўна рухацца, змагацца, выходзіць на вуліцы за чалавечнасць, за свабоду, супраць хамства Лукашэнкі, то ў пэўны момант сілавікоў проста не з'явіцца на вуліцах. Вось вы пабачыце, я думаю, што проста ў пэўны момант у адзін з дзён
ці маршаў нечакана для ўсіх, проста сілавікоў не будзе. Яны проста не выйдуць на свае заданні. І менавіта і такі момант можа наступіць у любы дзень. Просто нам трэба працягваць пратэсты, працягваць вымотваць іх, але з іншага боку падтрымліваць адно аднаго і зараджаць энергіяй. Яшчэ адна тактыка пратэсту гэта страйкі на прадпрыемствах, але ў апошнія дні было вельмі шмат звальненняў і нават з Беларуськалію каля паўсотні чалавек звольнілі. Вось які твой прагноз, што будзе з пратэстамі, са страйкамі на прадпрыемствах надалей? Ну, рабочыя вельмі мужныя людзі, але, на жаль, гэтая сістэма, памятаем, што мы змагаемся не з Лукашэнкам, а змагаемся з усёй дзяржавай, якая абслугоўвае яго інтарэсы. Яна перамолвае ўсіх. І таму, калі мы здолеем забяспечыць рабочых і страйкуючых кампенсацыямі, калі яны змогуць упэўнена баставаць, ведаючы, што атрымаюць, што іхнія сем'і будуць забяспечаныя, гэта значыць стварэнне страйкавых фондаў, гэта значыць нейкая фінансавая падтрымка гэтым групам рабочых, то страйкі будуць працягвацца. Пакуль яны ўсе ў такім рэжыме зацішша, кожны дзень далучаецца на прадпрыемстве па аднаму, двум, тром чалавекам, гэтага дастаткова. Але зноў жа, як толькі пачнецца разгарыцца іскра, будзе момант X, усе гэтыя спячыя страйкі, яны таксама распаляцца. Вы нават не заўважыце, як сітуацыя за 1-2 дні проста пераломіцца. Трэба кожны дзень быць гатовымі да гэтага, трымаць руку на пульсе, будаваць інфраструктуру і быць гатовымі, што заўтра все просто пачне развальвацца ў Лукашэнкі. І тое, што цяпер у нас, напрыклад, там акцыю трошкі менш збіраецца людзей на акцыі, чым 3 тыдні назад, гэта не значыць, што наступны тыдзень будзе гэтаксама. Все мяняецца кожны дзень, фактараў вельмі шмат. Нам проста трэба гнуць сваю лінію, ісці наперад, падтрымліваць адно аднаго. Ні на кого асабліва не разлічваць, але ўсяляць надзею. Дзякуем за гэты каментар. Дарадца па міжнародных пытаннях Святланы Ціхановскай. Франак Вечорка быў з намі на відэосувязі спадарства. І таксама пішаце вы, Светлана Тихановская, наш свет, она тихо и мирно принесет свет в Беларусь. Вось таксама крышку надеи. У той же час поведомление со столицы. Во время движения колонны по улице Городецкая, 58, с 10-го этажа в людей мужчина в очках бросал стеклянные банки. Только благодаря случаю никто не пострадал. Вось такое поведомление ад вас, шановныя гледачы. А сапраўды... Тым часам у Берасці хацелася б адзначыць, бо там на момант злучэння з нашым карэспандэнтам было досыць ціха, але людзі здолелі сабрацца калоннай і прайсціся па горадзе. Яны скандавалі «Я выходжу». Гэта былі апошнія словы, які сказаў Роман Бандарэнка перад тым, як трагічна загінуў ва ўласным двары. Супрацьстаянне ў Менску трывае далей. Для маскоўскага кірмашу прыехалі сілавікі. Таксама маем відэа вось такога брутальнага збіцця каля 10 супрацоўнікаў. Каля 10 супрацоўнікаў слабавікоў б'юць чалавека. Вось гэтыя кадры. Гаспадарства ўжо цяпер пераносімся ў сталіцу. Ганна Галёта, якая працуе на месцы, стала таксама сведкай затрыманняў. Ганна, вітаем яшчэ раз. І што гэта былі за затрыманні, як гэта адбывалася і дзе, уласна кажучы? Падчас было 3 разгона каля станцыі метро Пушкінская, спартыўная, і паміж гэтымі 2 станцыямі сілавікі выбегалі з бусаў, затрымлівалі людзей, і вось я заўважыла, што пераважна ганяліся за тымі, хто маў пры сабе сцягі. А ці выглядае на тое, што людзі баяцца, ама папужаюцца, ці ўсё ж такі супрацьстаянне большае, не гледзячы на затрыманне, бо на Пушкінскай, наколькі ведаю, удалося ўтварыцца калоне? Калоне так, удалося ўтварыцца, але калі прыязджалі амапаўцы і выскакалі з бусаў, то людзі, канечне, разбегаліся. Вось, і
пасля 3 такіх вось уже выпадкаў яны ўсё роўна збіраюцца зноў прыходзіць да Пушкінскай, вось, але ўжо, конечно, менш людзей стала, чым было на пачатку. Ці скандуюць сёння штосьці людзі і што, калі так? Скандуюць «Жыве Беларусь» у асноўным, гэта таго, што я чула. То бок усё традыцыйна і, на жаль, таксама дзеянні слабавікоў таксама дастаткова традыцыйныя. Дзякуем за гэтую інфармацыю. Ганна Галёта з месца падзеі гаспадарства. Вы глядзіце нас у розных краінах, не толькі ў Беларусі, бо на жаль, складаецца так лёс нашай краіны, што вельмі многія тысячы нашых суайчыннікаў вымушаныя былі з'ехаць з Беларусі. І вось наш глядач піша ажно з Ісландыі і кажа пра тое, што вельмі перажывае, але Лукашенко войдет в историю как последователь Гитлера. Боритесь, белорусы, и обратите свободы. Вось такія ваши словы. Слава героям. Безумоўна, тыя, хто выходзіць на вуліцы беларускіх гарадоў і не толькі гарадоў, гэта сапраўдныя героі, бо кожны выходзіць рызыкуе, што гэтым вечарам, гэтай ноччу, можа і бліжэйшыя некалькі дзён не вернецца дадому, не вернецца да сваёй сям'і. Ну і як ты ўжо адзначаў, дзеянні сілавікоў прадказальныя і традыцыйныя. На кожнай акцыі пратэста мы назіраем фактычна тое самае. І цяпер каля метро Каменная Горка таксама чуваць стрэлы ў паветра, таксама чуваць выбухі. Усё тыя ж гвалтоўныя дзеянні працягваюцца, нягледзячы на тое, што ўжо 106-й дзень трывае беларускі пратэст. Вось звярніце ўвагу гаспадарства на гэтыя кадры, што супрацоўнікі ДАІ, так, калі гэта сапраўдныя супрацоўнікі ДАІ, бо часта гаворка ідзе, што гэтыя так званыя міліцыянты перапранаюцца так у самую розную вопратку і МНСнікаў таксама, але тым не менш ёсць супрацоўнікі ДАІ, ёсць супрацоўнікі МНС, якія прыязджаюць зразаць нейкія стужкі, напрыклад, альбо як сёння у Менску зразалі такую невялікую эйфелевую вежу, так, вось гэты макет. Гэта ўсё таксама такое вельмі дзіўны удзел гэтых структураў ДАІ, МНС, якія ў першую чаргу павінны дапамагаць людзям. Яны дапамагаюць іншаму боку. Ну, так, уласна, Лукашенко загадаў навесці, так бы мовіць, парадак у дварах. І вось усе гэтыя службы камунальнікаў, міліцыю, дружыну выправілі ў двары, каб усё вычысціць. І як да гэтага ставяцца самыя жыхары, мы пацікавіліся у беларускай сталіцы. Иду. Чё ты, блядь, кого-то пугаешь? Боятся. Народа своего боятся. Я думаю, только это, в этом дело. Они поняли, что нужно больше контроля. Все-таки народ все-таки разбушевался не на шутку, на самом деле. Поэтому я думаю, что все-таки власть попытается удержать свои позиции и никак без боя не даст вообще. Ну, то есть будет больше контроля, больше крови, наверное, скорее всего. Ну, то есть никак он не уйдет без всего этого. Я против этих всех похождений, маршальства. Люди, знаете, этим, наверное, не добьешься. Жилые районы это мешают жить, все это тоже. Проезды, все это, куда-то ехать очень тяжело. Скорым, пожарным не доехать. Я против этих всех забастовок. Вот. Вроде бы можно жить в наше время. Они больше людей только обозлят. Больше обозлят просто их. Чем они больше это делают, тем больше люди злятся. И этим ничего не решить. Просто будет еще хуже. Ну, так хотят устроить гетто фашистское, вот и все. Я не знаю больше, как это тлумачить. Моя мысль такая. Хотят по максимуму, чтобы люди вообще не выходили из дома. Я да гэтага стаўлюся так жа, як да рэйдаў нацыстаў у 40-х годах у Менску. Ну, гэта тое самае, нават форма тая ж самая чорная. Ну, мне здаецца, што адказ відавочны. Улады
імкнуцца падавіць пратэст, ну, якім усялякі пратэст. Ну, нават там кветачкі бел-чырвона-белыя. Улада боятся нас, народу. Яны боятся. Тое, что здарылася там, на площади пераменаў, это не укладывается ни в какие рамки. Это ж, извините, буду на русской. Это люди пришли. Мальчик, 31 год, погиб зверски от рук лукашистов, понимаете? Люди пришли выразить свое соболезнование родителей. Я, например, соболезную даже нашей стране, потому что такие ребята, это тоже, знаете, не так часто. И вдруг приходит эта черная орда и начинает уничтожать. В Куропатах кресты снесли. Разве можно кресты на кладбищах? Это что только может сделать сатана? Прийти туда, где люди помянули мальчика, единственного сына у матери. И в это время разбросать эти самые лампадки, свечи, цветы, которые принесли люди, потому что мы все скорбим. Наши дети не должны погибать. Я пережила войну здесь, в оккупированном Минске. Вы понимаете, как это было страшно? Но то, что творит Лукашенко здесь и сейчас, это еще страшнее. І гаспадарства, чаму гучаць гэтыя параўнанні пра лукашызм і фашызм, і чаму сённяшні марш менавіта гэтак называецца марш супраць фашызму. Вашае паведамленне, калона на Дзяржынскага, былі стрэлы і таксама светашумовыя гранаты. Сёння спецсродкі вельмі актыўна выкарыстоўваюцца слабавікамі. Тым не менш, на вуліцы Альшэўскага ўсё ж такі сілавікі адступілі, людзі святкуюць там такую сваю невялікую перамогу. На вуліцы Леоніда Бяды людзі не паспелі выйсці са двароў, падагналі туды аўтазакі і адбыліся затрыманні, некаторыя людзі схаваліся. На станцыі метро Партызанская працаваў сёння наш журналіст Алесь Сіліч, і цяпер мы даведаемся ў яго абстаноўку там. Якая абстаноўка, Алесь, у Заводскім раёне, што сёння адбывалася ці нават адбываецца ў гэтыя хвіліны, калі ласка, табе слова? Зараз мы ўключаемся з месца каля гатэлю «Турыст». Это неподалеку от выканкама Заводскага району города Менску. І сёння ўжо я тут бачу некалькі тысячаў людзей, якія абыходзяць гатэль і паварочваюць на каля вуліцы Плеханова бок парку 50-годдзя кастрычніка. Уже сёння тут уже тысячи людей. Сёння аб'яўлены новы фармат абсалютна пратэстаў. Сёння людзі збіраліся ў дварах сваіх дамоў і рухаліся маленькімі калонамі, злучаліся больш буйныя калоны і рухаліся ўсе ў бок выканкамаў сваіх раёнаў. А потым уже па сітуацыі у гэтым это Заводскі раён, нагадаю, і тут мы сёння не бачылі з раніцы ніякай вайсковай тэхнікі, ніякіх аўтазаку, толькі бачылі ў інтэрнэце калоны аўтазакамі з вайсковай тэхнікай каля тэатру Янкі Купала ў цэнтры, але сёння бачна тут у спальных раёнах, у Заводскім раёне, у іншых людзі збіраюцца і вядома, што у ўладаў няма столькі тэхнікі, няма столькі амапаў так раскідаць па гораду. І таму я вось думаю, што сёння гэты новы фармат ён працуе. Бо сёння збіраліся з 10-11 гадзін прама ў сваіх дварах і рухаліся менавіта, паўтаруся, невялічкімі калонамі, ну, бок цэнтру, вядома, напэўна, бок цэнтру. Таму гэта такое больш час. Зараз нагадвае броўнаўскай рух, як вучылі ў школе, то бок все кудысьці ідуць, машыны сігналяць, бел-чырвоныя белыя сцягі, сімволіка з'явілася. Ну і людзі на такім уздыме зараз ідуць, кудысьці ідуць. Дзякуй вялікі. Гэта быў Алесь Сіліч, наш журналіст, які назіраў за развіццём падзеяў у Заводскім раёне сталіцы.
Заводскі раён сталіцы і іншыя раённыя сталіцы гаспадарства людзі выходзяць, нягледзячы, тут трэба зазначыць і падкрэсліць вось гэтую брутальную сілу чорнай навалы, якая застрашвае, якія хапаюць, б'юць, пераследуюць, пагражаюць таксама, рассылаюць нейкія дзіўныя лісты, паведамленні і гэтак далей, ужываючы ўсе магчымыя сродкі, каб гэтых пратэстаў не было. Але ну нічога не атрымліваецца. Кожны тыдзень Александр Лукашенко гаворыць пра тое, павінны быць спыненыя пратэсты. На гэтым тыдні Наталья Івановна чакае, што скончацца гэтыя пратэсты. Але ну, нічога не выходзіць, калі Наташка Масандра ездзіць па сталіцы і зразае лентачкі па начах у масцы і ў каптуры, то вельмі цяжка так змагацца з пратэстамі. І, уласна, гэтыя злівы тэлефонных званкоў таксама сведчаць пра тое, што падтрыманне Лукашэнкі нават у ягоным атачэнні ўжо пакрысе пачынае згасаць. Таксама пытанне ўвогуле, як такія злівы адбываюцца, бо праслухоўванне размоваў на найвышэйшым узроўні гэта заўсёды рука найбліжэйшых спецслужбоўцаў. А гэта таксама, як гавораць многія аналітыкі, сведчыць пра раскол унутры самой сістэмы і вельмі хутка могуць быць неспадзяванкі. Нават сам Александр Лукашенко, які вельмі бурна прыдумляе розныя версіі і пра Ніка і Майка і гэтак далей, гэтым разам сказаў, што пазней нам распавядзе, адкуль гэтыя злівы. Так, паабяцаў, што будзе вельмі цікава. Ну, зірнем. Тым не менш, 76 асобаў ужо ў спісах праваабарончага цэнтру «Вясна», але я хочу падкрэсліць, што гэта значна менш, чым было ў папярэднія выходныя, ў папярэднія нядзелі, калі ўсё ж такі збіралася адзіная калона, якая рушыла праз увесь горад. То бок, ну, можна зрабіць такую выснову, што кропкавыя лакальныя пратэсты даюць плён. Прынамсі, гэтак складаней працаваць сілавікам, і бачым пакуль што меншую лічбу затрыманых. Вы таксама, гаспадарства, гаворыце пра тое, каб патлумачыць, чаму сённяшні марш супраць фашызму, бо фашызм – гэта дыктатура на падставе скрайняга нацыяналізму. У каго тут скрайні нацыяналізм і фашызм, гаворыце вы. У дадзеным выпадку фашызм – гэта яшчэ і генацыд супраць уласнага народу у дадзеным выпадку. Калі узурпатар і вось гэтая вайсковая хунта ваююць з уласным народам, літаральна забіваючы прадстаўнікоў гэтага народу. Таксама можам гаварыць пра гэта. Так, бо ніводнай крымінальнай справы нават па факце гвалту, які адбываўся над пратэстоўцамі, дагэтуль не заведзеныя крымінальныя справы за забойства фактычна Раманы Бандарэнкі. Ну, тым не менш, мы бачым адваротную сітуацыю, калі крымінальныя справы заводзяцца ў дачыненні журналістаў і дачыненні удзельнікаў пратэстаў. Безумоўна, тут ёсць яшчэ адзін момант, калі вельмі часта і вы, шаноўнае гаспадарства, і, уласна кажучы, і мы гаворым, што тое, што адбываецца з боку гэтак званых сілавікоў, гэта таксама дзеянні нашчадкаў НКВД, гэта дзеянні сталінізмаў, той, якім спазнавала і наша краіна, на жаль. Але чаму мы ўжываем таксама тэрміналогію фашызм, а не сталінізм часцей? Падаецца, таму што для большасці беларусаў тое, што адбываецца сёння, гэты фашызм больш зразумелы. Што датычыць сталінізму, ён таксама зразумелы, але ўсё ж такі пакуль у беларускіх гарадах стаяць помнікі гэтым злачынцам сталінізму, калі мы маем праспект Дзяржынскага, на якім адбываюцца сёння пратэсты, дзе сёння збіваюць людзей, фактычна Дзяржынскаму забойцу крываваму у гісторыі, таксама калі стаіць ягоны помнік насупраць КДБ. Але пра гэтыя моманты не ўсе ведаюць і не ўсе памятаюць. Пра гэта таксама, канешне ж, трэба казаць. Фашызм, сталінізм – гэта ўсё адно і тое ж. А лукашызм – гэта працяг гэтай справы. Ну і ў гэтыя хвіліны працягваецца рух тэхнікі МУСу. Нават яны уязджаюць на зялёныя зоны, працягваюць спрабаваць разагнаць беларусаў, працягваюць спрабаваць затрымліваць беларусаў, якія выходзяць, нягледзячы на ўсе гэтыя застрашэнні. Сёння
бачым менш сімволікі, не бачым плакатаў, дзе нідзе лунаюць сцягі, тым не менш агульны настрой людзей рашучы. Як бачым, нават з малымі дзецьмі сёння выходзяць на гэтыя пратэсты з калыскамі. Таксама вы пішаце нам у лідзе таксама салідарнасць з усёй Беларусю сёння не далі, што праўда там сабрацца, але наш глядач спадар Артём піша, што абавязкова збярэмся і абавязкова пераможам. Ну, трэба перамагаць, інакш быць не можа. І ў адным з менскіх раёнаў сёння працавала наша журналістка Галіна Бакунчык. Ёй давялося паразмаўляць з людзьмі. Давайце зірнем, як выглядала ейная праца, як выглядаў пратэст. Вітаю вас, шановні глядачі. У ефірі Белсат. З вами Галіна Бакунчык. Мінск, 106-й дзень пратэсту, 15-й марш супраць фашызму. Зараз мы знаходзімся у мінскім мікрараёне Каменная Горка. Калі бачна нашим глядачам зараз, тут разворачиваются аўтазакі і іншая спецтэхніка, якія приехали на тое, што тут сабралася вялікая колькасць людзей. Сёння ў цэнтры Менску, весь цэнтр Менску блакаваны і перакрыты спецслужбамі, спецсіламі і спецсродкамі. Даўно не ходзяць аўтобусы, не прыпыняюцца на пунктах грамадскага транспарту, перакрытыя станцыя метро, як заўсёды, і ўвесь цэнтр патруляваны спецтэхнікай, з мікрааўтобусамі, патрулі нарады міліцыі і міліцэйскія машыны. Яны аб'язджаюць усе цэнтральныя вуліцы, яны аб'язджаюць такія вядомыя месцы, як двор Перамен, Баравая, як Пушкінская, і сабрацца там людзей было вельмі мала шансаў. Людзі збіраліся маленькімі групкамі ў дварах, і праз некаторы час, от по абвешчанаму часу, ад 10 до 12:30, рушылі не ў цэнтр, а ў процілеглы бок на акраіны Менска. Зараз мы знаходзімся на такой адной з такіх аддаленых частак, гэта станцыя метро Каменная Горка. Тут на перакрыжаванні з кожнага боку сабраныя па некалькі сотняў чалавек. Калі ўсе разам, то гэта можна казаць і пра тысячы людзей, і літаральна 30 хвілін таму на прыступках гандлёвага цэнтру, буйного гандлёвага цэнтру адбылося некалькі выбухаў светла-шумавых гранатаў. Мікрааўтобусы напаўняліся людзьмі, выскоквалі людзі ў чорным і кропкава выхоплівалі людзей і забіралі. Пасля на адным з такіх месцаў людзі выйшлі на дарогу, разгортваюць чырвона-белыя сцягі уздоўж дарогі. На адным такім месцы людзі выйшлі на дарогу, перакрываючы рух, і тады вось да іх выехалі, вось як вы бачыце зараз, аўтазакі і іншыя аўтобусы. Што яшчэ можна сказаць пра сённяшнюю атмасферу ў Менску? Нібыта як бы жыццё ідзе, але толькі вонкава, бо калі бачыце гэты цэнтр горада, то ён проста паралізаваны і блакаваны цалкам людзьмі ў зялёным, у чорным, у розных відах спецформы. Напрыклад, стэла, як заўсёды ўжо традыцыйна, стаіць з браневіком, з пажарнай машынай, якая мае лодку прычэпленую да сябе. Ну вот бачыце, перакрываюць часткова дарогу, і можаце звярнуць увагу, калі гэта бачна, наколькі тут людзей шмат уздоўж дарог. Людзі многія не абазначаюцца да тае пары, пакуль не дойдуць да месца збору, да большай кропкі людзей, тады адразу падымаюць чырвона-белыя сцягі, абазначаюцца, што якраз яны выйшлі на гэты марш пратэсту. Так я пакуль мы хвіліначку стаім тут у чырвонае святло, то раскажу, што адбываецца ў горадзе. Акрамя таго, што кантраляваны, то, напрыклад, адчэплена цалкам стэла, як я ўжо казала, адчэплены палац Рэспублікі, таксама герб, дакладней дзяржаўны сцяг, на сёння дзяржаўны сцяг чырвона-зялёны, гэта плошча адчэпленая вайскоўцамі. Па перыметру яны патрулююць гэтае месца, а ў двары палаца Рэспублікі стаяць
акрамя пажарных машын стаяць яшчэ такія броневікі з кулямётамі наверсе. Гэта новая тэхніка, якая яшчэ на вуліцах, і я, прынамсі, за гэта ўсе дні пратэсту не бачыла. Тое ж самае адбываецца у цэнтральнай частцы горада і тут у тых знакавых месцах, дзе, як правіла, звычайна збіраецца вялікая колькасць людзей. Ну, калі казаць пра форму і назву сённяшняга марша, то тут все зразумела. Марш супраць фашызму – гэта тлумачэнне ўсіх тых падзеяў, якія адбываюцца ў краіне цягам вот этих 106 дзён пратэсту. Гэта больш за 25 тысяч людзей зняволеных, збітых, скатаваных, якія маюць мільённыя штрафы. Калі чуеце, то тут зараз машыны таксама сігналяць. Бачыце, людзі ідуць са знакамі Вікторыі перамогі, паказваюць, і аўтамабілі, як звычайна, вітаюць пратэстоўцаў і вот так выказваюць сваю салідарнасць. Так вось за гэтыя 106 дзён, акрамя вот такой колькасці людзей пацярпелых, як вядома, ёсць 8 чалавек загіблых, і літаральна 2 дні таму быў пахаваны Роман Бондаренко, 31-гадовы менчук, які загінуў ва ўласным двары, спрабуючы абараніць ад зразання белых стужак. Палітычнае забойства. Шмат ёсць відэазапісаў, як адбывалася яго затрыманне і збіццё проста ў двары. Тым не менш, не распачатая крымінальная справа, але распачатая крымінальная справа супраць журналісткі і супраць лекара, які даў інфармацыю, што Роман не быў у стане алкагольнага ап'янення на момант затрымання. Ну вот бачым зараз ізноў гэту цэнтральную частку. Людзі ўсё роўна не расходзяцца, а наадварот падходзяць сюды з розных кропак гораду. Можам бачыць, што таксама на двары, таксама бачым на вось гэтым месцы каля буйнога гандлёвага цэнтру і па многіх лесвіцах людзі спускаюцца сюда, маладыя людзі, як правіла, спускаюцца сюда да цэнтральнай часткі. Што яшчэ адносна формы сённяшняга маршу? Было абвешчана, што людзі сёння збіраюцца ў дварах, не так, як звычайна у цэнтральнай частцы, і маршам рушыць адной калонай. Як вядома, 3 апошнія нядзелі заміналі людзям сабрацца. Гэта было масавае такое падаўленне гэтага маршу. І в 3 апошнія нядзелі кожную нядзелю было затрымана ад 1000 до 1350 чалавек. Каб зменшыць вось такія страты людскія, абвешчана было іншы фармат, менавіта сабрацца ў двары, каб людзі групамі выходзілі і выходзілі ў цэнтральную частку. Ну вот, як я ўжо сказала, у цэнтры гэта людзям зрабіць не ўдалося, але з таго ж самага цэнтру яны з гэтых самых двароў групамі выходзілі, каб сканцэнтравацца ўжо ў мікрараёнах. Я думаю, і я амаль упэўнена з практыкі мінулых пратэстных акцый, што такія ж самыя групы сабраныя ва ўсіх мікрараёнах Менска, аддаленых мікрараёнах, і людзі таксама збіраюцца такімі вялікімі групамі. Я думаю, што мы зможам гэта сёння спраўдзіць, пабачыць, што адбываецца ў іншых месцах гораду. А на вот гэтую хвіліну пакуль сітуацыя такая непэўная, людзі не расходзяцца, сілавікі працягваюць пад'язджаць і ціснуць на тую частку больш актыўную, якая праяўляе сябе, як тут у гэтым месцы, калі людзі спрабавалі выйсці на вуліцу, то гэтыя аўтазакі ніколі не з'язджаюць пустымі. Яны прыязджаюць на тое месца, забіраюць частку людзей і з'язджаюць, каб пасля вярнуцца ў момант нейкай ізноў актыўнасці. Таму на гэтую секунду мы развітваемся і яшчэ спаткаемся ў эфіры. Дзякуй за ўвагу. Гэта была Галіна Бакунчык, наша журналістка з Менску, якая ў мэтах бяспекі вяла свой стрым сёння з аўтамабіля. Глядзі ў акно, а не ў тэлевізор. Гэта адзін з самых распаўсюджаных сёння лозунгаў, які гучаў на пратэстах. І гэтак людзі падкрэсліваюць, што
гэтак людзі падкрэсліваюць, што па дзяржаўным тэлебачанні хіба праўды не пабачыш. Пры гэтым вы дзякуеце нам, спадарства, за праўду, нават калі яна балючая, бо самае галоўнае гэта праўда, піша наш глядач спадар Міхась. Тым часам таксама паведамленне з Менску у раёне універсама Рыга. Людзі выходзілі, пачынаючы з 12 гадзіны, можа таксама крышачку пазней. Каля 13-й ад Рыгі невялічкая калона пайшла ў бок Бангалоры, потым да Камароўкі. Па дарозе далучаліся яшчэ людзі, былі разгоны каля Матрошкі. Пішыце вы, гэта перакрыжаванне Бяды і Корж-Сабліна. Аўтазакі таксама дзяжурылі. Нашых журналістаў і чытачоў таксама вось калонам удалося ўтварыцца ва ўручы, на плошчы Бангалору ласна не разагналі і на Пушкінскай там. Былі разгоны, але людзі збіраліся зноў і зноў. Вось хачу зачытаць яшчэ гэтае паведамленне абавязкова, каб не было, што мы аднабока так падаем інфармацыю. Падаем усё тое, што вы нам дасылаеце. Віктар піша да нас, што 4-й месяц пратэстоўцаў усё менш, сёння сотні, а не тысячы. І вось, когда же Лукашенко сбежит в самолете, вам не кажется, что с каждым днем вы все больше превращаетесь в пропагандистов-агитаторов, а Лукашенко все не убегает? Шановны спадар Віктар, усё ж таки не сотні, а тысячы, як мы сёння бачым толькі ў сталіцы. І калі б людзям не перашкаджалі, гэта таксама каментары нашых гледачоў, і іх не пераследавалі, то мяркую, што тут бы былі і сотні тысяч на беларускіх вуліцах. Так што, што датычыць Лукашэнкі, 4-й месяц, пішыце вы, ён кожны тыдзень абяцае, што скончацца гэтыя пратэсты, але неяк яны не спыняюцца, па гэтаму народ перамагчы немагчыма. Як бачым, што не робіцца, нават ужо пільнуюць патрулі ў актыўных дварах, як мага спрабуюць гэтыя перамагчы пратэсты, але ўсё роўна не ўдаецца, ўсё роўна людзі выходзяць і збіраюцца. І уласна, да лозунга хацелася б звярнуцца, гэтага глядзі ў акно, а не ў тэлевізар. Так, то бок, ўсё ж такі ёсць тут адсылка і да журналістаў не толькі дзяржаўных, але, прынамсі, гэта падкрэслівае, што па дзяржаўным тэлебачанні праўды не пабачыш, а па незалежных акурат так, і з такім супрацьстаяннем супраць гэтых журналістаў супрацьстаянне аказваюць і ўлады. Наша журналістка Кацярына Андрэева тыдзень таму вяла ўжо легендарны стрым з плошчы Перамен. Яго глядзелі больш за 50 тысячаў чалавек адначасова, а агулам паглядзелі сотні тысячаў чалавек. Помста тут слабавікоў была непазбежнаю. Кацярына Андрэева затрыманая, змешчаная пад варту на 2 месяцы, а муж Кацярыны, таксама наш калега, журналіст Ігар Ільяш, ужо цяпер на сувязі. Ігар, вітаем. Вітаю, калегі. Ігар, ці вядома штосьці апошняе і што вядома пра Кацю, дзе яна цяпер, бо гаворка ішла пра ейны перавод, ці яна ў сталіцы ўсё ж такі, і у якім яна стане, што з ёй цяпер, самае важнае? Меркавалася, што яшчэ ў пятніцу яе мусяць перавесці ў Жодзінскае СІЗА, але замест гэтага яе пакінулі ў Менску. Ноч з пятніцы на суботу яе перавялі з ЦИПа ў ІЧУ. І яна там меркавана мусіць заставацца да панядзелка, і ўжо ў панядзелак, прынамсі ёй так сказалі, што павязуць у Жодзіна. Што тычыцца стану Каці, то яна не скардзіцца на стан здароўя, яна бадзёра сябе адчувае, яна аптымістычна глядзіць у будучыню, як вось мне распавяла яе сукамерніца, калі яна заходзіла ў камеру ў ІЧУ, у яе на твары была усмешка. Гэта вось дэманструе, што яе такі баявы настрой, і яна, безумоўна, у добрым псіхалагічным стане знаходзіцца і гатовая змагацца. Ну, вось раней Каця не прызнавала сваю віну, адмаўлялася ад дачы паказанняў, ці штосьці змянілася, ці, магчыма, там спрабавалі на яе ціснуць, каб узяць паказанні? Ну, наколькі я ведаю, нават і допытаў не было з таго часу, як вось стала вядомай о тым, што абраная мера стрымання. Ну і думаю, што гэтая сітуацыя з тым, што яна не дае паказанні, яна не будзе мяняцца зусім, бо гэта свядомы яе выбар. Яна яшчэ
до арышту. Вось мы абмяркоўвалі такую ситуацию, конечно, мы разумели, в Украине живем в этот час, мы разумели, что могут арестовать по криминальным артиклам, и она казала, что доклады не будут давать показания, и вот это был той выбор, для якого яна рыхтавалася, і вось гэты план яна зараз рэалізоўвае і будзе рэалізоўваць і надалей. Кацю вінавацяць у арганізацыі падрыхтоўкі дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, але ж яна вяла стрым з кватэры, не выходзячы нават на вуліцу. Якія былі падставы для абвінавачвання? Ну, натуральна, я не ведаю, якія дэталі справы, все знаходзяцца пад спіскай абнявыць, але, ну, па-першае, я так разумею, што яны адштурхоўваюцца ад таго, што яе ўжо прызналі удзельніцай этого мітынгу па адміністратыўным працэсе, і далі, нагадаю, 7 сотняў арышту, і там амапавец сведка хлусіў, што нібыта затрымліваў яе на вуліц, на тротуары, хаця гэта было, ну, відавочна хлусня, бо і шмат сведчанняў і записи відеоназірання, і сам факт стрыму, і сведчанне гаспадара кватэры, яны указвалі на тое, што яна знаходзілася у гэтай кватэры, адправіла свой рэпартаж, і яе не маглі проста фізічна затрымаць на вуліцы. Ну і я нагадаю просто, што яшчэ летам тагачасны міністр унутраных справаў Караю казаў, што вось нібыта журналіст праз свае стрымы, протесты. Я думаю, что криминальную справу супраць Каці трэба ўстанаваць якасць. Урэчачы менавіта гэты думак сілавых структур. Нібыта журналісты і арганізоўваюць гэтыя пратэсты, а не будзе журналістаў, не будзе пратэста. Конечно, гэта абсурд, але вось так яны бачаць сітуацыю, і яны хочуць адпусціць журналістам, яны хочуць адпусціць Каці, каб не было гэтых стрымаў і каб ніхто не паказваў іх злачынства на проставым эфіры. Увогуле, каб ніхто не бачыў гэтых злачынстваў, але ўсё ж такі 21 стагоддзя інфармацыі, і ўсе гэтыя злачынствы усе пабачаць, а мы, спадарства, іх абавязкова пакажам. Дзякую, Ігар, калі ласка, трымайся. Ігар Ільяш, наш калега і муж Кацярыны Андрэевай, якая затрыманая, узятая пад варту на 2 месяцы. Прынамсі, гэтага хочуць улады. Такі паказальныя рэчы зрабіць з гэтага затрымання, каб іншыя журналісты таксама спужаліся і нічога не рабілі. Але Белсат будзе рабіць, рабіў і робіць тое, што вы цяпер, спадарства, бачыце ў эфіры. І абавязкова будзем для вас працаваць і збіраць усю самую актуальную інфармацыю. Так і паводле апошняй інфармацыі ў Кастрычніцкім раёне таксама адбыўся марш. Сілавікі ездзяць па Курасоўшчыне ў пошуках пратэстоўцаў, і хутка прывітала сігналам удзельнікаў сённяшняга маршу ў розных раёнах. Такая інфармацыя на дадзены момант апошняя. Таксама наш глядач піша: отвечаю вам, почему спецслужбы слили разговор Натули и Баскова. Люди, работающие в прослушке, это та часть силового блока, которая не понаслышке знает, насколько подлые и гнилые самозванцы его окружения. Устав от этого идиота, они пошли на такой шаг. Это он ОМОНу и милиции может лапшу на уши вешать, а им нет. Спадарства, і не толькі Менск, не толькі Берасці, іншыя гарады таксама сёння выходзілі. Па інфармацыі, якую маем, у горадне таксама людзі збіраліся ў сваіх раёнах лакальных, туды таксама прыязджалі сілавікі, іх пільнавалі, прыганялі мікрааўтобусы. Ну і мы вернемся ў Менск да нашай журналісткі Галіны Абакунчык, якая ездзіць на аўтамабілі па менскіх вуліцах і назірае за тым, як адбываюцца пратэсты. Вітаю вас, шановні глядачі, зноў Каменная горка, Галіна Абакунчык з вами. Што адбываецца тут на гэтую хвіліну? Як я ўжо казала, тут некалькі сотняў чалавек сабраліся на перакрыжаванні з усіх бакоў вось гэтай станцыі метро, і некалькі хвілінаў таму сюды пад'ехалі аўтазакі і спецтэхніка, якія па чарзе пад'язджаюць к кожнай частцы вось гэтага месца і затрымліваюць людзей. Яшчэ некалькі хвілінаў яны стаялі
на процілеглай час вот гэтай станцыі метро. Зараз мікрааўтобусы стаяць вот тут недалёка ад таго месца, дзе мы таксама знаходзімся, і вот бачым, тут ёсць такі буйны гандлёвы цэнтр, і бачым, што вяртаюцца ўжо людзі ў чорным, гэтыя спецслужбы вяртаюцца ад гэтай крамы, і колькі хвілінаў таму яны проста пагналіся за групай людзей. Людзі уцякалі ўздоўж гэтага гандлёвага цэнтра. Пакуль адсюль не бачна, каб яны сюды людзей прыводзілі, але найхутчэй, што яны іх дзесьці затрымліваюць і саджаюць у спецтэхніку у іншай частцы вот гэтай плошчы. Паколькі людзі уцякалі даволі далёка, то гэтая тэхніка пераязджае к таму месцу, дзе затрымліваюць людзей. То есть была такая вот звычайная для такіх дзён і для такіх сітуацый зачыстка ці хапунашча, як яго называюць, вот тут у гэтым месцы. Яшчэ раней колькі хвілінаў таму, это ўжо можа з паўгадзіны, тут выбухалі светлашумавыя гранаты. Тым не менш, незважаючы вот на ўсе гэтыя рэпрэсіі, людзі не расходзяцца, наадварот, іх падходзяць з розных месцаў з дваровішча болей, разгортваюць чырвона-белыя сцягі. Ну, як бачыце, вось людзі вітаюць машыны, якія прыязджаюць знакамі Вікторыя, машыны сігналамі вітаюць людзей. Вось такая тут напружаная абстаноўка. Няма такога маршу, як тое бывала ў іншыя выходныя, але няма таго, каб пратэст людзей быў незаўважны. Ён ёсць тут у розных месцах Менску з рознымі сіламі, і нават тыя людзі, якія мы вот можам бачыць, стаяць нібыта на прыпынках, але у пэўныя хвіліны яны становяцца ўздоўж дарог. Вось такі маўклівы марш, але ён адбываецца. Ну і можна, конечно, бачыць вельмі шмат знакаў такіх пратэсных. Бел-чырвона-белыя сцягі, колеры намаляваныя на слупах, вісяць на вокнах дамоў, на прыпынках грамадскага транспарту, дзесьці каля ўваходу ў крамах. Вот толькі што мне давялося бачыць такую ляльку у выглядзе, вялікую ляльку у выглядзе невесты з бел-чырвона-белай паласой на сукенцы. Ну, як сімвал тае дзяўчыны, якая выходзіла на пратэст у вясельнай сукенцы з бел-чырвона-белых колерах, якая была затрыманая ў гародні і асуджаная. Цяпер холодна, у такім выглядзе выходзіць дастаткова складана, ну, але вот такія знакі людзі выказваюць. Вось такая тут абстаноўка напружаная. Мікрааўтобусы спецслужб застаюцца пакуль на месцы, людзі таксама застаюцца на месцы. Пакуль што іншых такіх рэпрэсіўных нейкіх захадаў не адбываецца. Людзі чакаюць, напэўна, пакуль яны з'едуць, бо ніхто нікуды не збіраецца сыходзіць, і як тут будуць развівацца падзеі. Праз некалькі хвілінаў паведамім таксама. А на гэтую хвіліну дзякую за ўвагу. Ну вось і па вуліцы Някрасава рушаць бусікі за мапам у бок універсаму Рыга. Такая інфармацыя маем таксама інфармацыю пра тое, што святло-шумавыя гранаты выбухнулі ў парку Паўлава ў Менску. Ну а грамадскі транспарт пачаў ужо спыняцца на праспекце Незалежнасці. Да гэтага праспект перакрылі сілавікі. Гаспадарства пішаце, што гэта вельмі зручна, можна не спазняцца на пратэст, калі ён адбываецца ва ўласным двары, можна сабрацца, а таксама можна яшчэ не толькі без спазненняў быць, але і ўзман уводзіць слабавікоў, карацеляў, калі вы кажаце, што збіраемся і ідзем кудысьці называць любую кропку ў сталіцы, а перамяшчацца зусім у іншую, хай сабе ездзяць гэтымі бусікамі, усё, як яны любяць. Зрэшты, яшчэ адзін каментар, які прыцягнуў маю увагу. Марш супраць фашызму. Тады ўзнікае пытанне, хто тыя, хто супраць гэтага маршу. Вось гэта сапраўды вельмі слушная заўвага нашага гледача.
Ну і спадарства. Студэнт БДУІРу Зміцер Мазура адседзеў 38 сотняў у ізалятары. Дарэчы, у ягонае падтрыманне студэнты сталі выходзіць на пратэсты ва універсітэце. Пра гэтую гісторыю мы распавядзем сённяшнім эфіры крыху пазней. Будзе размова са студэнтам БДУІРу Змітром Мазурам, які з'ехаў у Вільню. Наша карэспандэнтка з ім паразмаўляла, і размову абавязкова пабачым праз момант, але яшчэ пакуль перанясемся ў Берасці. Алесь Ляўчук ужо цяпер на сувязі. Алесь, як сітуацыя змянілася цягам гэтай гадзіны, пакуль мы не размаўлялі, што цяпер у тваім абласным цэнтры? Добрый день. Як я и казал, перестают такие незвычайные люди, які могут просто незвычайно выйти, коли этого никто не чекал. Сегодня силовики чекали, что люди выйдут в микрорайоне «Исход». Але вышли на микрорайоне Ковалевка, и люди прошли маршем, человек 50 со стягами, а потом еще в іншому районе города, у Павловневом, люди стали в акцию солидарности. А на улице Советской, центральной улице, городу 5 або 6 силовиков накинулись на хлопца, затримали его, посадили его в милицейскую машину, кудись и повезли. Ну, вось апроч гэтага затрымання, ці былі яшчэ і нейкія выпадкі гвалту сілавікоў, спробы хапуна? Покуль мы ведаем только вот это один выпадок, мы не исключаем, что магчыма и еще будут затрымання. Просто сегодня вельмі шмат милиции, и не было так шмат в минулую неделю. А зараз мы просто бачим, что засады в разных местах, силовики стоят, и бусы, и автозаки повсюду. В центре города просто кишит милицией. Дякую вялікі. З намі на сувязі быў Алесь Ляўчук, наш карэспандэнт з Берасці, які адтуль назірае за пратэстамі. І вялікі рэспект, толькі яшчэ вялікі асаблівы рэспект. Гэта раёны Кавалёўка і Паўднёвы ў Берасці. Гэта дакладна вядома, што ў гэтых раёнах пратэстоўцы выйшлі, нягледзячы ні на што, перамаглі свой страх, а ўжо цяпер студэнт БДУІРу Зміцер Мазура. Так, ён вымушана з'ехаў у Вільню дзеля сваёй бяспекі, і там наша журналістка Ганна Русінова паразмаўляла з ім. Пасля размовы з'явяцца іншыя вядоўцы. Мы ж дзякуем за гэтыя 2 гадзіны. Вітаю, шановне спадарства. Сёння мы размаўляем са Змітром Мазура, былым студэнтам БГУІР, які атрымаў 38 сотняў арышту за ўдзел у студэнцкіх акцыях салідарнасці. Добрый день. Распавядзіце вашу гісторыю, што з вами здарылася ў Беларусі. Я тот самый студент, как вы уже сказали, получивший 38 суток. Почему я их получил, какие это были достижения? Дали мне эти 38 суток путем суммарного сложения 3 протоколов. Первый протокол был по 23.3.4, часть 1, за участие в марше студентов 22 сентября, оказание сопротивления, не сопротивления, прошу прощения, неповиновения сотрудникам правоохранительных органов, которые были без форменной одежды и запихнули меня втроем в немаркированный автомобиль. Вот за это я получил еще 10 суток. А после того, как я уже находился в Жодино, мне пришел еще один протокол, его привез также РУВДшник, получается, он сотрудник советского РУВД. Вот. И по этому протоколу мне дали еще 15 суток. И также хочу отметить то, что данный человек, привезя мне протокол, привез его под именем и фамилией другого человека. Як вы лічыце, чаму менавіта з вами так абышліся? Чым ваш выпадак адрозніваецца ад іншых? Возможно, полагаю, они уже не первый раз приезжали и следили в целом за протестами в университетах. Из-за того, что я появлялся на каждом протесте практически, активно выступал. Я думаю, что больше всего им не понравилась моя речь. Они боялись наверняка то, что я могу воодушевить, завести студентов на еще больше протест. В целом, я скажу, мысли у них были правильные. Вот, и от своих текущих дел я как бы отступать не намерен. Это именно продолжение деятельности в стачкоме БГУИР. Калі б вы ведалі, што з вами можа падобнае здарыцца, ці паўтарылі бы вы свой учынак, ці удзельнічалі бы ў акцыях? Конечно, другой вариант даже не рассматривается. Ці надалей збіраецеся працягваць барацьбу і як?
Як? Мы с ребятами сейчас планируем очень много интересных инициатив, которые будем в ближайшее время реализовывать. Сейчас главное, чтобы все студенты успокоились, потому что каждый должен понимать, что правда на нашей стороне, и то, что мы боремся именно за свое будущее, за свою страну. Вот. И нельзя бросить то, что, ради чего уже было так много сделано. Вот. Осталось совсем немного, осталось просто перетерпеть, как говорил Кац. Либо они устанут, либо мы. Я думаю, что мы уже за эти месяцы окрепли и готовы сражаться дальше. Просто последние 2 недели были очень серьезные репрессии, из-за которых люди еще немного не пришли в себя. Вот. Как только студенты немножко успокоятся, остынут, все вернется, мне кажется, в нужное русло, как и было до этого момента. Гэты ініцыятывы будуць ваши звязаны со студэнцтвам, со студэнтамі? Да, в первую очередь со студентами. У нас планируется уже несколько проектов, как мы можем снова завести нашу деятельность. А также еще, наверное, рано об этом загадывать, но мы, возможно, станем серьезной силой, которая уже действительно сможет не только писать про акции в ГУИРе, но и действительно что-то решать в плане организации, вот как легальное юрлицо. Што вы можете параіць іншым, што ім рабіць, калі іх затрымліваюць? Не нужно бояться. Ну, то есть я считаю, что человек, если выходит на протесты, он должен быть готов к тому, что его могут поймать, и то, что придется отсидеть сутки. Но я считаю, что даже мои сутки в рамках вот масштаба нашего протеста — это мизер, которыми я готов сидеть сколько угодно. Если мне прямо сейчас говорят, что Лукашенко уходит, а ты сидишь там пожизненно, я бы с удовольствием на это согласился. Вот. Поэтому просто не нужно бояться и всегда держать голову чистой в плане того, что в тюрьме проводится достаточно много пропаганды. Например, у нас играло радио «Белорусское радио», которое является как бы аналогом «Беларусь-1» на протяжении 14 часов подряд, даже уже после отбоя. Вот. Нужно просто помнить, ради чего вы сюда попали, вернее, из-за чего, за что вы боретесь и чего вы ждете. И поэтому, ответив себе на эти вопросы, вы сохраните чистое сознание, вот, и выйдете снова нацеленным на борьбу человеком. Як вы адчуваеце сябе ў Літве, як вас тут прынялі? Мне нужно было, получается, уезжать в очень срочном порядке, потому что мне конкретно донесли то, что если я хоть где-то выступаю, даю интервью, то меня сразу закроют по уголовному делу. Вот. И нужно было как-то срочно решать этот вопрос. Визы у меня не было, то есть ничего. И мне очень помогла организация «Допомога». Они не только рассказали, как и что мне нужно сделать, чтобы выехать, но также и предоставили жилье вот на время карантина на 10 суток. И если бы я еще не снял жилье здесь, то они бы помогли мне снова уже переехать в какое-нибудь другое место, то есть они бы меня не оставили, обеспечивали едой первое время, выделили человека очень хорошего, приятного, Андрей зовут. Он сопровождал меня на протяжении всего моего карантина, рассказывал, что тут как устроено, помогал везде зарегистрироваться. Вот. Очень хорошо меня поддержали, за что я им безмерно благодарен. Якія планы маеце на будучыню? Ці былі, можа, ўжо прапановы па працы? Ну да, наверное. Буду работать по специальности, потому что как бы трудовой стаж у меня есть. Вот. По поводу университета еще думаю, если у меня будет достаточно времени, чтобы совмещать работу и деятельность в Тачкоме, тогда я буду устраиваться в университет в Литве. Если не будет хватать, то, к сожалению, от университета мне придется отказаться, потому что для меня ситуация в стране куда более важна, чем какая-то корка. Я поэтому почему не переживаю из-за отчисления из университета, потому что я лучше вообще не буду иметь диплома, чем диплома без погони на обложке. Дякую за размову. А я нагадаю, сёння мы размаўлялі са Змітром Мазура, былым студэнтам БГУІР, які атрымаў 38 сотняў арышту за ўдзел у студэнцкіх акцыях салідарнасці. Ганна Русінова, Белсат, Вільня.
І вось пра што Ганна яшчэ не паспела згадаць, это тое, што менавіта у салідарнасць з гэтым студэнтам у Бадуіры працягваліся акцыі і працягваюцца ўвесь гэты час менавіта за Змітра Мазуры, і тое, каб падтрымаць яго, выходзілі ягоныя аднакурснікі і студэнты іншых таксама і факультэтаў, і настаўнікі, выкладчыкі, значыцца, ва ўніверсітэце выходзілі. У студыю вярнуліся мы, Зміцер Ягораў. Ігор Кулей. Наступныя 2 гадзіны будзем распавядаць вам пра тое, што адбываецца ў Менску. І якраз давайце і пачнем з гэтага, з кадраў таго, што адбываецца на вуліцах нашай сталіцы. Ось, як бачым, сапраўднае паляванне адбываецца на вуліцах, маршы супраць фашызму, так гэта называлася акцыя сённяшняя, якая праходзіць у Беларусі, але, як мы бачым, фашызм на вуліцах таксама прысутнічае ў выглядзе вось гэтых людзей у форме. Паводле праваабаронцаў з цэнтру «Вясна» ўжо цяпер зафіксавана як мінімум 100 затрыманняў, 100 чалавек трапілі у міліцэйскія мікрааўтобусы, і хутчэй за ўсё яны апынуцца ў пастарунках альбо ў ізалятарах. Так, на жаль, вось гэтая сумная статыстыка, яна таксама надыходзіць, ні адной нядзелі не абыходзіцца без затрымання. Мне здаецца, што за апошнія 106 дзён ні аднаго дня не абышлося без нейкіх затрыманняў, арыштаў людзей, і людзей, якія патрапілі на сотні. Рэжым раскруціў вось гэты каток рэпрэсіяў, махавік рэпрэсіяў, якія зараз вельмі цяжка, складана спыніць. Людзі трапляюць па хіба што агульных такіх дадзеных. Больш за 30 000 асобаў былі затрыманыя цягам апошніх 100 дзён. Не памятаю дакладныя лічбы, хіба 15 000 таксама прайшлі праз сотні, штрафы. Уже ніхто нават не лічыць сумы на мільёны. Паспрабаваць палічыць колькасць дзён, колькі беларусы згубілі ў гэтых ізалятарах, і гэта будзе вельмі яскравая лічба, колькі дзён вырвана з жыцця. Просто статыстыка, якую я, напрыклад, ведаю, белсатаўцы, напрыклад, толькі нашыя журналісты правялі з пачатку вось гэтых пратэстаў 331 дзень у турмах ці ізалятарах. Уявіце сабе, амаль што год чыйгосьці жыцця пайшоў на тое, каб сядзець. А гэта толькі нашыя журналісты, яшчэ раз нагадаю. Тым часам паведамляюць сотавыя аператары беларускія, што аднавіўся мабільны інтэрнэт у Менску. Это значыцца, што хутчэй за ўсё сілавікі далі дазвол на гэта, таму што гэта адбываецца заўсёды на загад дзяржаўных органаў. Відавочна, што яны бачаць, што ніякіх акцыяў больш ужо не будзе ў Менску, таму можна назад яго ўключаць. Дарэчы, Дзіма, мы з табой размаўлялі зараз пра вось гэтыя 100 дзён, падвадзілі нейкую пэўную статыстыку, не рысу пад тым, што адбываецца вось за гэтыя 106 дзён. У нас ёсць для вас відэаматэрыял адмысловы, падрыхтаваны. Вось гісторыя нашай краіны за гэтыя апошнія 100 дзён. Давайце разам узгадаем, як развіваліся падзеі і вось да сённяшняга дня, як усё гэта адбывалася. Единственное требование силовиков всех под суд. Не надо быть жестоким. То, что положено им по нашим законодательствам, но они все должны ответить. Президент в первых рядах. Ну
Ну и что хочу пожелать. Вообще-то я никогда, честно, не думал, что мы вот такие, вроде бы все думали, что мы тихони. Но мы не тихони. Я вот глянул, я вот за молодежь нашу горжусь. Это великая молодежь. И хочу сказать, что на этот раз у нас все получится. Все получится. Победа будет за нами. Хай живей Беларусь. Ось так выглядалі гэтыя 100 дзён. Тым часам надыходзіць інфармацыя, што зноў затрыманых ставяць ля сценаў вось русаў розных, у тым ліку ў сталіцы. Толькі гэтым разам хаваюць іх каля гаражэй, ставяць так, каб з навакольных дамоў немагчыма было пабачыць вось гэтую сцяну, дзе людзей прымушаюць стаяць гадзінамі ў чаканні, пакуль іх забяруць на допыт. Гэта відавочна, што бракуе ўжо і месцаў таксама, хоць сёння няма такіх тысячы затрыманых, але няма людзей, дзе, скажем так, утрымліваць, таму ставяць каля сцяны на шмат гадзінаў, але таксама гэта і такі спосаб пэўнага катавання, бо так выстаяць некалькі гадзінаў вельмі цяжка, асабліва ў цяперашняе надвор'е. Усе кажуць пра катаванне, тым часам у Менску зноў гучаць выбухі. Мы бачылі гэтае відэа, зноў страляюць гэтымі светлашумавымі гранатамі, пужаюць людзей. Давайте яшчэ у нас ёсць свежыя відэакадры, якія прыходзяць са сталіцы. Давайте паглядзім разам. Отходят, люди уже и светошумовых не боятся. Да. Вот интересно, если все пацаны на них нападут, они же их...
Марш супраць фашызму і десяткі, уже больш за сотню затрыманых у Менску, светлашумовыя гранаты і сілавы супраціў. Так, тым часам таксама тэлеграм-каналы паведамляюць, што некаторым з пратэстоўцаў удаецца адбіць сваіх. Так, у адным месцы ў Менску адбілі дзяўчыну натоўпам. Магчыма, гэта былі вось тыя кадры, якія мы бачылі, але не магу дакладна пацвердзіць, ці гэта менавіта той выпадак. Самае цікавае, што сёння выйшлі таксама і невялікія гарады. Мы маем інфармацыю пра тое, што і ў Бабруйску, і вось тут пішуць таксама ў Іўе. Раніцай мы падавалі інфармацыю, што і ў Жабінцы былі такія рэчы, што выходзяць людзі на вуліцы, збіраюцца ў Заслаўі. Марш пачаўся яшчэ да таго, як людзі пачалі збірацца ў дварах у Менску. То бок, як бачым, вяртаецца вось гэты супраціў, такі публічны, то бок людзі пачалі зноў выходзіць у невялікіх гарадах, чаго не адбывалася, ну, можна сказаць, ад верасня, калі ў Менск перахапіў вось гэту ініцыятыву, там збіраліся шмат. Дастаткова згадаць, паглядзі, як за гэтыя 106 дзён змянілася сама сутнасць вось гэтых пратэстаў. Яны па-ранейшаму мірныя, але ўжо як бы ніхто не мае ілюзіяў, ніхто не скандуе міліцыю з народам, ніхто не прыносіць кветкі людзям в адчапленні, таму што ніякай надзеі ўжо на тое, што яны штосьці падумаюць, якія загады яны выконваюць, ужо практычна няма. Я думаю, што першапачаткова ў людзей быў шок, таму што мы-то, як сродкі масавай інфармацыі, журналісты, мы ведалі даўно пра гэтыя ўсе міліцэйскае сваволле, і вось гэта тое, што чыняць часамі людзі ў пагонах, у нас уже не выклікала ніякіх пытанняў, а тым не менш у большасці беларусаў ўсё ж такі заставаліся яшчэ, можа, пэўны недавер да таго, што такія гісторыі жахлівыя не маглі адбывацца насамрэч. Але, як аказалася сёння, на жаль, людзі праверылі гэта на сваіх уласных, можна так сказаць, нават досведзе. Тым часам Галіна, наша Бакунчык, корэспандэнтка менская, працягвае ездзіць па сталіцы. Так, і рэпартаж Галіны мы неўзабаве пакажам, але цяпер літаральна пару хвілінаў звернем увагу на замежжа. У нас у Варшаве наш корэспандэнт Вітаў Сіўшык цяпер на наўпроставай сувязі. У Варшаве беларусы таксама сабраліся салідарныя, каб паказаць, што рэжым у Беларусі мусіць змяніцца. Вітаўся, ці ты нас чуеш? Прывітання. Вось маем карцінку. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, Ігар, чую вас выдатна. Калі ласка, Вітаў, табе слова, распавядзі, што адбываецца на месцы, дзе ты знаходзішся, і колькі сёння беларусаў там сабралося? Шаноўнае гаспадарства, сапраўды у Польшчы дзейнічаюць цяпер надзвычайныя меры, звязаныя з COVID-19. Гэтак, напрыклад, на вуліцу, вось, бачыце, нельга выйсці без маскі, таму я таксама вымушаны ў масцы весці гэты рэпартаж. І сёння беларусы Варшавы ў сваіх чатах дамовіліся, што недалёка ад станцыі метро Цэнтрум, нягледзячы на тое, што увогуле сходы масавыя цяпер забароненыя, але беларусы не выйшлі на сход, беларусы выйшлі на такое звычайнае гулянне ў парку недалёка ад станцыі метро Цэнтрум, недалёка ад палаца культуры. Вітаю, шаноўнае гаспадарства. Хацеў бы вас запытацца, уласна, чаму вы выйшлі у цэнтр Варшавы вось цяпер у гэты дзень? Ну, таму што хочам падтрымаць тых беларусаў, якія зараз у Менску змагаюцца з дыктатарам, змагаюцца за сваю свабоду, за волю. Напэўна, не так лёгка стаяць цяпер, калі час ад часу марасіць дажджом, калі холадна, калі ёсць абмежаванне антыковіднае. Аднак, напэўна, яшчэ цяжэй тым, хто выходзіць у Менску і іншых гарадах Беларусі і вельмі магутнымі калонамі на раёнах. Да, безусловно, то бишь, ну, мы здесь в безопасности, ну, в том плане, что нас не убьют здесь, не забьют дубинками. Да, в этом плане, но все же, конечно, мы хотим поддержать наших сограждан, потому что мы сами вот недавно оттуда, ну, мы прочувствовали это на себе. Ну. Вы были вымушаны выехать за межы Беларуси? Да, да, совершенно верно. Знали на себе гвалт милициянту, альбо некий инший переслед, погрозы? Ну, например, вот, ну, это моя жена, нас вот вместе задержали, она сидела в тюрьме, ну, я почему-то отделался со штрафом, не знаю почему. Ну, мне поступали угрозы, что уголовку, в общем, откроют. Ну, короче, пришлось уехать.
Зразумела, гаспадарства такія гісторыі і тое, што хацелася б звярнуць увагу. Як я казаў, сходы масавыя ўвогуле ў Польшчы цяпер забароненыя з прычыны эпідэміі COVID-19. Але беларусы ўсё адно выходзяць з такімі невялічкімі групамі, стаяць. Вось тут аператар можа таксама паказаць парк. Далей таксама практычна на прасторы ўсяго парку у вялікай адлегласці адно ад аднаго стаяць вось такія групы беларусаў з чырвона-белымі сцягамі. І, дарэчы, што адметна, не толькі сцягі ёсць на флагштоках, ёсць таксама на дамах, напрыклад, на балконах. Вось калі атрымаецца нам зблізіць камеру, літаральна ў цэнтры Варшавы на балконе вісіць наш нацыянальны чырвона-белы сцяг, таму што шмат беларусаў прыехала ў Польшчу цяпер, і шмат таксама палякаў падтрымлівае беларусаў. І, дарэчы, чырвона-белыя сцягі вісяць вісяць ужо 106-й дзень пратэсту ў Беларусі, а яны вісяць каля дзяржаўных будынкаў Польшчы, каля ратушаў раёнаў, тое, што ў нас называлі выканкамамі. Між тым, гаспадарства, бачу таксама, што на акцыі прысутнічае Сергей Дэлеўскі, лідар стажкаму на МТЗ, якога моцна пераследавалі ў Беларусі. Гаспадар Сергей, перадусім вітаю вас. І ўсё ж такі 106-й дзень, і пратэсты не сціхаюць. Бачым відэа, як кідаюць у людзей гранаты, а ўсё адно людзі не разбягаюцца, ідуць далей з паднятымі рукамі. І магутныя калоны па ўсіх раёнах сталіцы, практычна дзесяткі тысячаў чалавек. Да, причем сегодня мы можем наблюдать такую картину, что люди на самом деле перестали бояться ОМОН. То есть, несмотря на гранаты светошумовые, несмотря на выстрелы, люди все равно идут, не разбегаются, идут на ОМОН с поднятыми руками, показывают, что это мирный протест, но при этом не разбегаются. То есть это уже говорит о том, что люди просто вот пошли на такие отчаянные шаги, решительные действия, вот, и народ готов идти до конца просто. Бачым таксама, як сёння вось былі гэтыя відэа, калі людзі, ўвогуле сілавікі, так званыя, адступалі ад людзей, калі яны стралялі ў паветра, застрашвалі, людзі ўсё адно стаялі на месцы і нават адбівалі сваіх. Так, они, не знают просто, что делать. Просто на самом деле вот эта новая, скажем так, стратегия собираться колоннами от районов и двигаться в центр, она на самом деле работает. И мы видим, что силовики, так называемые, они просто растерялись, они не знают, что делать. Гаспадар Сергей, але ведаем таксама, калі вяртацца да тэмы страйкаў, што на Беларускалі, дзе такой досыць моцны страйкавы рух быў стачачны, 49 чалавек на мінулым тыдні звольнілі. Вось тут пытанне таксама, вы цяпер знаходзіцеся за мяжою вымушана. Як вось беларусы Варшавы, ці ўдаецца размаўляць з замежнікамі, каб яны на гэта таксама звярталі ўсё ж такі ўвагу? Былі ж пагрозы, што калі будуць звальняць прадпрыемства, то там будуць пераглядаць умовы супрацы з заводамі ў Беларусі і так далей. Вось на что важно звярнуць увагу таксама тут, за мяжы, у меру своих сил? Да, в меру своих сил мы разрабатываем сейчас такого плана стратегию, что предприятия, которые сотрудничают с белорусскими госпредприятиями, да, которые в свою очередь увольняют вот так вот людей именно из-за политических их взглядов, применять санкции именно точечно на эти предприятия. То есть прекращать какой-то товарооборот, сотрудничество приостанавливать и так далее. То есть этим мы занимаемся, и это действительно работает. То, что мы можем делать отсюда. Дзякуй вялікі. Сергей Дэлеўскі, лідар стажкаму на МТЗ. Гаспадарства, я толькі хацеў нагадаць, што увогуле вось гэты парк каля палаца культуры і навукі, гэта сквер, ён досыць такі вялікі. У нас няма часу, каб прайсціся праз увесь гэты сквер і паказаць усіх людзей, але сапраўды група беларусаў, яны абсалютна, практычна удалечыні бачныя, прынамсі мне воку, не ведаю, як праз камеру гэта відаць, бачныя чырвона-белыя сцягі, чутно таксама гукі барабанаў, то бок людзі выходзяць, я сабе дазволю літаральна яшчэ вось хацеў бы з нашымі суайчыннікамі паразмаўляць. Добры дзень, жывы эфір Белсату. Вы выйшлі таксама сёння ў цэнтр Варшавы. Як вы, ці сочыце за тым, што адбываецца на радзіме? Сочым і нават ездзім у Беларусь, каб паўдзельнічаць часам. І ўдаецца, ці не спаткалі вас за гэта нейкія праблемы на мяжы альбо яшчэ штось такое? Больш нічога не было. Спадзяемся, што так далей і будзе. А ўвогуле, вось які настрой, калі глядзяць? Усё ж такі 106-й дзень, пратэст. З аднаго боку Лукашенко ўсё яшчэ узурпуе ўладу, але з другого боку людзі ж не здаюцца, і людзі выходзяць, і гэта не глядзячы на рэпрэсіі, рэкордныя рэпрэсіі, якіх Еўропа не бачыла больш за 40 гадоў. Калі я знаходжуся тут, а мой муж у Менску, то я, конечно, хвалююся за яго, потому что я не магу ездзіць, я працую, вучуся і не магу працаваць здальня. Але кожны раз, калі
дэманстрацыя сканчаецца, я вельмі давольная, што людзі выйшлі. Але, канешне, крыўдна, што такое адбываецца з нашай краінай, тое, што там адбываецца гвалт. Але спадзяемся, што хутка ўсё будзе добра і мы пераможам. Сапраўды, таксама вельмі спадзяемся, спадарства. Нагадаю, што сёння ў Варшаве, папрашу яшчэ вось у той бок пакажам, падыходзяць пастаянна беларусы з нашымі чырвона-белымі сцягамі. Гэта сцяг, нацыянальны сцяг святы. Памятаем, што Рамана Бандарэнку забілі, калі ён выйшаў абараняць чырвона-белыя стужкі. І беларусы яднаюцца, нягледзячы на надзвычай складаныя умовы, нягледзячы на пераслед, нягледзячы на тое, што робяць гэты узурпатар, што робяць ягоныя гэтыя прыслужнікі з нашай краінай, беларусы не губляюць надзеі на лепшае. І менавіта гэта усіх нас падбадзёрвае. Усе разумеюць, што дарогі назад няма і просто занадта шмат ужо пройдзена для таго, каб мы не перамаглі, і народ, дабро заўсёды перамагае зло у выніку. Вітаўце, дзякую табе за гэты рэпартаж, за гэты стрым проста з цэнтру Варшавы. Але галоўная ўвага сёння ў нас, безумоўна, на тым, што адбываецца ў Беларусі, ў Менску. Тысячы людзей выходзяць на вуліцы на марш супраць фашызму. Як гэта выглядала сёння ў Менску, распавядзе наша калега Галіна Абакунчык, якая наступнае відэа гэта на машыне па Менску і паказвае гэта з розных раёнаў. Робіцца гэта адмыслова для таго, каб мы маглі ахапіць як мага большую колькасць тэрыторыі, таму што, вядома, мы не можам у кожны з сотняў двароў паставіць свайго карэспандэнта. Таму гэта вось адзін з такіх... Як міліцыянты не могуць кожны двор, дзякуй Богу, паставіць па сваёй машыне. Таксама не могуць апанаваць кожны двор. Давайце сачыць за тым, што сёння назірала Галіна Абакунчык. Шановныя глядачы Белсату, у эфіры з вами Галіна Абакунчык. Зараз мы знаходзімся ў адным з мікрараёнаў Менску, на вуліцы нават Адзінцова называецца. Літаральна вось у гэтую хвіліну за маімі плячыма адбываецца марш пратэсту, ідзе група людзей з чырвона-белымі сцягамі. Гэта маладыя людзі, якія ідуць з нейкіх, відаць, цэнтру горада па гэтых вуліцах далей, каб далучыцца, магчыма, да нейкіх іншых груп. Цэнтр горада перакрыты, таму людзі ідуць рознымі абходнымі шляхамі, паразмаўляем з імі. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, мы выпадкова, Белсату эфіры, мы выпадкова спаткалі вашу колонну. Откуль вы идете, куды? Сухарево идем. Мы идем в Сухарево, да. Изначально хотели объединиться с Каменной Горкой, но не получилось, поэтому решаем тут по ходу. Куда зараз рушите? Мы не знаем, мы голосуем на каждом перекрестке, куда идти. Куда, направо и налево. Вы решаете по ходе, так? Да. А скажите, калі ласка, что думаете про сегодняшний формат? Я думаю, что все получилось. Люди вышли, люди показали свою волю. Это самое главное. А уже куда мы пришли? Главное, чтобы собрались и показали свою волю. Да, и на каждом районе люди будут в курсе, что, вот так вот, можно выйти и собраться. Да, если выборы не получились, надо же как-то, чтобы голос услышали. Дякую вам, вялікі, дякую. Скажите, калі ласка, что вы думаете? Вот хотела вам питання задать. Скажите, калі ласка, что вы думаете про сегодняшнюю назву марша? Супер просто. Я так задоволена, что мы смогли походить по районе и поднять, узнять трошки настрой тем, кто он сидит, бачите, сидит со стягами. Бачим, люди вітають. Вельми задоволена. Люди вітають колонну з вакоў чырвона-белымі сцягамі. Вы скажите, откуда идете? Мы с Сухарова пришли, обходим тут навоколо все. Так, дякую великий, дякую. Калі ласка, что на вашем плакате? Прочитайте, скажите, что вы им хотите сказать. Батьки бензин разбавляйте Массандрой. Но я хочу в этом сказать, что то, что они робят зараз, эти ленточки зрывают, эти телефонные звонки, что мы чули, это просто ганьба, это позор для нашей краины. На державном узроўні таким займаться и, щиро кажучи, пить такое дешевое бырло, это просто, просто ніжэй плінтуса. Тому мы лічым, что этот режим хутка повинен просто скончиться. Яны просто уже не маюць ніякай народной падтрымки.
Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Я нагадаю, што гэта калона, якая ідзе з Сухарова, яна ўжо прыходзіць вуліцы Адзінцова, ідзе ў цэнтр гораду. Стыхійна людзі кажуць, што самі вырашаюць у працэсе, куди вони мусять ісці. А ми зараз ще порозмовляємо з людьми. Вітаємо вас, Белсат. Скажіть, будь ласка, кілька слов скажіть відносно от сьогоднішнього маршу, як він вам подобається, не подобається? Поглядім по виниках. Бо зараз не зрозуміло, але я ведаю, що буде добре, коли силовики будуть мотатися по всьому городу и не будут иметь возможности одразу у одном месте собрать великую колькость, чтобы усіх схопить. Скажите, ласка, что вы думаете, пробачьте, перебегу, что вы думаете про тему протесту? Як называется протест, ведаете, и что вы, як вы думаете, накольки правильным такая назва, скажем так? Ну, конечно, правильная. А что творится? Фашизм самый натуральный творится. Правда, можна говорити про фашизм в нашій країні? Можна. Можна, гэта фашизм яшчэ помножены на сталінізм. Гэта НКВД і Гітлер у адным флаконе. Дякую вам вялікі, дякую. Ну вот бачым колонна, мы уже засталіся у хвасце гэтай колонны на некалькі сотняў чалавек. Яе вельмі актыўна і ахвотна вітаюць іншыя. Тут сустрэчныя людзі, машыны, да іх далучаюцца, і гэта калона, бачым, зараз рушыць у бок Пушкінскай, там, дзе мы недавно знаходзіліся, там, дзе адбываліся затрыманні, дзе адбываліся выбухі светлашумавых гранат. Вось гэтыя людзі зараз рушаць туда, на гэтую вуліцу. Як яны самі казалі, і як мы ўжо сёння таксама бачылі, пратэсты гэтыя, як планавалася і як было абвешчана дваровыя, яны адбываюцца менавіта такімі лакальнымі групамі, менавіта з гэтых двароў. Бачым тут двор Сухарова. Мы зараз прывядзем і пакінем гэтую групу, каб паглядзець, што адбываецца у іншых месцах Менску, у іншых дварах, раёнах і рэгіёнах. На гэтую хвіліну я з вамі развітваюся. Галина Бакунчик, дякую за увагу. Дякую Галіне і калегі-аператару за гэтую працу. Толькі што мы бачылі, сотні людзей ідуць маршам па вуліцы Адзінцова. І цікава, што маршрут іх абсалютна непрадказальны, перадусім для сілавікоў, таму што, як Галіна распавяла, і людзі галасуюць. Мяне это ўразіла просто неимоверно, тому что гэта па сутнасці вось яна вулічная дэмакратыя. Дакладна так. А цяпер у нас на тэлефоннай сувязі знаходзіцца праваабаронца Валентин Стефанович, і мы ведаем з інфармацыі праваабарончага цэнтра «Вясна», што ўжо цяпер у Менску больш за 100 затрыманых. Спадар Валентин, добрый дзень, ці вы нас чуеце добра? Добрый день, так, чую добра. Спадар Валентин, ці сённяшні дзень чымсьці адметны ад папярэдніх, а калі так, то чым у плане гэтых затрыманняў таго, як паводзяць сябе сілавікі? Ну, пакуль што папярэдняя карціна паказвае, што, можа быць, затрыманняў не будзе столькі шмат, як папярэднія дзве нядзелі. Зараз в спісе вясны ўжо 118 чалавек, верагодна, што ўжо нават і больш. Вот, папярэднюю нядзелю было затрымана больш за 1000 чалавек. І верагодна, што это звязана з новай тактыкай дэманстрантаў. Яны не канцэнтруюцца ў адным месцы, а яны выходзяць з самых розных месцах горада, і таму, можа быць, затрыманняных будзе меней, ну, але паглядзім. Пакуль што зараз рана казаць і падводзіць нейкія вынікі, бо ўсё яшчэ ідзе ў працэсе збору інфармацыі і еще и демонстрации там сам еще не завершены. Спадар Валентина, ці няма у вас ураження, што таксама сілавы блок змяніў у пэўным сэнсе сваю тактыку, бо, паглядзіце, прыцягваюць журналістаў у якасці падазраваных па крымінальных справах. Я ведаю таксама, што праваабаронцы таксама затрымліваюцца, у тым ліку вашыя калегі з вясны. Як цяпер гэтая сітуацыя выглядае? Ну, гэта все, в принципе, в контексте апошніх падзеяў і в контексте апошніх тэндэнцый, якія мы назіраем, асабліва пасля таго, як было зменена кіраўніцтва МУС і
зараз новые министры, новый наместник министра. И відавочна, что была поставлена задача любыми шляхами спыніць протесты, тому мы бачим, что некалькі недель запар отбывались вельмі массовые затрыманні по 1000 человек и применяли активно, до речі, сьогодні применяют спецсродки, светогуковые гранаты, стреляют гумовыми кулями, жорстко вельмі себе поводять. Аднавілася практика використання катуванняў в месцах утрымання затрыманых, тым ліку і шмат ужо пра гэта апавядаюць людзі, якія тут выйшлі. І зноўку аднавілася эта тактика маркіроўкі фарбай затрыманых, як это было на пачатку жніўня. Усё гэта сведчыць пра ўзмацненне рэпрэсій, пра спробу спыніць гэтыя протесты любыми шляхами. Отсюда пераслед журналистов. И он так само, я думаю, не выпадковый, поскольку журналисты дают вельмі хуткую объективную информацию про то, что отбывается, ведут стримы с места подею. А это для владов, конечно, вельмі непожидано, когда стримы распаўсюджваюцца вельмі хутка, все люди бачат, что отбывается, як отбывается. Тому яны ціснуць на журналистов, найперш, якія працуюць, так бы мовіць, у полі, якія не працуюць непосредственно падчас правядзення акцый протестов. Но это все укладаецца в апошнія гэтыя тэндэнцыі. Адсюль, дарэчы, і крымінальны пераслед удзельнікаў сходаў. Уже две такія крымінальныя справы былі збуджаныя пасля падзей у Курапатах, потым пасля іншай апошняй нядзелі, то есть по 342 артыкулу. Прычым, калі адбываліся эти падзеі ў Курапатах, там 231 падазраваны было. Спадар Валентин, вось на наших стрымах, на наших апытаннях людзі нерэдка параўноўваюць гэтыя дзені, пра якія вы згадваеце, кшталту маркіроўкі фарбай, затрыманых, катаванні. Яны гэта параўноўваюць з фашызмам, наўпрост гэта называюць. Скажите, а вось ваши коллеги, правоабаронцы з іншых краінаў, якія прыглядаюцца, якія сочаць за сітуацыю ў Беларусі, як яны ацэньваюць тое, што адбываецца цяпер? Якія ацэнкі гучаць? Ну, все сходятся, и наши правоабарончыя организации, и международные правоабарончыя организации, все говорят про вельмі сур'ёзны кризис правоў чалавека, які назіраецца зараз у Беларусі. То есть это кризис, які непараўнальны, напэўна, з папярэднімі перыядамі, паколькі носіць вельмі масавы характар, і фактычна в краіне адбываецца такі прававы дэфолт, як это ўжо зараз называецца. То есть калі ніякія прававыя механізмы на нацыянальным узроўні папросту не працуюць, і іх немагчыма задзейнічаць дзеля абароны правоў грамадзянаў ад дзяржавы, ад сваволля гэтага сілавіку, які мы зараз назираем. И выйсці з гэтага кризису пакуль што не назіраецца, паколькі ўлады дэманструюць тое, што яны могуць толькі размаўляць з грамадствам мовай рэпрэсіяў і ціску, а не нейкім дыялогам і спробамі неяк з гэтага кризиса выйсці. Спадар Валентин, вось таксама цікава з параўнаннямі, калі да розных міжнародных прыкладаў параўноўваць. Ці на вашай памяці вось у Еўропе, у найноўшай вось нашай гісторыі, можа ў 21 стагоддзі здараліся вось такія ж прыклады ў Еўропе, вось як сёння ў Беларусі, калі дзясяткі тысячаў людзей траплялі за краты, калі людзей проста збівалі, некаторых забівалі? Ну, я бы сказал так, что, конечно, в 20 стагоддзі в Европе розныя падзеі адбываліся, але калі казаць па найноўшую гісторыю, мне здаецца, што я б параўноўваў гэта не з 21 стагоддзем, а параўноўваў бы з рухамі змагання супраць камуністычных рэжымаў у краінах усходняй Европы, соцлагеры так званага тагачаснага. Тое, што адбывалася ў Польшчы, калі было вайсковае становішча, тое, што адбывалася в іншых краінах соцлагеру. Мне штосьці вось гэта нагадвае. Фактычна мы на сёння маем ужо не проста персаніфіцыраваную аўтарытарную дыктатуру, а гэта ўжо дыктатура з элементамі вайсковага і паліцэйскага становішча фактычна, таму што кожную нядзелю Менск проста нагадвае такі акупаваны горад з вайскоўцамі на вуліцах. Адзіна, што не маючы каменданцкай гадзіны, як это было, скажем, у Польшы 80-х, але в прынцыпе ўсё астатняе вельмі падобнае. І наяўнасць цэнзуры і масавых рэпрэсій дачынення да тых, хто не падтрымлівае сённяшні рэжым.
Ці гэта нейкім чынам вось можна спыніць? Я не ведаю, вы як праваабаронцы бачыце нейкія магчымыя сцэнары выхаду з такой сітуацыі тупіковай? Ну, мы, в принципе, сформулировали уже супольные подходы, датычныя той же так званой конституційнай реформы, про яку зараз активно говорить улады, імітуючи некие нібыта процессы диалоговые. Мы казали про гэта, калі нас запрашалі у парламент адразу пасля падзеі 9, 11, 13 снежня, не здаецца, было 14 числа, калі не помиляюсь, 15. Она заключается в том, что для деэскалации ситуации, которая зараз назирается в громадстве, и налаживания некого спробы провести диалог с громадством, потребно вызволение політичных зняволеных, узбуджение криминальных справ по всех фактах катования, исполнение самых головных репрессий и исполнение гвалту. Але натуральна, што на тое мусіць быць нейкая палітычная воля кіраўніцтва краіны, але я так мяркую, што на сённяшні дзень і не палітычная воля заключаецца ў тым, каб любымі шляхамі захаваць гэту ўладу, захаваць Лукашэнку на пасадзе прэзідэнта, і дзеля гэтага яны гатовыя рабіць фактычна ўсё. Вось неяк Лукашенко прамовіў, што, маўляў, у нас ніякая не рэвалюцыя, бо рэвалюцыянераў няма, ці гатовы вы памерці, маўляў, за гэтую ідэю. Вось. Але пытанне не тым, ці гатовыя людзі памерці. Людзі не гатовыя памерці і не хочуць паміраць. А праблема ў тым, што яны гатовыя забіваць дзеля таго, каб захаваць гэтую ўладу. І яны гэта ўжо робяць, на жаль. Спадар Валентин, сёння на фейсбук-старонцы журналіста Паўлюка Быкоўскага я пабачыў праект вось гэтай новай канстытуцыі, у якім адным з пунктаў значыцца мараторый, увядзенне мараторыя на смяротнае пакаранне. Што гэта, на вашу думку? Гэта нейкі рэверанс уладаў у бок, не ведаю, Еўропы, маўляў, паглядзіце, мы тут вось адной рукой, канешне, тут перагібаем крышачку, але іншай зато вось вы даўно дамагаліся ад нас смяротнага пакарання, каб мы адмянілі, і вось мы пра гэта думаем, і, магчыма, это зробім. Ці гэта ўсё ж такі дзейная улада, вось гэтыя людзі, якія захапілі, па сутнасці, сёння ўладу ў Беларусі, сабе саломку сцеляць, каб не дай Боже, калі зменіцца для іх, не дай Боже, вось сітуацыя, каб іх усіх пазней не павялі, як кажуць, на эшафот. Ну, я мяркую, што наўрад ці не думаюць такімі катэгорыямі. Хутчэй за ўсё, гэта першы варыянт спробы, так сказаць, змягчэння пілюлі, так бы мовіць. Да? То есть у нас тут нічого так кепскае, глядзіце, мы тут і канстытуцыйную рэформу праводзім, і смяротнае пакаранне адмяняем. Але справа тым, што тут цікавы момант з процедурами і обмены. То есть они, вероятно, хочуть это зробити на референдуме, але тут есть проблема в том, что большинство громадства белорусского выступает за захование смертного покарания. И это как бы не белорусская некая специфика, это характерно для всех краин, которые применяли смертное покарание. В этот период большинство громадства потребовало смертное покарание. И тому, когда на референдуме раптом выявится, что большинство выступило за адміну смертного покарання, гэта будзе троху, як бы так мовіць, недарэчным. Гэта будзе падкрэсліваць тое, што гэта проста нерэальныя абсалютна вынікі этого галасавання. Але вы сапраўды верыце ў тое, што на рэферэндуме хтосьці будзе лічыць галасы? Так вот, это будет как раз таки и подкресливать то, что их никто не лечил, потому что выники опытания социологичным всем ведомые, и мы засюда выступали супраць того, как это пытание в уголе выносить на референдум, потому что его выники загадзі ведомые. Пытание введения моратория – это выключно политичный крок и политичная воля кіраўніцтва краіны. Она может вводиться указом на президента, и тут не треба никаких, кажуть, референдумов проводить. Ну, але поглядим, як оно будет. Просто все факты, как бы, свідчаць про то, что на громадская думка в этом накірунку не менялася, і калі раптом виявиться такий цікавий казус, то це буде свідчити просто, що це абсолютно штучна реч. Ніхто ніяких голосів не лічив, і мало того, я мяркую, що на ті референдуми мало хто і буде. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Валентин Стефанович, намеснік старшыні праваабарончага цэнтру «Вясна», быў з намі на сувязі. Вось бачым гэтыя кадры з Менску. Ну, мяне, Дзіма, зноў не хапае проста словаў на ўсё тое, што адбываецца, таму што гэта сапраўднае паляванне проста на людзей, дзе хапаюць. І бачна, прычым, што людзі абсалютна
мирныя, таму што не супраціўляюцца, і нават калі іх бяруць, калі іх б'юць, яны ў адказ нічога не робяць. Ну і падсумоўваючы нашу размову папярэднюю, як спадар Валентин сказаў, што як выйсці з гэтага клінча, так, калі улады не хочуць адступаць, але таксама беларускі народ таксама, напэўна, сабе не адпусціць і не забудзе тое, што адбылося. Так, гэта тры умовы. Гэта вызваленне палітвязняў, завядзенне крымінальных справаў па фактах катавання і перавышэння службовых паўнамоцтваў і спынення гвалту на вуліцах. Ну, але пакуль што мы бачым, што ўлады не робяцца ніводнага кроку, каб гэтага зрабіць, каб да нейкіх перамоваў увогуле справа дайшла ці да нейкай стабілізацыі. Што мяне ў гэтай ва ўсёй сітуацыі цешыць, так гэта тое, што у Беларусі, па сутнасці, не засталося вось такога шэрага, ведаеш, гэтыя падзеі, якія зараз адбываюцца ў нашай краіне, падзялілі ўсіх людзей ўсё ж такі на чорнае і белае, так адразу бачна сталася, хто ёсць хто, і людзі выказваюцца, публічныя людзі выказваюцца і паказваюць, на чым яны баку знаходзяцца. І, між іншага, вельмі прыемна бачыць, што вось на гэты бок людзей, якія змагаюцца за свае правы, за тое, каб яны былі пачутыя, становіцца ўсё больш вядомых людзей, у тым ліку, вось, напрыклад, вядомы музыка Александр Патліс, былы саліст гурта «Новы Іерусалім». Ён запісаў адмысловы відэазварот, шчыры і натхняльны. Давайте паглядзім яго разам. Сегодня мы все живем в неспокойном мире. В мире, в котором происходят политические и экономические надломы. Когда все это происходит где-то далеко, не с тобой лично, не с твоими близкими, тебя это сильно не касается. И нас, многих белорусов, это не касалось, пока мы не увидели своими глазами то, что происходит на улицах наших городов, с нашими родными, близкими и друзьями. Насилие и беспредел, когда 6 в форме, без опознавательных знаков, бьют одного лежачего. Пытки и унижения. Все это всколыхнуло нашу нацию от студента до пенсионера, от рабочего, шахтера до врача и айтишника, от актера, музыканта до человека в инвалидном кресле. Нас всех это коснулось, прямо или косвенно, но всех. От олимпийских чемпионов до подростков. Бог дал нам голос выражать то, что происходит внутри нас. Нам больно. Мы не можем молчать, когда видим ложь и зло, потому что человек, Божье творение, не был создан для унижения. И церковь не может молчать, и Христос бы не молчал. Бог дал своей церкви голос, назвал ее светом и солью в этом мире, городом, стоящим на вершине горы. И голос церкви должен звучать не только у престола благодати, когда мы молимся, но и в мире, в котором она призвана служить. Сегодня мало просто проповедовать притчу о добром самарянине. В притче самарянин просто проявил милость и сострадание, не спрашивал о политических или религиозных взглядах. Он просто помог. Сегодня в нашей стране много пострадавших, которые нуждаются в нашем служении и помощи. В Евангелии от Матфея в 25 главе Христос сказал: «Ибо алкал я, и вы дали мне есть, жаждал, и вы напоили меня, был странником, и вы приняли меня, был наг, и вы одели меня, был болен, и вы посетили меня, в темнице был, и вы пришли ко мне. Истинно говорю вам, так как вы сделали это одному из сих братьев моих меньших, то сделали мне». Любая система и диктатура нуждается в жертвоприношении. И она приносит в жертвы тех, кто не хочет ей поклоняться. Она карает тех, кто не склоняет перед ней колени, бросает в тюрьмы тех, кто думает просто по-другому и кто не говорит на черное-белое или ложь выдает за правду. Это фараон, которому нужны рабы для достижения своих целей. Если говорить прямо, это идолопоклонство. А за идолопоклонство Бог наказывает. Книга Исход, 20 глава, 10 заповедей. Апостол Павел в своем письме в Коринф дает мудрый совет. «Рабом ли ты призван, не смущайся, но если и можешь сделаться свободным, то лучшим воспользуйся». Мы всегда ищем чего-то лучшего в своей жизни.
а в 23 стихе резюмирует свою мысль: «Вы куплены дорогою ценою. Не делайтесь рабами человеков». 1 Коринфянам, 7 глава, 23 стих. Я, как белорус и христианин, прошу услышать мой голос тех, кто имеет власть, носит погоны, отдает приказы, облачен в мантию судьи. Прекратите насилие и пытки, освободите всех политзаключенных, услышьте голос народа. Любить Беларусь – это любить людей Беларуси. Ось Александр Патліс, музыка, былы саліст гурта «Новы Иерусалим». Ён пратэстанцкі вернік, як ведаем, пратэстанты ўжо даўно змагаюцца за свае правы ў Беларусі, хаця б узгадаць гісторыю царквы «Новае жыццё», так, дзе ўлады спрабавалі яе адабраць, вернікі змагаліся вельмі шмат гадоў. Эта гісторыя цягнулася. Як бачым, няма падзелу на канфесіі, няма падзелу на нацыянальнасць. У Беларусі выходзяць на пратэсты гэтыя усе абсалютна, і з каталікі, і праваслаўныя, як бачым, пратэстанты. Дакладна так, гэтыя пратэсты яны ахапілі ўсю Беларусь у розныя дні, ў розных гарадах, не толькі ў Менску людзі выходзяць на вуліцы. А ў Віцебску мы запыталіся мінакоў, ці варта, ці трэба выходзіць на гэтыя пратэсты. Давайте паглядзім, што гаворыць у Віцебску. Знаете, я как-то особо не обращаю внимания, у меня работа, семья, мне некогда заниматься этими протестами. Ну, хотят протестовать, пусть протестуют, это их личное дело. Смысла нету, надо другие способы искать. Я бы не хотела этого. Понимаете? Не хотела бы этого. Зачем без это все будоражить? Не знаю. Он сам уйдет. Что на него так давить? Он в конце концов сам уйдет. Смысла нет в протестах. Ничего не поменяется. Протестовать не надо. Надо жить. А почему вы так думаете? Ну, потому что надо жить и радоваться жизни каждый день. Потому что сейчас все, кто болеет, у кого семейные какие-то проблемы. Поэтому надо каждый день находить что-то положительное и радоваться. Я так само белорус. Лепш. И коли Польше отдавать все, не треба, я думаю, этого. Тихановская подписала кучу бумаг, коли яна зараз лидером. Я думаю, так само польские танки будут на нашей территории. Ну как мы можем? Мы ж воевать не будем, а мир должен видеть, что мы против. Надо же перемены все-таки, потому что куда уже может дальше это все продолжаться? Надо перемены, чтобы люди стремились к переменам. Ну, главное, чтобы люди начали с себя вначале. А тогда уже и появятся перемены. Ну, чтобы только себя начинали. А так требовать может каждый. А вот начать с себя и понять, в чем главная ошибка, мало кто может. Они ничего не изменят, люди ничего не изменят. Поменять власти, что будет толку с этого? Ничего толку не будет. Протесты, я думаю, продолжать нужно. Нужно отстаивать свою точку зрения. Вот. Так как если народ выходить не будет, то, наверное, мы ничего не изменим, наше положение в стране. Главное, наша цель, чтобы это все проходило мирно. Ну и хотелось бы, чтобы это исходило со стороны государства тоже, чтобы они как-то все сделали, соблюдали закон, скажем так. Чтобы если люди мирно вышли, чтобы никого не ловили по одному во дворах, не избивали, как это происходит сейчас. Я думаю, мы свое право должны и в дальнейшем отсуждать. То есть негоже так, что за свою точку как бы положения в обществе закрыл один рот, закрыли всем остальным. То есть мы маленькая нация, но мы гордая очень. Я надеюсь, что все сбудется, все будет хорошо. Ну, вось такія меркаванні жыхароў паўночнага ўсходу Беларусі, як бачым, падзелена паў на паў, але мы заўсёды не выразаем, а стараемся паказваць меркаванні так, як мы іх записываем. То бок, калі, напрыклад, умоўна у нас на 10 нейкіх пытанняў ёсць 5 не, 5 так, то мы паказваем прапарцыйна гэта, захоўваем прапорцыю. Вось, тым часам у нас на сувязі Зміцер Казакевіч з Віцебску можа распавесці нам, ці сёння хтосьці выйшаў на вуліцы Віцебску і ці быў там нейкі пратэст. Зміцер, ці чуеш нас? Вітаю, я вас чую. У Віцебску ляжыць снег, але такая наэлектрызаваная трошки атмасфера. У 4 гадзіны сёння народ анансаваў збірацца каля
гандлёвага цэнтру Трыа, але сабрацца не ўдалося, бо просто быў акупаваны міліцыянтамі, на ўваходах яны стаялі, уздоўж на праспекце будаўнікоў стаяла вельмі шмат міліцэйскай тэхнікі, аўтобусы, мікрааўтобусы. У двары дома насупраць стаяў МАЗ вайсковы. Мы побачили у окенцы были просто заставлены этими щитами, усім нам уже знайомыми. Вось. Про затрыманне я пакуль што інфармацыі не маю, але люди, якія хацелі сабрацца, яны зараз хаваюцца ў дварах і магчыма яшчэ што-небудзь змогуць зрабіць і выйсці на вуліцу. Але пакуль што праспект будаўнікоў, ён сапраўды акупаваны ціхарамі і міліцыянтамі. І вот так атрымліваецца. Чаму ў 16 гадзін людзі вырашылі сёння выходзіць у адрозненне ад Мінску і іншых гарадоў? Тут таксама розныя меркаванні ёсць. Хтосьці казаў, што каб больш нязручна было працаваць ціхарам, хтосьці казаў, што каб разбегацца было больш бяспечна сыходзіць. Але ў выніку такая нечаканка ці сюрприз, і вот для міліцыі гэта не стало сюрпризом, нягледзячы на іхнае амоновскае сёння свята. Зміцер, послухай, я ведаю, што ў Віцебску новы начальнік міліцыі прыслалі з Менску літаральна 3 дні таму. Ці ты адчуваеш, ці ты бачыш нейкія змены ў паводзінах сілавікоў, ці гэта ўзмацненне, ці штосьці ўвогуле змянілася ў гэтым сэнсе? Ведаеце, калі меркаваць, напрыклад, пра ўчорашняе затрыманне нашага аператора Вячеслава Лазарова, і там было яшчэ некалькі чалавек, 5, і тое, што іх наогул адпусцілі з першамайскага раўсу, то людзі пісалі ў тэлеграме, што гэта падобна на нейкі цуд. Бо звычайна ўжо яны там знаходзілі да чаго дачапіцца і за што затрымаць, і за што кінуць. Але паслухай, цуд такі, так сабе цуд. Наколькі я ведаю, што ў Славы у нашага калегі машыну забралі на нейкі час, нібыта на экспертызу, калі не памыляюся, і тэхніку. Ці гэта так? Гэта дакладна так. Мы зараз без машыны, мы зараз не такія мабільныя. Там ляжала таксама, спрабавалі учора працаваць, але было вельмі цяжка, бо сапраўды некаторая тэхніка, якая засталася ў машыне, яму не дазволілі нават яе занесці ў аддзяленне міліцыі, і адзінае, што ён змог зрабіць, это дастаць акумулятары там з камеры. Там же засталіся 2 штативы, на жаль. Таму мы такія трошки бяззбройныя. Такія цуды з новым міліцэйскім начальнікам, якога адмыслова даслалі ў Віцебск, каб ён там наводзіў парадак. Але не толькі такое здараецца ў Віцебску, у Менску нашыя калегі таксама забралі машыну, ён таксама знаходзіцца ўжо нейкі час без яе, нібыта на экспертызу ВІН-нумара. Але вядома, што з ВІН-нумарам усё ў парадку, ён абсалютна лёгка, можна яго прачытаць, там няма ніякіх зменаў. Тым не менш, як бачыце, не толькі тэхніку забіраюць відэа, але забіраюць таксама і транспартныя сродкі. Але што нашмат горш, сажаюць нашых калегаў на сотні. Зараз 5 нашых калегаў знаходзяцца ў турме, і 2 з іх пагражае нават крымінальная справа. Зміцер, апошняе пытанне яшчэ наконт Віцебска. Ці ёсць у цябе пэўнае сваё нейкае тлумачэнне, чаму, напрыклад, Берасце, Горадня больш актыўныя у такіх пратэстах, чым той жа Віцебск? Мне цяжка сказаць, гэтае пытанне часта задаюць, усе задаюць. Як там дух месца, так, штосьці такое. То бок, я б не сказаў бы, што Віцебск не актыўны. Тут напружанасць, яна нейкая такая схаваная больш, і спружына гэта калі-небудзь расціснецца ў любым выпадку.
На дадзены момент не ведаю, многие пишут про то, что у Витебску зноў ситуация с ковидом вельми такая кепская. Тут же это снег, я разумею, что это там не оправдание для многих активистов, але ну вот так отбывается. У меня нема логичного тлумачения, по правде кажучи. Ясна. Дзякуй вялікі. Гэта быў Зміцер Казакевіч з Віцебску, наш калега, і распавёў пра тое, што адбываецца ў гэтым паўночна-ўсходнім беларускім абласным горадзе. Тым часам гледачы дасылаюць нам смс-паведамленні. Вось у Viber прыйшло паведамленне, не буду зачытваць поўнасцю, таму што тут асабістыя персанальныя дадзеныя ёсць, але назову прозвішча камісаров Е.В. Со спису затрыманных накированы у БСМП в бессознательном состоянии из района Национальной библиотеки. Если здесь его кто-то знает, сообщите родственникам, пишет до нас наша глядачка. Эта информация не проверенная, але магчыма камусьці она можа дапамагчы. Вось так силовики змагаюцца з нашай солідарнасцю, змагаюцца з масавымі акцыямі. Але не толькі масавыя акцыі, не толькі пратэсты вулічныя, але таксама страйкі. Гэта зброя цяперашніх беларусаў, якія супрацьстаяць рэжыму Лукашэнкі. І мы маем кароткае інтэрв'ю з адным з працаўнікоў Нафтана, які далучыўся да страйка. Давайте паслухаем, чаму ён гэта зрабіў. Я, Соколов Александр Игоревич, оператор технологических установок, являюсь работником ООО «Нафтан» более 8 лет. Я с золотой медалью окончил школу, получил 2 высших образования, окончил магистратуру. Нет, это не реклама моих достижений, а перечисление стандартного набора среднестатистического наркомана, маргинала, ну и, конечно же, проститутки в 2020 году. Я не хочу и не могу закрывать глаза на происходящее беззаконие и насилие в стране, а также на предприятии АО «Нафтан». На предприятии с недавних пор важнейшим критерием качественности работника являются отнюдь не профессиональные знания, умения и навыки, а покорное, рабское молчание и членство в провластном профсоюзе. Профсоюзе, который уже давно превратился в беззубый придаток нанимателя. Он прогнил настолько, что его руководитель Озаренок стал инициатором приостановления на полгода пунктов колдоговора, позволяющих профсоюзу защищать работника от увольнения, что практически полностью развязало руки нанимателю и ускорило процесс избавления от неугодных работников. Тех же, кто не молчит, увольняют по надуманным и сфабрикованным статьям. Провластным профсоюзам нужны не люди и их проблемы, им нужны деньги. А куда идут эти деньги, всем понятно уже давно. Нормальный профсоюз не нужно вступать под угрозу увольнения. Профсоюз – это свободный выбор каждого, утвержденный законом. В стране нет законов. Нас превращают в рабов и устраивают геноцид. Увольняют ценных специалистов и отчисляют наше будущее – студентов. Поэтому с сегодняшнего дня, 18 ноября 2020 года, я, Соколов Александр Игоревич, присоединяюсь к общенациональной стачке и поддерживаю выдвинутые требования. Я с вами, честные и невероятные белорусы. Мы обязательно победим. Живе Беларусь! У вас до стачки долучаюцца ўсё новыя і новыя людзі. Сістэма ўсё ж такі паволі, але нейкім чынам выпадаюць вось гэтыя цэглачкі з гэтай сцяны. У які момант, хто будзе гэтай апошняй цэглачкай, з-за якой абваліцца ўся сцяна, невядома, і калі гэта здарыцца, таксама невядома. Тым часам міліцыя афіцыйна пацвярджае ўжыванне спецсродкаў на сённяшнім маршы. Дзякуй вялікі, як быццам мы самі не бачылі і не ведаем пра тое, што вы іх ужываеце. І яшчэ інфармацыя ад праваабаронцах апошняя, ўсё ж такі 133 асобы ўжо знаходзяцца ў спісах асобаў, якія дакладна затрыманыя. Ёсць прозвішчы, вы можаце заходзіць на гэту старонку праваабарончага цэнтра «Вясна» і глядзець, калі у вас ёсць падазрэнне, што хтосьці з вашых сваякоў быў затрыманы. Калі ласка, шукайце іх там. Таксама ведаем, што вось адна асоба, як мінімум, і ў нашым тэлеграм-канале пра гэта пішуць, дастаўленая у хуткую дапамогу у бессазнательным, то бок несвядомым стане. Што адбываецца, невядома. А в Менску тым часам адбываецца тое, што акцыя завяршаецца, сілавікі ўжо раз'язджаюцца. Некаторы час таму мы атрымалі інфармацыю, што калонна з 11 машынаў
поехала по проспекту боку Рудша, а с площади Ленина поздымали вось гэтую агароджу з калючага дроту. То бок зразумела, што сілавікі ўжо не разлічваюць, што хтосьці сёння выйдзе на вуліцу, але застаюцца ўзмоцненыя патрулі, асабліва ў так званых недабранадзейных такіх пунктах, як плошча Пераменаў ды іншых. Так, ствараюцца вось гэтыя геты, пра якія ўжо кажуць. Ну, гэта нават не смешна, таму што, калі не памыляюся, апошнім разам гета ў Еўропе былі ў 45-м годзе, а пасля чаго іх не было, або былі частковыя, як я не ведаю, ну там усходні і заходні Берлін, калі дзялілі, таксама маглі такія паўставаць анклавы. Але сёння, кажуць, у цэнтры Еўропы, як любіць хваліцца Лукашенка, у самай мірнай спакойнай краіне, вось, калі ласка, такая сітуацыя. Ізалююць проста двары з грамадзянамі Беларусі, там узмоцненыя патрулі, альбо як было тыдзень таму двары вось гэтым плошча Пераменаў, які называецца пашпартны кантроль быў уведзены. Можаце сабе ўявіць, гэта не мяжа чагосьці. Мне просто хочацца гэта апісаць толькі такім, што гэта мяжа ўнутры здаровага сэнсу, а за межамі, дзе пашпартны кантроль, это мяжа абсурду нейкага. Ну, вось класна, каб хаця б сілавікі туды не саваліся за гэтую мяжу да людзей, які збіраюцца разам на гэтай дваравой сустрэчы. На жаль, яны ходзяць туды, куды захочуць, і абсалютна нікога не пытаюцца. Узламываюць дзверы ў кватэры, улазяць у вокны, калі гэта магчыма. Ну і ўсе мы памятаем, як выбіваюць таксама вокны вітрынаў, і гэта робяць людзі ў пагонах, якія нібыта павінны сачыць за правапарадкам у нашай краіне, якія якраз яго ў першую чаргу і парушаюць. Таму тут мне здаецца, што абсалютна слушна пастаўленае пытанне. Святлана Ціхановская зараз спрабуе дамагчыся таго, каб амапы Губазік, Губопік беларускі былі прызнаныя тэрарыстычнымі арганізацыямі, мяркуючы па тым, што яны робяць. Магчыма, гэта недалёка ад праўды. А калі вяртацца да тэмы стачак, да тэмы страйкаў, не толькі Нафтан, не толькі Беларуськалій, таксама все памятаем мы пра горадня Азот. Шмат рабочых там таксама далучаюцца да страйку, і проста цяпер мы можам паслухаць аднаго з прадстаўнікоў гэтага руху. Романа Бандарэнкі і тое, што пасля гэтага было у нас у Гродні у нядзелю разгон гэтай мірнай мітынга. Каля фары Вітаўта, калі людзі сабраліся, гэты мемарыял зрабілі, кветкі прынеслі, лампадкі. А потым усё гэта проста сабралі і на сметнік выкінулі. Лічу, як гэта можна такое рабіць. Ну і, ведаеце, мяне выхоўвалі быць чалавекам неабыякавым, таму не магу проста я надалей таксама працаваць настолькі ж добра, як да гэтага было, таму лепш далучыцца да стачкі. Прыехалі да нас штрейкбрэхеры, нават у нас у цэху ёсць 2 чалавека, я ведаў. Хіба адзін з Нафтана. Была такая сітуацыя, што ўжо хіба гэта быў другі ці трэці дзень, калі гэтыя штрейкбрэхеры прыехалі, і ўжо некалькі чалавек на прахадной нашага прадпрыемства папаліся з перагарам. Таму не буду гаварыць пра ўсіх, але хіба частка з гэтых штрейкбрэхераў не самыя добрасумленныя людзі на тых прадпрыемствах, адкуль іх адправілі. Ось такія сведчанні людзей, якія далучаюцца да пратэстаў на заводах. Горадня Азот гэта хіба адзін з першых і, магчыма, галоўны з прадпрыемстваў Беларусі, дзе адбываецца пратэст, дзе людзі далей яшчэ выказваюць пэўную незадаволенасць адкрыта той сітуацыі, якая адбываецца ў Беларусі. Ну не толькі шахцёры Беларуськалія таксама, памятаеш, не так даўно былі гэтыя выпадкі, калі шахцёры далучаліся да стачак, былі выпадкі, калі людзі прыкоўвалі сябе ланцугамі на знак пратэсту. Так, не выходзілі з забою. Так, гэта ўсё здаралася, але горадня Азот, тут хіба што флагман, думаю, табе, Дзіма, як гарадзенцу, гэта прыемна удвая.
Вось такая сітуацыя. Цікава, што Вольга Чамаданова, прэсавая сакратарка беларускага міністэрства ўнутраных справаў, яшчэ, аказваецца, не ўсё было тое, што яны пацвердзілі ўжыванне спецродкаў. Гэта не ўся інфармацыя, якая сёння да нас прыйшла. Аказваецца, па версіі міністэрства ўнутраных справаў, нідзе, акрамя Менску, сёння не было марша ў Беларусі. Вось так. Мы пералічылі Полацак, Іўе, Жабінка, Берасце, дакладна, дзе мы бачылі гэта ўсё, што адбывалася. Па версіі спадарні Вольгі Чамаданавай нічога не было. Ну, у горадні марша не было, а затрыманні былі, так? Так, марша не было, але затрыманыя ёсць у горадні. Гэта вельмі цікавая сітуацыя. Дарэчы, я думаю, што яны таксама расследуюць і забойства Рамана Бандарэнкі, там, дзе магчыма не бачыць, яны нічога не бачаць таго, што адбываецца, і не бачаць ні сведкаў, ні нейкіх падзеяў, ні нават падазраваных, якія, магчыма, ўжо ёсць, таму што журналісты, спартовыя журналісты, калі не памыляюся, з выдання «Трыбуна Бай» правялі расследаванне, так, і знайшлі гэтых людзей. Гэта кіраўнік Беларускай федэрацыі хакея Дмітрый Баскаў і таксама адзін з беларускіх такіх спартоўцаў, калі не памыляюся, ён кікбаксёр ці тайскі бокс, па прозвішчу Шакута, які таксама удзельнічаў вось у гэтых затрыманнях і злілі размову пазней тэлеграм-каналы. Але муз, канешне, гэтых людзей нават нейкім чынам. Пакуль што маем толькі крымінальныя справы ў дачыненні актывістаў, удзельнікаў пратэстаў, удзельнікаў прэзідэнцкай гонкі, 900 справаў. Так, і што мега цынічна, маем таксама справы супраць людзей, якія якраз пісалі пра гэта, напрыклад, супраць журналісткі Кацярыны Барасевіч, так, Тутбаю, якая напісала пра вось гэтую сітуацыю з забойствам Рамана Бандарэнкі, а таксама супраць лекара. Лекар таксама быў затрыманы, які выдаў даведку, паказаў медычныя дакументы, што ў Рамана Бандарэнкі ў крыві было 0 алкаголю. Але Александр Лукашенко перад гэтым казаў, што ён быў п'яны. А значыцца, паперы медычныя сведчанні нічога не вартыя, калі Лукашенко штосьці там кажа. Ну, тым часам у нас на тэлефоннай сувязі прэс-сакратар стачкаму Беларускалія, Белкалія Глеб Сандрас. Глеб, прывітанне, добры дзень. Прывітанне. Глеб, наколькі я ведаю, сёння, калі не памыляюся, сёння вызвалілі шахцёраў, якіх затрымалі напярэдадні. Як увогуле цяпер абстаноўка на прадпрыемстве, што гавораць працоўныя? Стачка расце, на дадзены момант у нас уже больш за 90 чалавек, і таким моцным триггером стало менавіта забойства Рамана Бандарэнкі. І вось чаму, власна кажучы, і кіраўніцтва пачало хвалявацца, і нам вядома, што ідэолагаў некаторых выклікалі на размовы да аднаго Менск, і таму з'явілася такая інфармацыя па звальненні, 49 асобаў было звольнена, што, маўляў, кепска вядзецца праца. Інфармацыйная вайна, так бы мовіць, у дачыненні да нас. А кажуць, людзі на мяжы, людзі, канешне, падуражанымі усяго такого, што адбываецца, і плюс яшчэ свой адбітак накладае другая хваля коронавіруса, і сярод шахтароў шмат. Глеб, шмат у каго выклікаюць пытанні таксама вось такія рэчы. Напрыклад, калі звальняюць дзясяткі проста супрацоўнікаў Беларускалію, чаму ніхто не выходзіць, не падтрымлівае іх? Мы памятаем пачатак вось усяго гэтага пратэсту, калі на Беларускаліі спыняліся проста нават пэўныя руднікі, пераставалі працаваць, і гэта вельмі пужала беларускія ўлады. Сёння звальняюць дзясяткамі супрацоўнікаў Беларускалію, і няма ніякай рэакцыі, няма нават вось гэтай салідарнасці са сваімі ж калегамі. Гэта трэба задаць пытанне тым сотням альбо тысячам людзей, которые чамусьці для сябе абіраюць все ж таки заробак, нейкую працу і грошы. Але мы памятаем, што яны выходзілі. У жніўні яны выходзілі, вось мы бачым гэтыя кадры тысячамі. Эмоцыі на
яны выходили на хвали того гвалту, который отбывался. И, ну, наколькі мне вядома, что люди, которые спашиваюць и готовы там долучиться до стачки, не верят в то, что есть некая допомога. З боку там фонда солідарності, з боку ініціативи I Need Help, тобто, ну, я не ведаю, чому люди у нас настільки неверуючі, які, хоча там з перших висновів про це розказують і тлумачать. Ну, мені здається, для кожного є некая своя ось кропка закипання, і люди тепер уже просто більш обґрунтовано, так асоціювано до всього цього ставляться. Тому коли тоді це було так на емоціях, тепер люди все ж таки спробують гэта разважліва зрабіць. Ось, але у нас есть позитивная динамика, і гэта як бы цешыць перад усім. Але ўсё ж такі, што б магло прымусіць сёння супрацоўнікаў Беларускалію да нейкага, не ведаю, рашучага выхаду ці супраціву нейкага таму, што адбываецца. Усе раней думалі, што менавіта такой чырвонай лініяй будзе звальненне масавае тых супрацоўнікаў, якія выходзілі на пратэсты ці далучаліся да стачкі. І вось мы бачым, ўсё ж такі гэтая чырвоная лінія з боку кіраўніцтва прадпрыемства пяройдзена, звальняюць. Нема вось гэтай хвалі масавай падтрымкі. Ці ёсць нейкая умова, пры якой гэтая хваля падтрымкі з'явіцца? Я лічу, што беларусаў прымусіць ісці ў лес і партызаніць толькі голад, бок адсутнасць ежы. Ну, на жаль, гэта так. Мне здаецца, што на дадзены момант гэта эканамічны складнік. У меня іншае пытанне, чаму, напрыклад, больш за ўсё там удзельнікаў стачкі на такім прадпрыемстве Белкалі, дзе заробкі вельмі высокія там адносна там іншых прадпрыемстваў. І чаму там, ну, за выключэннем яшчэ Азота і там, ну, Нафтана, якія ёсць такія спробы, чаму іншыя як бы маўчаць, дзе ў людзей там заробкі істотна ніжэй. Вот. Тому я бы не хотел тут ставить некие крыш ни в якім разе на шахтарах, ну, на супрацоўніках Белкалія, і просто з самого початку, ну, коли гэтая хваля спала, першая, да, я прытрымліваўся такого меркавання, што яно будзе, але будзе пакрысе, то бок, ну, тым не менш, как капля точыць камень, і тому не спыняемся, працуем далей. Зараз ідуць размовы пра тое, каб эканамічна ўздзеяць на Беларусі, у тым ліку Беларускалій называецца як адно з флагманскіх прадпрыемстваў, супраць якога могуць быць уведзеныя санкцыі. Пакуль што гэта, канешне, тэорыя, але калі практычна гэта б здарылася, ці моцна гэта б ударыла па прадпрыемстве, ці ёсць нейкая інфармацыя вось пра тое, наколькі балюча гэта магло быць і наколькі кіраўніцтва таксама Беларускалію рыхтуецца да такіх магчымых абмежаванняў? Ну, не ведаю, ці рыхтуецца кіраўніцтва, але можна ўжо з упэўненасцю сказаць, што попыт на калійнае ўгнаенне падае і падаў у сувязі з каранавіруснай інфекцыяй. То бок это натуральная ява скарачэння насельніцтва зямлі і, то бок, адпаведна, скарачэння попыту на ежу і, адпаведна, на калійнае ўгнаенне, которые ўплываюць на ўраджайнасць. І ўжо бачна, што гэты попыт працягвае падаць, і я не ведаю, што там будзе ў наступным годзе. Вельмі туга, і нават праз адсутнасць нейкіх санкцый ўжо будзе вельмі складана. З улікам таго, што канкурэнцыя вялікая на калійным рынку, то я не зайздрошу кіраўніцтву Белкалія і увогуле. Я днямі чытаў такую, Глеб, прабач, днямі чытаў такую інфармацыю таксама, што нарвежскія партнёры Беларускалію накіравалі нейкі ліст з просьбай патлумачыць, што адбываецца на прадпрыемстве, вось патлумачыць гэты ціск на супрацоўнікаў Беларускалію, і ў выпадку чаго яны гатовыя неяк таксама абмежаванні свае персанальныя ўвесці, а Нарвегія, вядома, што набывае, вось з'яўляецца як бы пакупніком прадукцыі.
Норвегія з'являецца першым, калі браць Европу. Але калі браць у агульным маштабе за папярэдні год, то Норвегія там складала, доля Норвегії складала прыкладна 4%. Там 3-4%. Вось гэта я славутаю 3%. Як бы каламбурна гэта не гучала, але у іх просто ў кодексе, у статуце сказано, што правым тэкстам, што не дазваляе сабе фірма супрацоўнічаць з прадпрыемствамі, дзе парушаюцца правы рабочых. Нават калі яны адмовяцца, гэта не будзе істотна адбівацца, там, скажем, у цэлым на Белкане, але бо Норвегія там можа переарыентавацца куды заўгодна, то ж Уралкалі і не толькі невядома часткамі там набываюць. Але гэта будзе такі добры жэст і, то бок, адказ прапорцыйны, то бок, такім гвалтам на гвалт, але гвалтам эканамічным. Але гэта будзе таксама вялікім сімвалам і гэта будзе прэцэдэнтам, будзе створаны пэўны прэцэдэнт. Дзякуй вялікі. Яны цэлы час, з імі цэлы час на сувязі, яны ў першую чаргу звязваюцца праз незалежны прафсаюз, беларускі незалежны прафсаюз, і ім храналогія рэпрэсій штодня дасылаецца, актуалізаваная, з імі цесны контакт трымаецца, і яны ўжо, в прынцыпе, адразу сказалі, што гатовыя перагледзець стасункі, але тады сышліся на пункце гледжання, што ўсё ж такі трэба пачакаць, паспрабаваць нейкі дыалог наладзіць з кіраўніцтвам прадпрыемства, але, на жаль, мы назіраем то, што назіраем. Дзякуй вялікі. Глеб Сандрас быў нашым суразмоўцам, прэсавы сакратар стачкам Беларуськалія. Мы паразмаўлялі пра тое, што адбываецца зараз на гэтым прадпрыемстве. Дарэчы, на гэтым тыдні былі вызваленыя, так, некаторыя супрацоўнікі гэтага прадпрыемства. Можа, ты, Дзіма, памятаеш гэтую гісторыю, як яны туды патрапілі? Не, дакладна не скажу. Ведаю, што яны трапілі ў ізалятар, што яны ўдзельнічалі ў адной з акцый салідарнасці. Давайте паслухаем, што яны гавораць пасля таго, як іх адпусцілі на свабоду. Вменить они мне ничего не могли на суде. Материалов дела не было, свидетелей конкретно по мне не было. Мои доводы никто не хотел слушать. Я так понимаю, что системой, судьям было приказано, чтобы хоть что-то давали. Судья, видно, что была на моей стороне, но хотя бы 5 суток она мне ради приличия, так сказать, выписала. То есть, конечно, я возмущен. Надеюсь, что это все закончится в скором времени. Что вы думаете, что вот сейчас происходит в стране, ваше отношение к всему этому? Без мата нельзя. Извиняюсь. Раз мы уже вступили на этот путь, значит, мы должны бороться до конца. С Тачком у нас все ребята, как бы, даже наша вот эта последняя отсидка, она всех объединила. Еще больше объединила. Очень много людей и очень много поддерживают. Именно говорят, что стачка – это тот путь, по которому нам сейчас надо идти. Ось такія сведчанні супрацоўнікаў Беларуськалія, якія выйшлі зараз з турмы. Тым часам, паводле звестак валанцёраў, сёння ў Менску, толькі ў адным Менску затрымалі 200 асобаў. Спіскаў яшчэ няма, але вось спіскі акрэсціна, гэта валанцёрская служба, якая падае такую лічбу. І яшчэ цікавы факт, можа, ты бачыў, Дзіма, кадры, калі сілавікам даюць, вось гэтым людзям у форме даюць каманду, як бы хапаць людзей. Ёсць відэо на тэлеграм-канале Белсату, можаце зайсці паглядзець. Адзін з іх, выбегаючы з аўтамабіля, проста плюхаецца галавой аб асфальт. Я баюся, што пазней гэтага чалавека пакажуць нам па БТ ці па ОНТ і распавядуць, як яго атакавалі дэманстранты. У якой гераічнай сітуацыі атрымаў сіняк на калені ці яшчэ дзе-небудзь. І што ён зараз паранены, канешне, цяжка паранены. Вось, але будзем памятаць гэтае відэо, так што калі сёння з'явіцца паранены сілавік, паранены нейкі амапавец, ведайце, што была такая гісторыя, і, магчыма, гэта ён.
Больш за 200 затрыманых у нас на наўпроставай сувязі праз тэлефон з Менска. Галіна Бакунчык, якая сачыла за акцыяй, за маршам супраць фашызма. Галіна, прывітанне. Вітаю. Калі падсумаваць сённяшнюю акцыю, якія ўражанні ў цябе, як у журналіста, як у відавочцы склаліся? Ну, ўражанні такія, што акцыя адбылася ў тым фармаце, як яна і планавалася, у тым сэнсе, што людзі сапраўды выйшлі ў свае двары. Мы гэта назіралі ад самага пачатку 12 гадзінаў дня абвешчанага часу. І калі цэнтр быў цалкам блакаваны, як звычайна, гэтымі людзьмі ў чорным, гэтыя аўтазакі, мікрааўтобусы і нават баявая тэхніка, то акраіны гарадоў яны былі больш вольнымі. І вось гэтыя людзі, які збіраліся невялічкімі групкамі ў цэнтры, яны рушылі вуліцамі на акраіны горада. Мы бачылі такую групу у Каменная горка, на станцыі метро Каменная горка, дзе выбухалі спецпрылады, дзе затрымлівалі шмат людзей. Але людзі выходзілі на дарогу, спрабавалі перакрываць, тады зноў з'язджалі больш узмоцненыя такія сілы, таксама затрымлівалі людзей. І так адбывалася ў вельмі многіх частках Менску. Ну, напрыклад, каля вядомага месца, як Рыга, гандлёвы цэнтр Рыга, там шмат стаяла сілавікоў, вельмі многа было мікрааўтобусаў рознай тэхнікі. Там мол такі цэнтр ёсць, Усход, Камароўка. А уже бліжэй да вечара, калі там цэнтр быў падаўлены, то людзі разышліся яшчэ мацней, можа, па мікрараёнах, а хтосьці, напэўна, і не выходзіў. Там заставаўся дома на месцы. Літаральна, вот колькі хвілін таму нам паведамілі, што калона рушыць вуліцамі мікрараёна Лошыцца. Мы паспяшаліся туды і заспелі ўжо толькі, калі сапраўды заставаліся гэтыя аўтобусы, і дзе забіралі людзей, якія не паспелі, напэўна, разысціся. Але мясцовыя людзі, якія бачылі, сказалі, што бальшыня ўдзельнікаў гэта шэсць этой працэсіі, яны ўсё ж такі сумелі разбегчыся, бо яны вельмі добра ведаюць свой раён, яны там жывуць. А забралі некалькі чалавек, якія, напэўна, не смаглі ісці, яны паспрабавалі фатаграфаваць, вот так в якасці журналісты, вот тых людзей забіралі. Зараз мы знаходзімся на вуліцы Дзяржынскага, на праспекце Дзяржынскага. Відочнай прысутнасці нейкіх працэсных такіх груп няма, але таксама стаяць супрацоўнікі міліцыі, якія вот перакрытая дарога ў адным баку, і таксама па дарозе мы шмат бачылі аўтазакаў. То бок, пра што это кажа? Это кажа пра тое, што людзі выйшлі ў Курасоўшчыне, выйшлі ў Сенніцы. Гэта нам перадаюць, нам паведамляюць людзі знаёмыя, якія самі ўдзельнічалі ў гэтых акцыях, яны пра гэта паведамляюць. Яны адбыліся, і каб падавіць, хто ўжо гэтым разам, гэтым спецслужбам даводзілася проста кружляць па ўсяму гораду, шукаць і вышукваць гэтых людзей. Мы нават сустракалі такія калоны, якія ішлі зусім невядомымі маленькімі вулічкамі. Яны ішлі сваім дваром, і казалі, мікрараёнам, Сухарова, прыватнасці. Яны ішлі групай 200-300 чалавек, і мы кажуць, мы абайшлі ўжо вельмі шмат кіламетраў. Мы вельмі радыя, што за нами ганяюцца, што нас шукаюць, хочуць нас знайсці, а мы все равно рушым. І людзі з балконіць віталі, машыны віталі. То бок акцыя сапраўды, вот эта працэсная акцыя нас сапраўды адбылася. Адбылася так, як яна і была, у прынцыпе, запланавана. Так яна падаўлялася, так яна шмат людзей было забрана. Але людзі все равно выйшлі і паказалі, што яны ёсць па ўсяму гораду. Галіна, вялікі дзякуй табе за гэтае злучэнне, за інфармацыю. Таксама дзякуй за ўсе тыя стрымы, якія мы паспелі сёння паказаць у жывым эфіры Белсату. А цяпер з намі на тэлефоннай сувязі знаходзіцца палітолог Валер Карбалевіч. Гаспадар Валер, добрый вечар, ці чуеце нас? Добрый вечер, я вас чую. Хіба што ёсць, гаспадар Валер. Хацелі вас запытацца, наколькі вось гэтая новая тактыка, яна сябе апраўдала? Я думаю, што вы таксама сёння назіралі за тымі падзеямі, якія былі ў Беларусі і, канешне, пераважна ў сталіцы. Ці гэта змена вось стылю таго, як выходзяць не адным вялікім маршам, не калоннай, а толькі раёнамі, дварамі,
ці яна лепш выглядае, ці яна апраўдвае сябе? Ну, бачыце, гэты новы фармат акцыі, ён стаў вымушаным. Ён не быў як бы загадзя спланаваны удзельнікамі пратэсту. Таму у пратэсту просто не было іншага выйсця, як шукаць новыя фарматы. Паколькі гэты новы фармат стане эфектыўным, цяжка ацаніць паводле толькі аднаго дня. Трэба паглядзець, як гэта будзе адбывацца ў дынаміцы. Але першыя ўражанні такія, што, па-першае, цяжка падлічыць, сколькі рэальна людзей выходзіла на вуліцы. Бо людзі у розных месцах, у лакальных месцах, таму агульны падлік уяўляецца вельмі цяжка. Ну і ў пэўным сэнсе пратэстуючыя стварылі пэўныя праблемы для міліцыі, для МАПу, для сілавых структур. Бо ведаць загадзя, дзе людзі збіраюцца, яны не маглі і маглі толькі рэагаваць на тое, што адбываецца. І гэта стварыла для іх пэўныя перашкоды. Спадар Валер, вось можа адзін з вынікаў ўсё ж такі такой дэцэнтралізацыі гэта колькасць затрыманых. Ўсё ж такі два апошніх маршы было вельмі шмат, было каля 1000 асобаў. Сёння паведамляюць пра 200, гэта ў 5 разоў меней, але будзем яшчэ сачыць. Палітолог Павел Усаў лічыць, што вось такая дэцэнтралізацыя пратэстаў, раз'яднанне, не адзін марш, а такія дваравыя пратэсты, гэта па сутнасці канец, гэта набліжэнне до таго, што пратэст будзе скончвацца. Так было ў 2011 годзе з маўклівымі вось гэтымі акцыямі пратэсту. Ці вы з ім пагаджаецеся, ці у вас ёсць нейкае іншае меркаванне на гэты дзень? Ну, бачыце, цяжка рабіць высновы, знаходзячыся ў сярэдзіне працэсу. Трэба глядзець па выніках. Што тычыцца вось таго новага фармату, то я яшчэ раз хачу падкрэсліць. Гэта вымушаны ход арганізатараў пратэсту. У іх не было іншага выйсця, бо спробы мінулымі нядзелямі сабрацца ў адным месцы не атрымаліся, і таму проста пратэстоўцам няма іншага выйсця. А тое, што зараз адбываецца, фактычна гэта падобнае на тое, што было ў першыя 3 дні пасля выбараў 9, 11, 12 жніўня. Тады таксама пратэсты былі лакальныя. У рэгіёнах, у мікрараёнах. Таму проста пратэстоўцы вяртаюцца да таго, што было ў першыя дні. І я пакуль не рабіў бы такіх катэгарычных высноваў, якія робіць спадар Усаў. Спадар Валер, таксама у нас сёння 106-й дзень пратэстаў, але вось быў 100-й дзень, і шмат хто падводзіў гэты дзень пэўныя папярэднія вынікі таго, што адбываецца ў Беларусі. Ці можна было пад вас таксама пачуць, вось як вы ацэньваеце гэты пратэст, калі яго лічыць ад 9 жніўня, вядома, ад дня выбараў і да сёння? Ну, ведаеце, гэта такое пытанне, якое патрабуе размовы на 1-2 гадзіны. Вельмі многа высноваў. Я вось напісаў блог на сайце Радыё Свабода, і там напісаў 20 высноваў па выніках 100 дзён беларускай рэвалюцыі. Таму вось так у кароткія тэрміны нешта сказаць пра гэтыя высновы цяжка. Але штосьці галоўнае, калі можаце, спадар Валер? Рэвалюцыя змяніла краіну, змяніла Беларусь, і чым бы яна не закончылася, Беларусь ужо не будзе той, якая была до пачатку гэтай рэвалюцыі. Беларусь будзе іншай. То бок не будзе вяртання вось у тую ж самую сітуацыю з перад выбараў, нават калі гэтыя пратэсты
заціхнуць зараз перад Новым годам, магчыма, больш не будзе і дваравых, ці будуць вельмі лакальныя, невялікія. Вы ўсё роўна думаеце, што сітуацыя ўнутры краіны ўжо змянілася, што вяртанне да такога спакойнага жыцця сперад 2020 года не будзе? Так, менавіта так. За гэты час створана грамадзянская супольнасць, пачалі працаваць гарызантальныя сувязі, пачала складвацца інфраструктура пратэсту, і атмасфера ў грамадстве настолькі наэлектрызаваная, што любая спроба ўладаў правесці новую электаральную кампанію, кшталту там референдум по Конституции, ці нават мясцовыя выборы, прывядуць да новых пратэстаў. Таму сапраўды Беларусь стала іншай. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Валер Карбалевіч, палітолог, быў з намі на відэасувязі. Ну што, працягваем наш эфір. Час хіба што так паволі таксама падсумоўвае тое, што сёння адбывалася. І... Пакуль што маем інфармацыю пра колькасць затрыманых, так, як уже гаварылася, это больш за 200 асобаў. Для людзей не хапае месцаў у пастарунках, некаторых трымаюць на вуліцы каля сценаў з паднятымі рукамі, як гэта мы бачылі, напрыклад, і тыдзень таму. Ну так, зноў гэтае катаванне, можна сказаць, і нейкія, ну, сапраўды фашысцкія проста захады. Узгадваецца вось гэтыя здымкі, так, 41-45, як паказваюць, як фашысты каля стенак трымаюць людзей. Так, эмоцыі, канешне, само сабой, але таксама і праваабаронцы абсалютна дакладна фіксуюць вось такія практыкі ганебныя, кшталту пазначэння арыштаваных фарбай. Гэта потым выкарыстоўваецца дзеля таго, каб кагосьці там больш збіваць, большую увагу надаваць ему, больш здзекавацца і гэтак далей. Але тым не менш акцыя адбылася хай вымушана ў іншым фармаце, дэцэнтралізавана, людзі выходзілі ў двары, злучаліся ў большыя калоны, камусьці ўдавалася прайсці па вуліцы, не толькі па ходніках, але і па дарозе, столькі людзей было шмат. Я памятаю, што адной з галоўных прычынаў вось выхады гэтых маршаў, калі пыталіся людзей са штабу Ціханаўскай, яны заўсёды казалі, што гэта такая энергетычная падпітка, гэта вельмі важны фактар, таму што людзі заражаюцца цягам тыдня. Вось вельмі шмат негатыўных навінаў прыходзіць з Беларусі, тых пасадзілі, тыя не выйшлі, тых збілі, хтосьці быў забіты. Вось гэтыя нядзельныя акцыі, яны даюць людзям гэтую энергію. І 2 тыдні, па сутнасці, так, 2 нядзелі немагчыма было сабраць вялікі марш, гэтыя карцінкі не атрымлівалася, тысячы затрыманых былі. І тут сёння зноў, як бы, вось гэтыя лакальныя акцыі адбываюцца. Вельмі цяжка ўсе гэтыя акцыі спыніць, затрыманых каля 200 чалавек, што ўжо не так шмат. Я памятаю, у гэтую гадзіну іншыя эфіры нашыя было звычайна ўжо і 500 і 700 мы падавалі такія лічбы. Вось, цяпер не так шмат. То бок мэта ўсё ж такі вось гэтай энергетычнай падпіткі, яна сёння, можна сказаць, выкананая. Людзі змаглі выйсці, сабрацца, пабачыць адзін аднаго, паглядзець у вочы, разам і зарадзіцца вось гэтай пазітыўнай энергіяй. З другога боку, сілавікам было не так лёгка ўсіх разагнаць, таму што проста не хапае колькасці людзей у гэтых ведомствах, каб апанаваць поўнасцю цалкам кожны двор. Дакладна так. Больш за 60 пунктаў збору было абвешчана ў тэлеграме. І сапраўды 60 пунктаў абкласці міліцыянтамі, амапаўцамі было б вельмі няпроста. Як кажуць нашыя суразмоўцы-палітолагі, што будзе далей, ці гэта ўдалы фармат, ці неўдалы, мы даведаемся крышачку пазней. Так, у дынаміцы даведацца гэта яшчэ даволі складана. Усё ж такі толькі сёння, можна сказаць, пачалася вось гэтая новая стратэгія, новая тактыка выхадаў, прабачце, не стратэгія, тактыка выхаду на вуліцы лакальна ў дварах. Будзем глядзець, на гэтым тыдні таксама будзем паказваць, я думаю, і першыя ацэнкі, і вынікі. А тым часам на Белсаце гісторыя Вяшкі Красуліна. Гэта былы выкладчык універсітэта культуры і мастацтва, музыка, малодшы навукоўцы, супрацоўнік музея народнай архітэктуры і побыту Азерцы. Ён 4 дні правёў у ізалятары, 4 дні, падаецца, гэта не так і шмат, сядзелі і больш, але супраць яго заведзеная крымінальная справа, яму давялося ўцякаць у Літву. Як ён там жыве, чым жыве, распавядзе наша калега Ганна Русінова, якая сустрэлася разам з ім у Вільні.
пацярпелым музыкам Вячкам Красуліним, лідарам гурта «Кашлаты Вог», які быў затрыманы каля гандлёвага цэнтру Рыга ў ноч 10 на 11 жніўня. Добрый дзень. Мінула больш за 3 месяцы пасля вашага затрымання. Як вы адчуваеце сябе зараз? Зараз я сябе адчуваю значна лепей, чым у санаторыі. Скажем так, крыху баліць яшчэ дагэтуль шыя, таму што калі 4 чалавекі на мяне накінуліся і пачалі збіваць, я нават не паспеў падняць рукі, што вось ён я. Крышачку нешта зрабілі дрэннае мне з нервамі на шыі, перабілі там пэўныя контакты, напэўна. Што вы адчувалі, калі вас затрымлівалі? Скажем так, па-першае, вось я быў тады на гандлёвым цэнтры Рыга, і усе пабеглі, але я застаўся, таму што я ведаў, што я не раблю нічога дрэннага, я не кідаюся нічым у супрацоўнікаў міліцыі і гэтак далей. Я проста застаўся на сваім месцы, проста шпацыраваў спакойненька і глядзеў на тое, што адбываецца навокал. У гэты час пад'ехала адна спецмашына, потым другая спецмашына, з якой проста стрэлялі чалавеку ў жывот. Я пабачыў, як з яго вылазяць вантробы. У гэты момант у мяне быў шок. Да яго у гэты момант падбег чалавек у белым халаце, і ў іх кінулі светла-шумовую гранату. У мяне з-за гэтага здарыўся яшчэ адзін шок, таму што гэта абсалютна неадэкватныя паводзіны для людзей, якія, па-першае, тыя людзі не рабілі ніякіх захадаў у плане выкарыстання ніякіх сродкаў. Якія вашы пачуцці былі, што з вамі здарылася і калі вы знаходзіліся на Акрэсціна? Там я медытыраваў, там я узгадваў песні свайго гурта «Кашлаты Вог», потым узгадваў песні гурта «Нірвана», просто сам пра сабе іх спяваў. І потым я узгадваў усіх сваіх блізкіх людзей, якія для мяне дарагія. Спадзяваўся, што з імі ўсё нармальна, таму што, па-першае, я разумеў, што вось я тут сяджу, а яны там перажываюць за мяне. Вельмі моцна перажываў наконт маці, наконт сваёй самай бліжэйшай сяброўкі. І, канешне, сам па сабе не адчуваю. Вось я тут сяджу, мяне ўжо не б'юць, я тут такі чалавек у трусах, таму што уся камера моя нумар 8 на другім паверсе Акрэсціна, якую акрэсцілі пляжныя хлопчыкі. Мы ўсе сидзелі ў трусах. У гэты момант, канешне, я спрабаваў проста адключыцца ад усяго і накіраваць свае думкі наконт сваіх блізкіх, якіх я кахаю і паважаю. Як можна выкарыстаць музыку ў барацьбе з дыктатурай? Абсалютна прамым. Пакуль музыка жыве, дыктатура памірае. Таму што мы нават рэлізнулі трэк сумесны з гуртамі «Транзістарс» і «Краткі отзыв». Яшчэ хачу выказаць вялікую падзяку такім гуртам, як «Нізкіс», «Стары Ольса», за тое, што яны выказваюць сваю пазіцыю наконт таго, што адбываецца ў нашай краіне, таму што гэта тое, што ў нас адбываецца, гэта нават горшы варыянт казак братоў Грым. Але тое былі казкі, а гэта, на жаль, тое, што адбываецца насамрэч. Але мы пераможам. Гэта не можа працягвацца далей. Беларусы, калі ласка, не спыняйцеся. Я вас кахаю. Дзякуй. І ніколі назад. Ці надалей будзеце працягваць барацьбу і як? В прынцыпе, я заўжды змагаюся праз музыку. Я яшчэ у 2006 годзе, калі мяне проста выгналі з майго політэхнічнага каледжу,
адзінага чалавека з усёй групы, хаця там былі розныя людзі, але вось, ну, мяне тады выгналі. Сэнс быў у тым, што калі мяне выгналі, я зразумеў, што трэба змагацца толькі праз культуру, таму што культура — гэта, ну, тое, чым чалавек мысліць. І калі твая культура адэкватная, то ты разумееш, што ты робіш. Таму ў той час я вырашыў, што ўсё, больш ніякага фізічнага супраціву, хаця гэта таксама важна. Ну, зараз я займаюся фізічнымі практыкаваннямі пэўнымі. Гісторыя зараз не пра гэта. Самае важнае — гэта ўсплываць на мазгі. Калі бы вы ведалі, што з вамі можа падобнае здарыцца, ці паўтарылі бы вы свой учынак? А я ведаў, што са мной гэта будзе здарыцца, таму што я абсалютна быў упэўнены ў тым, што я буду рабіць. І я ведаў, што так ці інакш у маёй краіне мяне затрымаюць, таму што інакш не можа быць. Я нават ведаў усякія шляхі, як яны могуць працаваць. Што вы можаце параіць іншым, як сябе паводзіць, калі вас затрымліваюць? Маўчыце, не размаўляйце з гэтымі нелюдзямі, таму што яны вас правакуюць. Ну, вось, напрыклад, калі мяне збівалі, мне казалі: «Вось ты, падла, кідаў коктейль Молотова». Я нічога не кідаў. Ну, і чалавек проста правакаваў мяне на тое, каб я адказаў, каб ён яшчэ больш мяне мог збіць. Якія маеце планы на будучыню? Вярнуцца ў Беларусь. Гэта мой першы план. Спадзяюся хутка пабачыцца з маімі сябрамі, таму што, сябры, я вас люблю. Сёння мы размаўлялі з пацярпелым музыкам Вячкам Красуліным, які быў затрыманы ў ноч з 10 на 11 жніўня каля гандлёвага цэнтру Рыга. Ганна Русінава, Белсад, Вільня. Што ж, спадзяемся, што спадар Вячка, як і шмат хто з іншых беларусаў, хто ўцяклі за мяжу, а все-таки гэтае пераследаванне неўзабаве змогуць вярнуцца на радзіму. Так, шмат хто гэта хоча, і шмат хто хацеў бы, каб гэты дзень прыйшоў як мага хутчэй. Колькасць затрыманых людзей у Беларусі сягнула 29 тысячаў чалавек. Вось мы сёння ўзгадалі, што 30... Ад пачатку выбараў. Ад пачатку выбараў, паводле звестак Народнага антыкрызіснага ўпраўлення, ад 9 жніўня до 3 лістапада было затрымана 25 800 чалавек. На 3 апошніх маршах агулам затрымалі каля 2,5 тысячаў. На сённяшнім марше вядома пра мінімум 200 затрыманых. Ну, то вось гэтая лічба у 29 тысячаў і збіраецца, што адметна мы сёння якраз і казалі, што прыблізна ўжо пад 30 тысячаў падыходзіць гэтая лічба. Жахлівая. У пераліку, калі статыстычна палічыць, то такіх рэпрэсіў у так кароткі перыяд часу не зазнавала ні адна еўрапейская краіна. Нават часамі прыводзяць паралелі, напрыклад, з прыходам там Гітлера да ўлады, так, там значна была меншая колькасць гэтых рэпрэсіяў менавіта вось у такім кароткім перыядзе часу. Так што гэта страшна. З іншага боку, гэтыя пратэсты, тое, што мы бачым, ну, такога мы таксама даўно не бачылі, такой салідарнасці і такіх масавых выступленняў беларусаў. Калі мы збіраемся усе разам, гэта таксама вельмі моцная энергетычная падтрымка, калі ты адчуваеш, што ты не адзін, што ты не меншасць, не 1-2%. Так. Сапраўды. І, дарэчы, каб зарадзіць вас вось гэтым пазітывам, наш наступны відэаматэрыял з таго, што сёння адбывалася ў Менску, яскравыя прыемныя моманты сённяшніх вось гэтых дэцэнтралізаванага маршу.
Ось яны, гэтыя пазітыўныя моманты, як бачым, людзей было шмат, шмат людзей са сцягамі, калі столькі людзей выходзяць і ўся Беларусь гэта бачыць, гэта, канешне, натхняе. І хто б што не казаў, што здуваюцца пратэсты, но, як бачыце, не здуваюцца яны і хіба што не маюць такога навяра. Багато людзей, новая тактыка. Канешне, яна змушаная. Я ўпэўнены, што арганізатары пратэстаў з большым задавальненнем збіралі б па 100-200 тысячаў людзей у Менску. Ну, але цяжкія рэпрэсіі, складаная сітуацыя вымушаюць да змянення тактыкі. Людзі гуртуюцца ў дварах, збіраюцца ў невялікія групы, аб'ядноўваюцца, бо застаюцца ў сябе ў дварах, але вось такія акцыі яны працягваюцца, і гэта не можа не напружваць цяперашнія ўлады. Так, гэта таксама паказвае ўсяму свету, што беларусы не здаюцца, паказвае ў тым ліку і самім беларусам, што беларусы не здаюцца, гэта вельмі важна. Дарэчы, калі казаць пра тое, што беларусы паказваюць свету, то ведаеце, што ва ўсім свеце падтрымліваюць тое, што адбываецца, асабліва у краінах свабодных, там вельмі шмат гэтай інфармацыі заўсёды праходзіць пра змаганне беларускага народу за свае правы. І вось ёсць у Еўропе такі адмысловы коледж, які рыхтуе кадры для еўрапарламенту і розных еўраструктураў, дзе вучацца маладыя людзі з розных краінаў. Туды, дарэчы, прыязджаюць і беларусы. Там ёсць пэўнае абмежаванне. Ад адной краіны хіба не можа быць штосьці больш, чым 3 асобы на год. Гэта вельмі невялікія каледжы. Яны выпускаюць выпускнікоў як бы абмежаваную колькасць, але гэта вельмі высокія спецыялісты, якія пазней могуць працаваць у пэўных еўраструктурах. Дык вось два такіх коледжы. Адзін у Брюгге знаходзіцца ў Бельгіі, адзін знаходзіцца у Варшаве, называецца Натолін. Іх усяго 2 такія маленькія навучальныя установы. І студэнты гэтага коледжу запісалі відэазварот у падтрымку беларусаў. Давайте паглядзім на розных мовах. Українці солідарні з білорусами. Ми разом з вами. Живе Білорусь. Deutschland unterstützt das freie, demokratische Belarus. Lang lebe Belarus. Je soutiens la Biélorussie libre, souveraine et démocratique. Vive la Biélorussie. O povo português está com a Bielorrússia. Long live Belarus. Pour la démocratie, la justice et la liberté, vive le Belarus. Todo mi apoyo al pueblo bielorruso. Sois un halo de esperanza para la democracia universal. Suport al poble de Bielorússia en la defensa de la democràcia i dels drets humans. Visca Bielorússia, long life Belarus. Nous sommes très admiratifs de la lutte de Madame Tsikhanouskaya et du peuple bélarusse. C'est un exemple de lutte pacifique pour la démocratie. Et pour ça, je veux dire, vive le Belarus. Puno podrške i ljubavi Srbije za našu braću u Belorusiji. Živela Belorusija. Da žive Belarus. We are all rooting for you guys. Keep on being strong. Ogni giorno noi studenti riflettiamo sull'importanza della democrazia, i diritti umani e lo Stato di diritto. Volevamo ringraziare il popolo bielorusso per il coraggio che ha dimostrato negli scorsi mesi durante queste manifestazioni pacifiche. Bielorrusia libera. Le deseo mucho ánimo al pueblo de Belarus que está luchando por sus derechos políticos y expresarle mi apoyo en este inicio de huelga general. Viva Belarus, viva la democracia. Dear Eve, I winter in Belarusia. Chassen Lev. En Belarus, Gobra. Contre la dictature de Loukachenko, nous soutenons les Bélarusses. Les dix dictatoriye espişkirdiye berhadana gele Belarusia. Jinji azadi herbici Belarusia. Desde España apoyamos la libertad y la democracia de Belarus. Stay strong, stay proud. Long live a free Belarus. Vous êtes une source d'inspiration pour ceux qui se battent pour la liberté en Europe et partout dans le monde. Tenez bon les héros. Et vive le Belarus. Увесь світ солідарний з Білоруссю. Разом ми моцні. І разом ми переможемо. Ну вось так, бачым, на ўсіх мовах кажуць, выказваюцца падтрымку беларусаў. Дарэчы, не толькі з еўрапейскіх краінаў, не толькі з заходніх еўрапейскіх краінаў, але вось і ў Расіі я бачу, што сёння прайшлі таксама акцыі падтрымання у Санкт-Петербурзе і ў Маскве выйшлі людзі пад чырвона-белымі сцягамі ў падтрымку таго, што у Беларусі таксама людзі выходзяць і змагаюцца за свае правы. З усіх гэтых краінах мы чуем толькі адно:
беларусы, не здавайцеся, не паддавайцеся, не пераставайце змагацца за свае правы. Это шмат для каго прыклад, канешне, і прыклад таго, як трэба адстойваць свае правы. Тым часам зноў да музыкі вернемся, таму што беларускія музыкі ў большасці сваёй выказаліся за жаданне народу вызначаць свой лёс і выбіраць сабе ўладу. Вядомы спевак Александр Памідораў напісаў нават адмысловы твор «Я выходжу», прысвечаны, як вы разумееце, з назвы забітаму Раману Бандарэнку, які апошнія свае словы, які напісаў у чаце перад тым, як выйсці на гэты двор, дзе яго забілі, былі «Я выходжу». Давайте паслухаем гэты твор. Зацюканы марна, кроку лева, кроку права. Мяне таксама палохаюць стрэлы, палохаюць выбухі чорныя шэрагі. Ты калі ў двор мой прыйшлі з аўтаматам, маці, прабач, я скажу, я выхожу. Я той самы, я такі ж самы, задзяўбаны марнымі справамі. Ты не ў галечы, ёсць дзе прылегчы, ёсць чым сагрэцца на цёплае печы. Уваліліся ў хату, я на лаве сяджу, пад лавай сякера, я выхожу. Маці, родила сыноў, родила ў жвіру, ды ў пылу вароны ходзяць дачкі, не родзяць, забілі сына хопіць, мы выходзім. Той самый з экрану, з муралу, забіты, застрэляны, закатаваны, чыё жыццё замяшалі ў гной. Я назаўсёды буду з табой, я буду з табой, калі возьмеш ты чарку, я буду з табою у ложку з каханкай, я ў промнях сонца, у кроплях дажджу, я буду з табой, калі скажаш, я выхожу. Маці, Вось такія музычныя кампазіцыі нараджаюцца падчас пратэстаў. Што ж, час скончыць наш сённяшні нядзельны стрым. Бачна, што лічбы каля 200 затрыманых сёння пакуль што застаюцца нязменнымі. Будзем сачыць у нашых выданнях уже заўтра. Глядзіце падрабязнасці таго, што адбывалася. Будзем таксама называць і прозвішчы гэтых людзей і злучацца з сваякамі, можа быць, з тым, што адбываецца ў цэнтрах ізаляцыі, так званых праванарушальнікаў. Цяпер не ведаюць, гэта ўжо можна называць цэнтрамі ізаляцыі менавіта праванарушальнікаў.
глядзіце на нашы эфіры, а гэтыя 2 гадзіны для вас працавалі Зміцер Егораў і мой калега Ігор Кулей. Дзякую вам вялікі за ўвагу. Беражыце, калі ласка, сябе і заставайцеся з Белсатам. Мы сторонники, чтобы Лукашенко ушел. Такое ощущение, что мы всю жизнь жили в Бухенвальде, а потом с боями прорвались в Освенцим. Сердце велит идти вперед, потому что уже это беспредел наших властей уже просто, понимаете, не дает спокойно сидеть дома. Это фашизм яшчэ помножаны на сталинизм. Это НКВД и Гитлер у одном флаконе. Гэты рэжым хутка павінен проста скончыцца. Яны проста ўжо не маюць ніякай народнай падтрымкі.